Вітаю, спадарства. Вы глядзіце студыю Белсат. Для вас працуюць Валер Русерік. Таксама Всеволод Шлыкаў. Будзем найбліжэйшыя гадзіны разам з вами. Прынамсі дзве мы папрацуем для вас, потым нас зменяць спадарства нашыя калегі. Сённяшняя, натуральна, галоўная тэма — гэта марш міру ды незалежнасці, который перадусім праходзіць у Мінску, але таксама шмат у якіх іншых гарадах нашай краіны. Напэўна, каб розных чытанняў не было, напэўна, варта дадаць марш беларускага міру. Ось. Ну так, бо былі заўважаныя дзіўныя людзі з расійскімі сцягамі, са сцягамі так званай георгіевскай стужкі, а таксама з дзяржаўнымі сцягамі, таксама заўважаны бар'еры за ачапленнем, которые спадарства пастаўленыя каля ўсіх, ну, большасці дзяржаўных будынкаў, каля стэлы музею Вялікай Адчыннай вайны. Ось і за гэтымі агароджамі стаяць такія людзі, і ў іх таксама некае мерапрыемства. Ну і таксама спадарства, канешне, як традыцыйна працуем мы ў жывым эфіры, таму можна далучацца да нашага эфіру праз смс-паведамленні, праз паведамленні ў сацыяльных сетках. Перыядычна будзе нумар на ваших экранах, я спадзяюся, з'яўляцца. Калі не, шукайце ў сацыяльных сетках нас і не забывайце пра іншых журналістаў. Таксама сёння, па вялікім рахунку, ёсць адна вялікая медыяпрастора, і гэтая прастора абсолютно не падкантрольная ўладзе, у чым яе і, в прынцыпе, такі, ну, можна сказаць, кайф гэтай прасторы. Таму спадарства... Як бы не закрывалі. Так, як бы нас не закрывалі, як бы не пазбаўлялі акрэдытацыі нашых калегаў, нам дык нагул не даюць ужо колькі гадоў. Вось зараз нашым калегам у іх забіраюць з іншых медыяў, але гэта спадарства ўжо зусім не тое. Гэта ўжо такое пакусванне, якое не можа спыніць каравану. Таму, калі ласка, далучайцеся і да медыяпрасторы, і таксама стварайце самастойна. У Тэлеграма акрэдытацыю не забраць. Расія намагалася, што ж пра Беларусь казаць. Спадарства, мы будзем сачыць перадусім за маршам незалежнасці. Нашы журналісты працуюць у шэрагу таксама іншых гарадах. Што ж да самого мерапрыемства, то паспела Міністэрства ўнутраных справаў настойліва параіць усім журналістам трымацца прынамсі ў 100 метрах ад самых масавых мерапрыемстваў сёння. Ну, гэта, напэўна, парада, яна больш карысная будзе для прапагандыстаў з дзяржаўных каналаў, которым не абавязкова быць на мерапрыемствах, у іх ёсць тэмнікі, можна расказваць, што ды як, а незалежныя журналісты, яны заўсёды працуюць непасрэдна на месцы падзею, таму такая парада сабе, скажем, абы якая. Хаця, акрамя, вось, там, магчыма, нейкай небяспекі, як было апошнія дні, там, вось, гэтае паляванне на у тым ліку на журналістаў мэтанакіравана. Магчыма, гэтая парада яшчэ для таго, каб не бачыць вось гэтай дурасці, якая перыядычна з'яўляецца ў выкананні дзяржаўных розных структураў. Ну, хаця б узяць тое, што вось гэтую стэлу ў Мінску зноўку ўзялі пад ахову. У нас войска, спадарства, займаецца не аховай бацькаўшчыны, не абаронай беларускага народу, а абаронай помнікаў. Прычым далёка не ўсіх помнікаў, а вось толькі самых сакральных для таварыша Хрэніна. Як казаў уласны спадар Віктор Хренін, пакулішні міністр абароны нашай краіны, тыдзень таму ён абурыўся вельмі, што людзі пратэстуюць побач з месцамі, которые нейкім чынам звязаны з другой сусветнай вайной, і вось тыдзень таму іх узялі пад ахову. Жаўнеры былі. Сёння мы не ведаем, ці там жаўнеры, яны, прынамсі, без аўтаматаў, але тэхнікі дастаткова сцягнута ў Мінск, аўтазакі традыцыйныя, вадамёты «Предатор», которые закуплены былі беларускімі ўнутранымі сіламі. Ты ведаеш, мне здаецца, Хрэніна можна называць нават ад сёння. Чаму б і не міністрам абароны нашай краіны, ось як ты зараз назваў афіцыйную фармулёўку, а міністра абароны савецкіх помнікаў нашай краіны. Пакуль абарона ідзе ўдала, асабліва паколькі ніхто не атакуе гэтыя помнікі. Што ж мы пачалі казаць пра гэтую тэхніку, которая рыхтуецца да маршу міру да незалежнасці. І спадарства, давайте на яе ўласна і паглядзім цяпер. Это что? Что это? Вот это вот поехало. Сколько ты?
паспеў я гаспадарства сказаць, што аўтаматчыкаў няма. Ну дык калегі мяне ўжо паправілі, аўтаматчыкі ёсць, все яшчэ ахоўваюць сакральную стэлу каля музея Вялікай Айчыннай вайны. Праўда, без ражкоў з патронамі, але сапраўды з аўтаматамі калашнікава. Людзі стаяць у балаклавах і ў зялёнай форме ў сталіцы. Ты ведаеш, Сева, мне вось як гарадзінцу адразу вось, ну, як баліць, як у нас улады Лукашэнкі нішчаць гістарычную спадчыну. І я так падумаў, вось, каб яны помнікі гісторыі такім чынам нашай сапраўднай ахоўвалі, то, напэўна, было б значна больш карысці, чым вось гэта абсалютна марнатратства гаспадарства дзяржаўных грошай. Калі Лукашенко казаў, што тут ужо не толькі ковід, але і мірныя дэманстранты вось так ударылі моцна па эканоміцы, ўжо ўсё такая праблема, хаця былі ж незалежныя падлікі, пачынаючы ад самых першых дзён, калі адключалі інтэрнэт, і там больш за 50 мільёнаў кожны дзень гэта каштавала. Кожны дзень, і гэта сотні мільёнаў долараў. Ну і вось гэта ўсё марнатратства выводзіць войскі, выцягваць гэтую ўсю тэхніку, выцягваць усе сілавыя структуры, ставіць супраць абсалютна мірных людзей, а нідзе ніводнага закліку да гвалту не прагучала, для чаго выцягваць усю гэтую машыну, цяжка зразумець, але разам з гэтым, калі бачыш вось гэты аб'ём усіх гэтых людзей, то, канешне, задаешся пытаннем, а навошта іх наагул столькі, навошта нам столькі міліцыянтаў на першым месцы ў свеце, мы там па іх колькасці на душу насельніцтва знаходзімся. Калі іх па працы, та асабліва па эфектыўнасці, та і не бачна. Вось бачна толькі такая вайна супраць уласнага народу. Ну, пакуль вайна гэта, на шчасце, не пераходзіць у актыўную сваю фазу, Александр Григорьевич таксама падлічваў, што, маўляў, дарагавата каштуюць гэтыя буйныя сцягванні войскаў на заходні бок, бо там жа ж нам пагражаюць і палякі, і літоўцы, і чэхі з галандцамі. Это за аднаго ці двух сцягоў на акцыях ці балонікаў, на акцыях падтрымання ў горадні, хаця пры гэтым, слухайце, а колькі ў нас расійскіх сцягоў на акцыях за Лукашэнку, сталінскіх сцягоў, георгіўскіх гэтых сцягоў, там розных фашысцкіх арганізацый расійскіх. Не, гэта ніхто чамусьці не заўважае з улады. Учора, дарагія гледачы, быў велізарны марш жаночы, так званыя жаночыя міратворчыя войскі хадзілі па Менску, а мапаўцы не асабліва ведалі, што з гэтым рабіць, і пакуль яшчэ сённяшні марш за мір Дзень незалежнасці не пачаўся, а жанчыны ў Менску выйшлі ў народных строях, ды з гарбузом выкацілі гарбуза пад дом ураду. Ну, ведаеце, канешне, што это традыцыя беларуская. Калі жаніх не пасуе жанчыне, дзяўчыне, то найбацнейшая абраза выкаціць гарбуза, каб ён ужо дакладна зразумеў, што ён тут не пажаданы, або можна яшчэ кашай часам частавалі з гарбуза таго ж. Давайте паглядзім, як гэта было, як жанчыны нашы выказалі сваё стаўленне да жениха 80-отсоткового. О, Боже. Стали мне старого деда, старого нагожого, дуже непригожого, ані зиму пір пасти, ані зим дома быти, пирости сваритися, дома быть побитися. І калі гаспадарства казаць пра адважных беларускіх жанчын, з намі на сувязі наша Діяна Радкевіч працуе вось пад гэтым дажджом у сталіцы, сочыць за тым, як збіраюцца і людзі, і тыя, хто будуць ахоўваць помнікі, звязаны з Вялікай Айчыннай вайной. Діяна, ці ты нас чуеш? Распавядзі, калі ласка, што адбываецца цяпер у нашай сталіцы? Так, чую, вітаю студыю, вітаю гледачы. Мы зараз каля плошчы Незалежнасці, таму што сама плошча Незалежнасці ачэпленая. Тут стаяць міліцыянты. Таксама пабачылі мы, што праход з станцыі метро плошча Леніна ў дворык ПТУ таксама перашкодай там стаіць у выглядзе ўжо такіх абмундыраваных у форме так званых касманаўтаў, стаяць, не даюць людзям прайсці ў дворык. Таксама з вуліцы Бабруйскай людзям не даюць прайсці. Пабачылі толькі, што вось праехалі каля 7 аўтобусаў, якія завярнулі перад з плошчы Незалежнасці направа. І таксама быў атрад вось ужо, наколькі ведаю, гэта ўнутраныя войскі,
тому што былі яны не ў чорным вызірванні, ўжо ў камуфляжы, таксама з шлемамі. Бачныя па перыметру людзі ў цывільным, якія сочаць за сітуацыяй, але вось менавіта людзей, якія прыйшлі сюды са сцягамі, пакуль што не бачна пратэстоўцаў. Ой, вось толькі што бачу, праходзяць ад педагагічнага універсітэту, чапляюць. Пакуль што яшчэ ідуць людзі, не людзі, АМАП са шчытамі, перайшлі толькі што дарогу ад педагагічнага універсітэту да плошчы Леніна. Што будзе далей, пакуль што не зразумела, але каля самога педагагічнага універсітэту, дарэчы, вось стаіць тэхніка, якая, напэўна, вось гэты АМАП сюды і прывезла. Бачна, у раёне гэтым шмат сумна вядомых бусікаў без нумароў, але вось людзі пакуль што не збіраюцца. Напэўна, маршы яшчэ даходзяць. Дождж так на дворе пакідае жадаць трохі лепшага. Дзіяна, скажы, калі ласка, ці ты заўважыла сярод праваахоўнікаў ці там сілавікоў узброеных людзей, узброеных у баявую зброю? Менавіта са зброяй сілавікоў я не бачыла, толькі пакуль што бачныя толькі шчыты. Зразумела, што ж, спадзяюся, надалей все будзе гэтак спакойна. Дзякуй вялікі, Дзіяна. Будзем яшчэ, думаю, не раз з табой звязвацца. З намі на тэлефоннай сувязі была наша Дзіяна Радкевіч з Менску. Пакуль, бачыш, людзі толькі збіраюцца. А ты ведаеш, я зараз слухаў Дзіяну і падумаў, наколькі гэта сімвалічна ўсё-такі. Вось плошча незалежнасці, ачэпленая сілавікамі. Знізу пад плошчай незалежнасці яшчэ адна штучная плошча Леніна, станцыя метро. І вось гэты абсалютны сюр, наколькі гэта ўсё-такі сімвалічна ў Беларусі, наколькі кантрасна бачна, што менавіта трэба прыбраць, каб было нармальнае абсалютна жыццё ў нашай краіне. Ну, пакуль патрабаванне адно, а прыбраць пакуль людзі патрабуюць толькі адну асобу, так што з плошчамі мы пасля можам пачакаць. З чагосьці ж трэба пачынаць. Менавіта. Мы, спадарства, казалі, што ўчора быў гранд-парад міратворчых сілаў, жаночых, і давайце на гэтую прыгажосць яшчэ раз паглядзім, уласна, цяпер. Массовые мероприятия не санкционированы.
До речі, тут есть питание до нас со стриму. Зачем эта табличка «Лайф», если это не лайф, а запись со вчерашнего дня? Спадарства, мы працуем у живым эфире. Сегодня неделя 30 жніўня. Показывали вось сапраўды некаторыя падзеі з учорашняга дня. У нас вось перад масавай вось гэтай акцыяй маршу за мір і незалежнасць ёсць крыху часу, пакуль не распачалося, таму робім такі агляд з таго, што адбывалася перад гэтым, але можете вось пісаць, бачыце, нават тое, што я рэагую на ваш каментар, вось вам яшчэ адно сведчанне, што працуем у жывым эфіры. А ты ведаеш, Сева, глядзеў я на гэты вось марш нашых цудоўных жанчын і падумалася, а што ж адчуваюць, што ў галовах зараз у амапаўцаў, вось, которые вось там стаялі, што ў іх у галовах было? Таму што все мы памятаем, як іх трэніравалі біць, страляць, разганяць, але якраз тых, хто нібыта будзе на іх нападаць, кідаць там нейкія гранаты ў іх, там труціць, там з нажамі кідацца. І вось перад імі, ну, папросту жанчыны. Усіх узростаў, ёсць, которые прыходзілі з дзецьмі сваімі маленькімі. І вось мне цікава, што ж зараз у метадычках, ці будуць іх неяк перапісваць, закладваць, што любоў гэта ёсць вораг, быць мірным гэта дрэнна. Што павінна зараз адбыцца, якое вар'яцтва трэба закласці ў галовы сілавікам, каб яны працягвалі стаяць не з народам, а супраць народа. Акрамя амапаўцаў мужчынаў учора былі і амапаўкі. Жанчыны заўважаныя, прынамсі, у макіяжы людзі і з манікюрам. Так што, хутчэй за ўсё, амапаўкі жанчыны меншага целаскладу. Так што падрыхтаваныя в пэўным сэнсе былі сілавікі. Акрамя сённяшняга маршу, сёння яшчэ адна падзея некаторымі заўважаецца. А вось Владзімир Владзімірович патэлефанаваў свайму беларускаму калегу і павіншаваў яго з днём народзінаў. І своеасаблівае віншаванне пад беларускімі амбасадамі праходзіць спадарства у цэлым шэрагу нашых, перадусім, суседніх краінаў. І з намі на сувязі наша Марына Ступак з Киева. Марына, распавядзі, кратка, што адбываецца пад беларускай амбасадай, якія падарункі прынеслі Александру Егоровичу? Да, добрый день. Я вот сейчас нахожусь возле посольства Беларуси в Киеве, это прям в центре Киева. Здесь, к слову, так с тех пор, как в Беларуси начались протесты, регулярно собираются люди с акциями солидарности. И вот сегодня акция, так сказать, посвятили свою акцию дню рождения Александра Лукашенко. Пришли люди с флагами Беларуси. Их около, наверное, около 3 десятков человек. Они вот кричат «Живи Беларусь!», «Свободу Беларуси!», «Нет репрессиям и тюрьмам!». Также кричали «Лукашенко в автозак!». И также они сегодня принесли такие символические подарки Александру Лукашенко. Вот женщина подарила со своим супругом букет, но это не розы, не гвоздики, это такой букет сухостой, там колючки, и обернут он такой черной лентой. Также принесли еще люди под посольство вот кусочек брусчатки и триколор, флаг Российской Федерации, как вот символ страны, которую, по словам активистов, очень любит Александр Лукашенко. И вот сейчас рядом со мной находится одна из участниц акции, Елена Толстая. Я вот передаю слово ей. Расскажите, почему вы сегодня тут, почему вышли? Доброго дня. Добрый день, Елена. Вітаю всіх білорусів, які сьогодні виходять у Білорусі на акцію протесту. Сьогодні у 2 години у Мінську буде великий марш. Сьогодні диктатор Лукашенко святкує і свій день народження, і день народження свого наслідника, сина Миколая, незаконно народженого. І білоруси в цей день виказують свій протест у сувязі з тими катуваннями, з тією несправедливістю, антизаконними методами, які Лукашенко приміняє до свого народу. І ті білоруси, які приїхали у Київ, просто каб уратуватися від репресій на родині, сьогодні так само зібралися під амбасадою Білорусі у Києві, каб виказати свій протест,
свою солідарнасць з Менскам, з беларусамі ў Менску, у іншых гарадах Беларусі, і прынеслі такія сімвалічныя падарункі. Гэта сцяжок Расійскай Федэрацыі, дзякуючы якой Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе, і да Пуціна ён звяртаўся зараз па дапамогу, каб проста перамагчы беларускі народ. І гэта тыя падарункі, якія сёння проста беларускі народ дарыць Лукашенку. Гэта аўтазакі, гэта дубінкі, гэта кайданкі, гэта ўсё, што даваў Лукашенко апошні час беларускаму народу, ему сёння все вяртаецца. Алена, скажите, калі ласка. Алена, скажите, калі ласка, що б ви павіншавалі, що б ви пожадали Александру Егоровичу гэты святочны дзень, бо аўтазакаў-то його все-таки, мне падаецца, хапае. Я думаю, што самае галоўнае, што ему можна пажадаць, гэта розуму, каб ён мірна сышоў і каб беларускі народ меў магчымасць правесці свабодныя вольныя выбары. Гэта самае маё галоўнае пажаданне. Усё астатняе, што ён будзе рабіць, гэта можа прынесці проста далейшыя пакуты і беларускаму народу, і яму асабіста. Дякую вялікі, спадарыня Алена. Дарагія гледачы, з намі на сувязі была наша Марына Ступак, але яна перадала слова адной з удзельніц акцыі пратэсту пад беларускай амбасадай у Кіеве. І там мушу удакладніць спадарыню Алену. Сёння Мікалай Лукашенко не святкуе дзень народзінаў, бо ён святкуе яго толькі заўтра. Маладому чалавеку спомніцца 16 гадоў. Цікава, што яму падораць, таму што, ведаем, дарылі яму і залатыя пісталеты, і тут вось і ў яго бронекамізэлькі такія самыя дарагія. Што ему падораць зараз? Не было, просто дзяцінства, гэта мягка кажучы. Тым часам, акрамя беларусаў, Александр Лукашенко віншуе і Владимир Путін. Народ Беларусі, у сваю чаргу, падтрымліваюць краіны еўразвязу. Перадусім, нашыя суседзі, апроч санкцыяў супраць беларускіх чыноўнікаў, аб'яднаная Еўропа, у сваю чаргу, шукае іншыя спосабы, каб падтрымаць беларусаў, пратэстоўцаў, і у тым ліку стварае фонд міжнароднай дапамогі ахвяраў рэпрэсіяў. І спадарства кіраўнікі дыпламатычных ведомства ў Фінляндыі ды Літвы маюць што сказаць на гэтую тэму. Вашай увазе. Вось-вось, спадарства, мы іх пакажам, што ж яны прыгатавалі для беларусаў і для Александра Лукашенко. Вядома, што калі санкцыі і будуць, то яны будуць перадусім на гэты момант, прынамсі, персанальныя і хутчэй візавыя. Я чакаю сігнала, пакуль мы зможам паказаць, што прыгатавалі еўрапейскія суседзі. Ну і цікава, што Лукашенко, ён жа там крычаў, што мы ў адказ на санкцыі там адкажем. Уведзем свае санкцыі. Але это падобна больш на стрэлы ў нагу, таму што калі ён кажа, мы там адменім наш транзіт праз літоўскія парты, ну, мы там займаліся гэтым транзітам, таму што нам было выгодна. Там у нас ёсць маёмасць, мы выкупалі ў Клайпедзе частку порту клайпедскага, і зараз тэрміналы, і зараз это ўсё куды на вецер, і ехаць у Расію праз чыгунку, што было нам невыгодна. Пра гэта ўжо гаварылі неаднойчы, калі Расія націскала на нас, каб мы адмаўляліся ад літоўцаў на карысць расійскіх транспартавых вось гэтых лініяў. Ну, зараз вось выглядае, што гэта альбо гэта такі папросту стрэл у нагу, альбо, ведаеш, такая спроба пагуляць, паказаць характар, хаця насамрэч і гэтым замаскаваць тое, што чарговую частку эканамічнага суверэнітэту Лукашенко вось у гэтыя дні здаў Кремлю. Пакуль що нічого не здарылася, нічого не здаў, але пагражае магчыма, гэта яшчэ вернемся, спадарства, ўрэшце зварот кіраўнікоў Міністэрства замежных спраў Фінляндыі ды Літвы, ўрэшце можам паказаць вашай увазе. Так от режима не інокі дыалога. Праблема ў тым, што рэжым не ідзе на дыялог, і гэта варта адзначыць. Таксама ёсць праблема, што іншыя дзяржавы могуць здзяйсняць пэўны ўплыў. Напрыклад, Расія працягвае падтрымліваць кіраўніка Беларусі, які сябе скампраметаваў. Вельмі важна, і мы абмяркоўвалі гэта з апазіцыйнай кандыдаткай у прэзідэнты, каб дыялог у Беларусі між уладамі і апазіцыяй быў спрошчаны. І таксама быў мэсэдж для міністра замежных справаў Беларусі, з якім я размаўляў, што сустрэча неабходная, што дыялог мусіць пачацца. Фінляндыя цалкам падтрымлівае ідэю ўжывання АБСЕ. Патрэбныя новыя выбары, і мы разумеем, што адзіны шлях да новых выбараў – дыялог паміж дзейным рэжымам і апазіцыяй. Новыя выбары, празрыстыя і дэмакратычныя, могуць выцягнуць Беларусь з крызісу. Гэта не ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы, таму што мы не прызнаем ранейшыя выбары.
Спадарства, апошняе правяранне, ваш тэст на тое, што мы працуем у жывым эфіры, няхай вядоўцы скажуць жыве Беларусь, спадарства. Ну а зараз вяртаемся вот да Лукашэнкі і да ягоных паводзінаў. Спадарства, ўжо зараз мы маем відэа з Менску пра тое, як улады ставяцца да ўласных грамадзянаў. Каб не спойлерыць, давайте зірнем разам на атмасферу, якую улады задаюць усёй нашай краіне. Гэта не просто такая ранішняя прабежка, хутчэй за ўсё была. Зараз мы звяжемся з нашым калегам Денісам Ганчарэнка, который, як мне паведамілі, быў на месцы падзеяў і можа больш падрабязна распавесці, ад каго ўбегалі людзі, ці там амапаўцы беглі за імі, ці яшчэ якія-небудзь сілавікі. Денис, распавядзі, калі ласка, дзе ты і што адбываецца ў гэтыя хвіліны ў нашай сталіцы? Вітаю, калегі. Я зараз знаходжуся на праспекце Незалежнасці, правда, трохі не ў тым месцы, дзе АМАП спрабаваў разбіць калону дэманстрантаў. Я на скрыжаванні Незалежнасці і Леніна. Тут пакуль усё спакойна, людзі гуляюць, невялікімі групкамі сцягваюцца яны ў бок плошчы Незалежнасці, нясуць сцягі, плакаты. Групкі, не надта вялікія, але іх шмат. І яны, мабыць, плануюць аб'яднацца ў вялікую калону з цягам часу. І пакуль ніхто у гэтай частцы праспекту нікога не затрымлівае, усё спакойна, але плошча Незалежнасці адчэпленая, стаяць металічныя агароджы яшчэ з раніцы, гэта не сакрэт, пра гэта ўжо усе ведаюць. Проста за уваходам у гасцініцу Менск стаіць адразу агароджа, і людзям нават не даюць перайсці праз гэты падземны пераход каля гандлёвага цэнтру сталіцы на іншы бок праспекту, калі камусьці трэба, нават гэтага не дазваляюць. Таксама адчэпленая і Кастрычніцкая плошча, правда, не так жорстка, скажем так. Там стаяць такія металічныя, прашу прабачэння, не металічныя, а пластикавыя такія паралелепіпеды, якімі звычайна закрываюць нейкія яміны на дарозе. Вось такога кшталту стаяць штукі чырвонага і белага колеру, дарэчы, што сімвалічна. Часткова імі перакрылі Кастрычніцкую плошчу, але пакінулі невялікі такі калідор для людзей, якія ідуць проста па праспекце паралельна з палацам Рэспублікі, і там таксама, у прынцыпе, нікога не чапаюць. Ужо з розных канцоў Менску сцягваюцца людзі з розных раёнаў у цэнтр, і трэба чакаць, мабыць, што колькасць людзей ужо праз 30-40 хвілін дасягне некалькіх дзясяткаў тысяч. І будзем спадзявацца, што больш такіх прыкрых выпадкаў, як вось той, дзе АМАП спрабаваў разагнаць людзей каля парку Чалюскінца, ўжо не будзе у нас. Все пройдзе мірна і спакойна. Зразумела, Денис, кароткае пытанне наперад тым, як з табой развітаемся. Скажы, калі ласка, бо неаднойчы паведамленні атрымлівалі, што, маўляў, там сілавікі са зброі ажно стаяць, былі фота сілавікоў з аўтаматамі, праўда, без ражкоў. Ці ты штосьці такое бачыў? Скажы, калі ласка. Не, асабіста я такога не бачыў. Тыя міліцыянты, якіх бачыў я, яны былі апранутыя ў сваю звычайную форму. На плошчы Незалежнасці, так, там стаяць амапаўцы ці вайскоўцы ў больш такім сур'ёзным абмундзіраванні, але зброі ў іхных руках я не бачыў таксама. Таму, магчыма, калі людзі са зброяй недзе і ёсць, яны хаваюцца, скажем так, ад людскіх вачэй прынамсі. Денис, тут наша Ніва паведамляе, што ў раёне плошчы Незалежнасці пачаўся хапун. Вось паўхвіліны таму прыйшло паведамленне на іхны тэлеграм-канал. Ці штосьці такое бачыш? Зараз не бачу, але я паспрабую прайсці ў той бок, вось просто зараз і праз пэўны час магу з вамі звязацца і паведаміць, так гэта ці не. Пакуль я са сваёй просто не бачу. То перадусім, Денис, будь асцярожны. Знаю, быў на сувязі наш калега Денис Ганчарэнка з Менску, а вось паводле нашых калегаў з нашай Ніва на плошчы Незалежнасці пакрысе пачаўся хапун. Магчыма, это было тое, што мы паказвалі, як людзі прабеглі, спадзяюся, нічога больш сур'ёзнага. Ну і таксама некаторыя паведамленні па ўсёй краіне з розных гарадоў, каб разумець, што там адбываецца. У Пінску, пішуць нашай калегі, пачаліся таксама затрыманні. У Віцебску пад'язджаюць да школаў, школы каля 3 штыкоў, нейкі мясцовы тапонім, калона аўтазакаў. У горадні пачаліся праблемы з інтэрнэтам. У Пенску на пачатку руху бок плошчы невялікай калоны затрымалі Вераніку Іванову, нейкага маладога чалавека, пакуль астатнія стаяць. У Берасці таксама праблемы
з інтэрнэтам, а плошча Леніна ў берасці ачэпленая, таксама там агароджа металічная. Пакуль што ёсць магчымасць туды зайсці, а на ўездзе ў цэнтр гораду вельмі шмат стаіць машынаў даі. То бок уся краіна такая у рэжыме такой нейкай унутранай акупацыі. Паўсюль павыходзілі вось гэтыя абаронцы помнікаў, паўсюль паачаплялі цэнтры. Ну, такое спадарства. Не вельмі пазітыўна. Не ведаю, як Александр Лукашенко збіраецца святкаваць свой дзень народзінаў. Ну, гэта ўвогуле цікавае пытанне. Як ён збіраецца? Ці збіраецца сёння? Бо калі спадарства зайсці на афіцыйны сайт кіраўніка афіцыйнага краіны, то там вы пабачыце, што дзень народзінаў яго сапраўды заўтра, так насамрэч. Там напісана, што ён заўтра, бо хадзілі чуткі, што, маўляў, ён яго перанёс, каб святкаваць разам з сваім малодшым сынам. Але віншаванне ўжо прыходзіць сёння. Ты ведаеш, насамрэч, я вось тут якраз пачытаў, ён некалькі разоў, не адзін раз змяніў з 30 на 31, а ён потым зноў мяняў на 30, потым зноў на 31. Чалавек не можа вызначыцца, вось яму 66 гадоў, чалавек цягам свайго жыцця не можа вызначыцца, калі ён увогуле нарадзіўся. Неяк так атрымліваецца. Магчыма, яшчэ гэта з-за таго, што Лукашенко, магчыма, он верыць у гэтыя забабоны, і таму, калі пачынаюць яго па старой звычцы 30-го віншаваць, а ў яго афіцыйна 31, ён стараецца хутчэй назад, таму што все мы ведаем, што чалавек, якога заўчасна віншуюць, он можа і не дажыць да свайго дня народзінаў. Ёсць такія, так, сапраўды ёсць такія паверванні, што, маўляў, нельга віншаваць загадзя, там всякае дрэннае можа здарыцца, але ёсць магчымасць і пазбегчы такіх наступстваў з той жа оперы, так насамрэч. Што, да прыкладу, калі гаспадарства вас або калі Александр Григорьевич нас глядзіць і вас павіншавалі загадзя, то можна, да прыкладу, прыгатаваць, народная традыцыя, пірог з яйкам ды грэчкай ды разламаць яго над галавою віноўніка святкавання. І пасля гэтыя рэшткі хлебабулачнай вырабу вынесці на скрыжаванне і там пакінуць. Такі дар адгоніць, так сказаць, все дрэннае, што прыйшло разам з заўчасным пажаданнем віншаваннем з днём народзінаў. Ты ведаеш, таму, напэўна, сёння варта больш пільна прыглядацца да гэтых перагароджаных, адгароджаных скрыжаванняў. Магчыма, дзесьці там пабачым Лукашэнку з гэтым грэчневым пірагом будзе там бегаць, не толькі з аўтаматам. Прабегаць. Паведамляюць, што ідуць нейкія ці то спробы затрымання, ці то зноў ранішнія прабежкі каля парку Чалюскінцаў, там дзесьці побач з плошчаю Незалежнасці. Я спадзяюся, мы хутка зможам паказаць нейкую карцінку гаспадарства з Мінску, а пакуль з намі на сувязі трохі больш на поўнач краіны, з Віцебску наш Віталь Скрыль. Віталь, прывітанне, распавядзі, калі ласка, што адбываецца ў Віцебску, ці далучылася горад да сённяшняга маршу за мір ды незалежнасць? Вітаю, коллеги. Ну, пакуль што у нас яшчэ збольшага все спокойно. Было літаральна 30 хвілін таму дождь, і толькі цяпер людзі пачынаюць збірацца. Першая група ўжо ёсць людзей, каля 30-40 чалавек перад цэнтральным ЗАГСам. Адсюль збіраецца пайсці жаночая калона, таму там в асноўным жанчыны. Таксама збіраюцца ісці з родных частак горада, збірацца лакальна па спальных раёнах і ўжо арганізавана ісці ў цэнтр. Вядома ж, ёсць і міліцыя, чакае на плошчы Перамогі з боку гімназіі. Ёсць проста міліцыя, якая ходзіць па гораду, таксама пільнуе ўжо гэту групу жанчын, але пакуль што ўсё ціха, спакойна, нікога не шапаюць і не ходзяць інфармацыйныя групы, якія зашчыны папярэджваюць, што акцыя незаконная. То бок пакуль што слышым, збіраемся і будзем паведамляць, што будзе далей. Праваахоўнікаў ці пратэстоўцаў, каго болей у Віцебску? Ну, калі паглядзець за плошчай Перамогі, там, натуральна, больш міліцыі. Але калі па самім горадзе, то пакуль што, канешне, мітынгоўцаў больш. Яны збіраюцца, і, ну, я думаю, сёння будзе, наконец-таки, першы маштабны нейкі мітынг за тыдзень, таму што гэты тыдзень з'яўлення больш адседжваліся дома і неяк не маглі сабраць пэўную нейкую колькасць такую, каб паказаць, што это сапраўдны мітынг. Таму все спадзяванні на сёння. Але пакуль, так разумею, ніякіх затрыманняў, нічога такого не адбываецца ў Віцебску? Не, пакуль што ўсё ціха, як мінімум, ну, у мяне такой інфармацыі няма, хаця я знаходжуся якраз у тым месцы, дзе павінны людзі сабрацца. Што ж, спадзяюся, гэтак жа спакойна ўсё і застанецца. Будзем яшчэ, напэўна, звязвацца і не раз. Дзякуй вялікі, Віталь. Будзь асцярожны, хай далей ўсё працягнецца без затрыманняў. З намі на сувязі быў
Віталь Скрыль, спадарства наш калега з Віцебску. Пакуль што і там без затрыманняў. Тым часам у тэлеграм-каналах, што вось датычна Менску, шмат паведамленняў, што з розных мікрараёнаў у цэнтр ідуць цэлыя калоны і традыцыйна людзі ўжо збіраюцца каля сваіх станцый метро, а станцыі метро перакрываюць улады зноўку ж традыцыйна апошнімі днямі, і людзі калонамі папросту сцягваюцца ў цэнтр. Таксама спадарства ёсць ужо паведамленні пра першыя сутычкі з праваахоўнікамі. Спрабуюць людзі ў чорным забраць у людзей сцягі, а ў нас на сувязі, як падказваюць нам нашыя калегі, ёсць Кацярына Андрэева з Менску. Каця, калі ты нас чуеш, распавядзі, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся і што назіраеш? Рухаецца тэхніка, цяпер вось... Мы ў эфіры, так? Вітаю шаноўных гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Незалежнасці ў Менску, дзе проста цяпер адбылася сутычка мірных пратэстоўцаў з сілавікамі. Тут прыкладна каля 1000 чалавек агулам знаходзіліся на ходніках, да іх пад'ехала калона спецтэхнікі, пачаліся затрыманні, бралі пераважна мужчын, але і жанчын, якія спрабавалі адбіць сваіх хлопцаў, пачыналі штурхаць міліцыянты. Цяпер частка пратэстоўцаў знаходзіцца на праезнай частцы. Яны астатнія стаяць на ходніках, яны вельмі абураюцца затрыманнямі. Тым часам з боку плошчы Незалежнасці бягуць сілавікі са шчытамі у поўнай амуніцыі, а таксама пад'ехалі вадамёты, машыны «Рубеж», якія прызначаныя для разгонаў дэманстрацый. Гэтыя машыны выкарыстоўваліся падчас разгонаў пратэстаў 9-10 жніўня і 11, а таксама мінулым разам у мінулую нядзелю каля Палацу Незалежнасці на праспекце Пераможцаў таксама тады стаялі сілавікі вось з такім транспартам. Бачым, што людзі тым не менш, хаця яны і адбегаюць трошкі ў бок, яны не пакідаюць праспекту Незалежнасці. Інфармацыя цяпер з тэлеграм-каналаў паступае, што некалькі тысяч чалавек рухаюцца з розных раёнаў гораду ў цэнтр. На 14-ю гадзіну тут быў прызначаны марш міру і незалежнасці. Мусіў ён распачацца на плошчы Незалежнасці адпаведна, аднак сілавікі яе перакрылі, адчаплення тут яшчэ з палудня. Стаялі проста звычайныя міліцыянты, не АМАП. Ну а цяпер бачым, што падбегаюць сілавікі бліжэй да людзей. Яны выстраіліся ў такі кардон, пакуль што не пераходзяць да нейкіх больш актыўных дзеянняў, проста знаходзяцца на ходніках сілавікі са шчытамі, а на праезнай частцы стаяць машыны «Рубеж». Узброеныя ў поўнай экіпіроўцы сілавікі, вадамёты, бачым 2 вадамёты адсюль, і яшчэ значная канцэнтрацыя сілавікоў стаіць за будынкам паштамту. Бачым, што у іх на гэтых машынах «Рубеж» прымацаваныя сцягі дзяржаўныя, чырвона-зялёныя. Не замінае пратэстоўцам, тым не менш, працягваць сваю акцыю, гэтыя дзеянні, і хаця ўжо як мінімум некалькі дзясяткаў чалавек былі затрыманыя тут проста на нашых вачах, людзі ўсё адно працягваюць сваю дэманстрацыю, працягваюць марш міру і незалежнасці, як і планавалася ў гэтую нядзелю. Бачым, што яны адышлі трошкі ў бок Кастрычніцкай плошчы, і пакуль што там самая вялікая канцэнтрацыя людзей. Бачым, што вось бусік пад'ехаў, таксама хіба міліцэйскі з завешанымі вокнамі, людзі адразу пабеглі ад яго. Гэта хіба ўсё ж спецназ, бачым, што гэта вайскоўцы, а не АМАП, мяркуючы па экіпіроўцы.
Некаторыя адважныя мінакі застаюцца стаяць вось тут, адчэпленыя сілавікамі з усіх бакоў і нават нешта здымаюць. Дарэчы, адметна, што калі журналісты пачалі здымаць затрыманні тут каля гасцініцы Мінск, іх не чапаў ніхто, ім дазвалялі ажыццяўляць сваю прафесійную дзейнасць, не затрымлівалі журналістаў, прынамсі на нашых вачах. Як гэта было ў іншых кропках Мінску, мы адсюль сказаць не можам, але я думаю, неўзабаве даведаемся. Людзі скандуюць «сыходзь», гэта можна чуваць нават адсюль, за некалькі сотняў метраў ад эпіцэнтру пратэсту. Бачым, як вайскоўцы нейкія манёўры на перасячэнні вуліцы Валадарскага і праспекту Незалежнасці ладзяць. Бачым там бусік з вайскоўцамі і аўтазак. Імаверна, яны будуць перакрываць рух па вуліцы Валадарскага. Дарэчы, вось цікава нешта крычаць. Нейкую каманду аддала кіраўніцтва амапаўцам, нібыта наперад можна было адсюль пачуць. Бачна, што сілавікі азіраюцца на сваё кіраўніцтва, і была такая замінка літаральна на некалькі хвілін, а цяпер бачым, што яны пачалі рух, што яны едуць па праспекце, машыны «Рубеж», узброеныя войскі і бягуць таксама байцы са шчытамі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 машынаў «Рубеж», 2 вадамёты, суправаджае машына медычнай службы, бусік без апазнавальных знакаў. Паступіла каманда наперад, пасля гэтага людзі пабеглі. Бачым, што некаторыя мінакі вось трапілі ў ачапленне. І бачым, што вайсковыя тут прысутнічаюць таксама ў камуфляжы. 2 людзей. Імаверна, гэта яны аддавалі каманду наперад. Такім чынам можна здагадацца, што гэта людзі, якія кіруюць усёй гэтай спецаперацыяй. Ну, насамрэч, гэта выглядае як сапраўдная спецаперацыя. Вайсковая тактыка абсалютна вайсковая, хаця я і не эксперт, адсюль магу пабачыць, што, канешне, гэта не дзеянні праваахоўнікаў, гэта дзеянні, якія былі б дарэчныя ў нейкіх іншых умовах, дакладна не супраць пары тысяч людзей са сцягамі. Там былі жанчыны з кветкамі, там былі сем'і з дзецьмі, былі таксама людзі сталага веку. Ну, тым не менш, дзяржава лічыць адэкватнымі вось такія меры, як вы можаце цяпер пабачыць на сваім экране. Працягваюць бежаць сілавікі. Бачыце, нават спатрэбілася ўзмацнення. Недастаткова аказалася гэтых сілаў. Бачым, што хіба спецназ далучаецца да сваіх калегаў проста цяпер. Давайте паспрабуем паглядзець, а дзе ж цяпер пратэстоўцы. А пратэстоўцаў як такіх тут побач і няма. Яны пайшлі далей. Я чую каманду «Вперед», прычым вельмі эмацыйную. Яны крычаць «Вперед», і пасля гэтага пачынаецца рух спецтэхнікі. Я так разумею, што людзей будуць браць у такое кола. Частка сілавікоў знаходзіцца каля стэлы, і калі людзі вырашаць пайсці ў той бок, то будуць сустрэтыя там такой жа калонай спецтэхнікі, якая цяпер рухаецца па праспекце. Нельга сказаць, што людзі неяк моцна спужаліся. Вось бачым, што нават у такой атмасферы некаторыя проста мінакі застаюцца нават на вуліцах, хаця, канешне, іх адзінкі. Летнія тэрасы зачыніліся ў кавярнях. Ну і, канешне, перакрытыя прылеглыя вуліцы.
А я цяпер перадаю слова нашым калегам у студыі і заклікаю вас глядзець эфір Белсату надалей. Будзем сачыць за развіццём падзеяў. Цяпер мы працуем для вас з праспекту Незалежнасці ў Менску. Что? Повтори. Но у меня пусто уже. Ну, ты ведаеш, Сева, вельмі паказальны былі словы Каці пра тое, што людзі, в прынцыпе, не баяцца вось гэтых манеўраў сілавых, таму што і сапраўды апошнім часам пратэстоўцы выкарыстоўваюць вельмі эфектыўную тактыку. Яны не ідуць, калі вось ідуць на іх сілавікі, яны не ідуць на сутыкненне, а папросту разбягаюцца як вада і збіраюцца зноўку ў новым месцы. І тактыка сапраўды атрымліваецца эфектыўная, улічваючы, што на сабе вось гэтыя людзі, якія афіцыйна называюцца праваахоўнікамі, яны маюць вельмі цяжкую па сутнасці экіпіроўку, і ў ёй пахадзіць, пабегаць вельмі цяжка. А зараз яшчэ і развіднела, дожджык скончыўся ў Менску, то панасіць на сонцы гэта дастаткова цяжка будзе. І вялікая эфекту ад вось гэтых праездак, ну, максімум это для кіно, ведаеш, здымаць кіно, і як бы нічога асабліва такого эфектыўна няма, калі папросту супрацьстаяць. Выглядае прыгожа і па-багатаму, столькі машынаў рубеж паставілі, там сядзіш сабе на гэтым крэдытаў узялі і ніяк не стамляешся. Паведамляюць гаспадарства, што людзі з праспекту сышлі, ідуць у бок Кастрычніцкай. А што ж мы все в сталіцы, пакуль наши калегі рыхтуюць вам яшчэ одну кропку, каб адтуль паказаць, што адбываецца ў Менску. Гаспадарства, давайте перанесемся ў Гомель, бо там таксама праходзіць лакальная акцыя, марш за мир ды незалежнасць. На выводы делать тяжело, пока мы хотим показать, что нас много, что мы не одни, мы призываем людей не бояться, мы призываем людей говорить правду, мы призываем людей с другой стороны соблюдать букву закона, и мы надеемся, что нас услышат. Спасибо. Дякую вам. Ну, бачимо, люди долучаються. Ми зараз йдемо по вулиці Советській, люди долучаються, машини подають знак сигнала. До речі, тих кіровців, яким погрожали одобранням правов за те, що вони подавали знак сигнала, ось протестовцям, які стояли на цирку. До речі, все ж таки прави їх не позабирали, їх не позбавили посвідчення у кіровці і перекваліфікували артикул. І вже не створення таким чином аварийной ситуации, а просто подачу сигнала и там минимальное некое покарание. Но это так само перемога, что они не наважились забирать у людей массово правы, потому что вельми багато людей все ж таки они забрали правы, але потом отдали. Лукашенко, вас назад! Лукашенко, вас назад! Лукашенко, вас назад! Лукашенко, вас назад! Сябры, я нагадаю, что мы находимся в Гомеле на марше свободы номер 3. Не забудем, не простим! Не забудем, не простим! Не забудем, не простим!
Забудем, не простим! Забудем, не простим! Не простим! Ми знаходимося на марші свободи в Гомлі. Мені тяжко сказати, зараз може оператор кришечку підійме камеру, покаже, скільки ж уже людей. Я думаю, що вже 1000 є, так? Але це тільки початок, тому що ця відправна кропка була у Нірма, а зараз ми будемо йти по Советській, і, звісно ж, кількість людей буде весь час повеличуватися і повеличуватися. Девчонки, скажите, ласка, чему вы ходите на протест? Пойдемте. Потому что выборы у нас украли, потому что людей избивают и воруют на улицах. Але что меняется от того, что мы ходим? Як ви бачите, некий уже вынік реальный таких массовых? Есть некий вынік, что-нибудь такое? Ну, хоть... Белорусы сплотились и могут сделать что-то. Что уже немало, так? Люди видят, как нас много, людей приходит больше. Але на другим марше было в 2 раза меньше. В Минске было очень много. Люди поехали в Минск, думаете? Я ездила в Минск в прошлое воскресенье, и это было невероятно. Вы сами были в Минске, да? Да. Людей было очень много, и все были очень сплоченные, и просто это было море людей и море любви. И очень хочется, чтобы и в Гомеле было что-то около того. Дякую вам. На это надеемся. Дякую. Дякую. Сябры, ну тут, конечно, большасць маладзёнаў, ну як маладзёны і сярэдні век. Тут, конечно, пенсіянераў небагата, але есть людзі, якія сем'ямі прыйшлі, вот нехта ў вышыванкі, я бачу. БЧБ сцягоў не надта багата, многія трымаюць іх на спіне. Александр, долучайцеся. Александр Процька, ён паведамляе прысутным, што Святлана Ціхановская прэзідэнт. Вось мы бачым, што людзі далучаюцца да пратэсту. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко! Сябры, ну вот вы зараз бачите, на жаль, а мы не бачим, но вот мы вам показываем пока объем того. Ось мы зараз будем проходить цирк, гомельский цирк, пляцоўка, дзе весь дэмакратычны такі выручняк, вся дэмакратычная тусоўка, і не толькі пасля выбараў, але і да выбараў. Людзі былі тут, людзей тут затрымлівалі, кашмарілі амапам, але вось гэта зараз мы эту пляцоўку пабачым. Правда, зараз яе заставілі гандлёвымі намётамі, но, конечно же, наўмысна гэта робіцца, каб перашкодзіць людзям там сабе збірацца. Але ў Гомелі багата пляцовак усялякіх, і усе пляцоўкі заставіць, конечно же, не атрымаецца. І яшчэ такой вельмі цікавы момант, зараз мы таксама вам яго пакажам. Спачатку на самім цырку з'явілася такая чырвона-зялёная стужка, а зараз, як мы бачым, вот оператор нам показывает, бачите, зверху цирк,
А прямо под гэтым надпісам такое вялікае палотнішча чырвона-зялёнае і напісана «За Беларусь». Ну і ўжо многія прышпільваюцца са ўсё это, бо это гучыць насамрэч, ну і выглядае вельмі двухсэнсоўна. Цырк, а ўнізе «За Беларусь». Ведаеце, і ўжо гэта такім мемам стала. Як мы бачым, людзі просто чакаюць, покуль усе перайдуць на чырвонае святло. От мы бачым зараз міліцэйская машына ідзе з правага боку. Ідзе міліцэйская машына. Ну, але, відаць, конечно, затрыманняў не будзе. Зараз не та сітуацыя, калі ўлада сабе можа дазволіць такое гвалт адкрыты, такі непрыхаваны. Конечно, яны пакуль дзейнічаюць вось так. Напрыклад, пазаўчора ў Гомлі былі складзены 4, толькі ў адным раусе, вот в этом чыгуначным, былі складзены 4 протаколы аб адміністрацыйным правапарушэнні за нібыта ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Таксама Гэта была Ларыса Шчыракова з Гомля, працуе для гаспадарства, нашы калегі там. Каля 1000 людзей, прынамсі ў той калоне, дзе працуе Ларыса. Тым часам у Менску, кажуць, у дзесяткі разоў болей на плошчы Незалежнасці, прынамсі, паводле калегаў з нашай Нівы. Так, раней мы казалі пра затрыманне, і гаспадарства нарэшце можам вам паказаць, як гэта ў Менску адбывалася. Никого не отпускайте. Друг от друга. Держите замок. Держите друг на друга. Гаспадарства, бачыце, як сілавікі ў чорным хапаюць абсалютна мірных людзей, якія нічога не робяць. Закон не дазваляе падобных дзеянняў, ён дакладна рэгламентуе, калі можна ўвогуле затрымліваць людзей, ужываць гвалт, нічога падобнага не адбываецца. І разам з гэтым такіх відэа і раней было вельмі шмат, а пасля з'яўляліся гэтыя скавытанні з боку сілавікоў пра тое, што і нас дзе-то там паранілі. Дык а чаго вы лезеце? Вы спачатку хапаеце мірных людзей, а потым здзіўляецеся, што вам даюць хтосьці ў нос і ў адказ. Гаспадарства, адбываюцца не толькі затрыманні, але і ўжо сутычкі з сілавікамі, і маем таксама і відэа зноўку ж з Менску пра тое, як людзі спрабуюць адбівацца ад вось гэтых нападнікаў чорным. Голымі рукамі спрабавалі людзі прабіць гэты бусік традыцыйны без апазнавальных знакаў, которые грузяць людзей, але выглядае то, што з'ехаў спакойна ён. Ну і таксама нагадваюць у тэлеграм-каналах пра тое, што найбольш эфектыўным сродкам з'яўляецца так званая шчэпка, а таксама заклікаюць не аддаваць людзей, якія таксама выйшлі, бараніць адзін аднаго. Ніхто не заклікае яшчэ раз да гвалту, да нападаў на сілавікоў,
але заклікаюць людзі бараніць адзін аднога якраз ад нападаў вось гэтых па сутнасці злачынцаў, якія абсалютна незаконна нападаюць на людзей. Спадарства таксама ёсць паведамленні пра групы правакатараў, і там правакацыі ўлады рыхтавалі яшчэ да пачатку сённяшніх акцыяў. Нават ад такіх дробязяў, што вось там, дзе мелася адбыцца акцыя, яшчэ да яе пачатку ўжо перапоўненыя смеццем розныя сметніцы, каб пазней паказаць, што вось гэта не культурныя мірныя беларусы, якія здзівілі ўвесь свет сваю культурнасцю, а гэта нейкае вось дзікае быдла нейкае, якое смеціць і так далей. Ад такога пачынаючы і сканчаючы нават з'явіліся фота, відэа правакатараў, якія закручваюць арматуру у паперу, прыкрываюцца чырвона-белымі сцягамі і дзесьці на канцах калоны таксама ідуць, і ёсць вось заклікі таксама не паддавацца на правакацыі і нагадваць, што ёсць такое паняцце як грамадзянскі арышт, то бок, калі бачыце, што відавочна чалавек там чыніць нейкае злачынства, то абсолютно закон дазваляе і рэгламентуе, што злачынцаў трэба спыняць. На жаль, на практыцы все это выглядае трошки інакш. Выкананне законаў. Так, вы бачыце, што гэта мапуцы беглі тады на падмогу, так сказаць, сваім калегам. Вось там на фоне з правага боку тысячы людзей бачныя, которые, так разумею, могуць трапіць у такую пастку просто паміж двума сценамі АМАПу. Уласна, коллеги поведомляют, что працягваюцца маневры силовиков по столице. Ланцуг со щитами АМАПу прыхаваўся каля повороту на Акрэсціна, а аўтазакі павярнули от проспекту Незалежнасці до Нямігі. Ты ведаеш, дарэчы, вось наконт таго, што пішуць часцяком, і нам зараз у стрыме пішуць пра тое, што мірныя акцыі, гэтыя крычалкі, яны нічога не дадуць. Ну як не дадуць? Вы зірніце, колькі сілавікоў, колькі тэхнікі, ваеннай тэхнікі павыцягвалі нават, колькі іх павылазіла вось гэтых людзей у чорным са зброяй супраць мірных людзей. Ну калі б это было неэфектыўна, то, напэўна, столькі іх не выходзіла. Сёння з ваеннай тэхнікі мы бачылі толькі один старенький БТР, что правда там у его замест зброи усталявали просто, ну, грубо кажучи, великий динамик, откуда, кажуть, летять советские песни, ну, але больш военные, власне, технікі не бачно, але цалкам хапае тых же комплексаў «Рубеж», вадамётаў «Предатор», ну і традыцыйных, вось, власне, гэтых бедных сініх бусікаў і аўтазакаў, которые без апазнавальных нумароў, са шторкамі і рамкамі там забіраюць людзей. Пакуль што так прыкладна выглядае сітуацыя ў Менску, каля розныя лічбы называюцца, але выглядае то, што гаворка можа весціся пра дзесяткі тысяч людзей, которые выйшлі на сённяшні марш міру да незалежнасці, лакальныя сутычкі з сілавікамі, которые намагаюцца па нейкім сваім плане пусціць народ, але цяжка сказаць, наколькі гэта ў іх атрымліваецца на гэты момант. Яшчэ цікава, з цікавага адчэпленыя чыгуначныя вакзалы, як у Менску, гэтак і ў іншых гарадах. Улады спрабуюць перарваць гэтую камунікацыю паміж людзьмі, не дапусціць, каб людзі прыязджалі, да прыкладу, ў Менску, але вось, да прыкладу, каля чыгуначнага вакзалу ў горадні людзі таксама збіраюцца, і я не ведаю, каго яны могуць спыніць, ну не прыедуць людзі ў горадню, выйдуць. Яны ў сябе ў меншых населеных пунктах. Мы бачылі, прыклады, калі людзі выходзілі нават у вёсках, асобна ўзятых, там выходзіла больш за палову ўсяго насельніцтва. І ты ведаеш, мне гэта, дарэчы, найбольш падабаецца, найбольш уражвае, натхняе. Гэта якраз рэгіянальныя акцыі, нягледзячы на тое, што ў Менску натуральна гэта больш маштабна, але калі дзясяткі тысяч выходзяць у іншых гарадах, і гэта людзі, пра якіх усе гэтыя гады, ну, па сутнасці, забывалі, яны былі на такой палітычнай перыферыі, а зараз людзі выходзяць, і яны самыя бачаць, што гэта не толькі там дзесьці ў Менску мітынгуюць, там дзесьці там хтосьці ёсць, але і ў нас таксама мы не адныя, нас шмат, то, канешне, гэта вельмі ўражвае. Так, і перадвыбарчая кампанія, і падзеі пасля гэтых выбараў актывізавалі пратэсныя настроі ў рэгіёнах таксама, нават не тое, што калі мы кажам там пра горадню ці пра іншыя раённыя
цэнтра, але куды менш гарады таксама выходзілі людзі, тыя ж Пружаны, Глыбокая, пералічваць можна вельмі доўга, але застаемся пакуль што ў Менску. Вось мы казалі, што сілавікі могуць заціснуць у пастку людзей, і калегі з Тутбай паведамляюць, што толькі ў раёне сталічнага ГУМу заблакаваная каля некалькіх тысяч чалавек. Што далей будуць з імі рабіць сілавікі, незразумела на гэты момант. Ці проста яны будуць стаяць, ці неяк выпускаць па адным, ці проста будзе масавае пакаванне ў аўтазак. А і хутчэй за ўсё гаспадарства тое, пра што я толькі што вам распавядаў, куды лепш паглядзець, як гэта выглядала на кароткім відэа вашай увазе. У любую хвіліну. Ну, ось, уласна, заблакаваныя людзі, але штосьці страху, шчыра кажучы, сярод пратэстоўцаў не пабачу, стаялі. Так разумею, унутраныя войскі, зараз абмундзіраванне проста мешаецца, апранаюць у розную форму розных сілавікоў. І ты ведаеш, вось на гэтых кадрах, асабліва апошніх, было цікава паспрабаваць зірнуць у вочы якраз гэтым сілавікам, гэтым жаўнерам з унутраных войскаў, таму што не менш уражвальныя здымкі вось за апошнія дні з'яўляліся, калі людзі вось там, калі стэлу ахоўвалі ў мінулую нядзелю, і там паставілі вось гэтых, хто тэрміновую службу праходзіць, паставілі гэтых абсалютна хлопчыкаў, якія стаялі там і спалоханыя, хтосьці там і плакаў таксама. Мне здаецца, таксама вельмі важна, каб што яны бачаць, што не выходзяць ніякія баевікі, як ім зампаліты тлумачаць, не выходзяць людзі, которые гатовы іх там вешаць, забіваць. Гэта абсалютна розныя людзі, іх маці, іх браты, іх сёстры, іх там пляменнікі, дзеці. Это выходзіць папросту беларускі народ. І ёсць все-таки спадзеў, што хоць да кагосьці, вось прынамсі гэтая жанчына, яна дагрукаецца, і хоць хтосьці з іх не пойдзе супраць уласнага народу. Так, былі паведамленні з мінулага тыдня, што перадусім стэлу, натуральна, музей Великай Отчыннай вайны ахоўвалі жаўнеры, які абяцаў міністр абароны Віктор Хрэнін. А хто цяпер там стаіць, невядома. Ну, яны, прынамсі, гэтыя людзі не ўзброеныя ў аўтаматы, як было гэта тыдзень таму. Это выглядае то, што это ўнутраныя войскі. Але пальчаткі-то ў іх з металічнымі ўкладышамі, ты ведаеш? Абсалютная норма так-то, як для всіх прадстаўнікоў такіх сілавых структураў на масавых акцыях у Беларусі. На жаль, гэта таксама такая традыцыя. Людзі заблакаваныя, магчыма, ўжо ў некалькіх месцах нашай сталіцы, вельмі розныя паведамленні. Дзесьці пішуць калегі з Тутбаю, што наадварот, пратэстоўцы атачылі людзей у форме, пад'язджаюць вадамёты і сваёй проста масай разганяюць трохі гэты натоўп, але пра масавыя затрыманні пакуль што гаворкі не ідзе. Вось толькі тое, што на гаспадарства паказвалі, дзесятак другі чалавек. На гэты момант такая інфармацыя толькі ў нас ёсць. Ну, таксама ёсць інфармацыя пра іншыя гарады. Тысячы людзей павыходзілі ў іншых гарадах. У Магілёве, да прыкладу, людзей выйшла больш за 1000 чалавек. Спачатку не ведалі, дзе сабрацца, пасля сталі на плошчы перад гандлёвым цэнтрам Атрыум, і міліцыя папярэдзіла людзей пра адказнасць. Яны пайшлі калонай па вуліцы Першамайскай. Падобная сітуацыя ў розных гарадах, дзе цэнтры заблакаваныя, і людзі папросту пачынаюць такія народныя гулянні па сваіх населеных пунктах, па сваіх гарадах. І вось нешта падобнае, дарэчы, і ў Менску. Няма нейкага адзінага месца, дзе б сабраліся ўсе людзі разам, а абсалютна ў розных месцах. І магчыма, гэта таксама ўплывае і на паводзіны сілавікоў, таму што няма такого відавочнага пункта, дзе магло бы быць гэта супрацьстаянне, дзе можна было б там ачапіць і задушыць, бо
увесь Менск, ну, не хопіцца ніякіх сілаў, каб узяць вось у такую аблогу, ведаеш? Ну, пакуль што даецца стрымліваць пратэстоўцаў. Іншая справа, што значыць стрымліваць, не даюць проста перасоўвацца ім спакойна па цэнтры сталіцы. Вось бачым мы відэа з гары, так? Хтосьці з нашых гледачоў, так разумею, гэта даслаў, ці падзяліўся ў тэлеграм-каналах. Так, сіла і адначасова слабасць гэта пратэсту беларускага сёлетняга ў тым, што адсутнічае нейкі каардынацыйны цэнтр, который бы всімі кіравала, і людзі самі сабе гуляюць, як ты кажаш, і пратэстуюць пры гэтым абсалютна мірна, што яўна стала нечаканасцю в пэўным сэнсе для часткі сілавікоў, которые нікага адэкватнага адказу на гэта знайсці не могуць. Ну, пакуль такое стаянне на немізе спадарства працягваецца. Які далей плану сілавікоў цяжка зразумець. Разганяць гэтую масу народу ці пакаваць усіх, ну, пабачым бліжэйшым часам. Але вось наконт плану пратэстаў агучваюцца гэтыя планы, і вось якраз на такія рэплікі пра тое, што сціхаюць пратэсты, выдыхаюцца, можна і не так ацэньваць. Рэч у тым, што ідзе багата зараз арганізацыйнай працы, ствараюцца стачкамі, ствараюцца фонды салідарнасці, таксама ствараюцца шматлікія гарызантальныя ланцужкі па мікрараёнах, ствараюцца свае ўласныя чаты, то бок ствараецца такое альтэрнатыўнае такое замяшчэнне дзяржаўных структураў ва ўсіх абсалютна галінах жыцця. І гэта таксама вялікая праца, якая, канешне, ідзе на карысць грамадству найперш. Да, пэўна, рэальна замяшчэнне, канешне, яшчэ вельмі далёка, але так, перадусім у горадні, так, дзе на нейкі час быў свой камітэт створаны для супрацы з мясцовымі ўладамі. На жаль, скончылася гэта вядома як. Прыехаў гаспадар Каранік, экс-міністр аховы здароўя, і ўсё вярнулася на больш-менш старыя рэйкі. З намі спадарства на сувязі наш калега Дзеніс Ганчарэнка. Ён можа больш нам, спадзяюся, распавесці, што адбываецца цяпер у Менску. Але, давай, Денис, пачнем з таго, дзе ты знаходзішся і што бачыш каля сябе. Я зараз, калегі, знаходжуся непадалёк ад Менскай ратушы. Людзі актыўна ідуць з боку Нямігі ў бок праспекту Незалежнасці, за скрыжаванне Незалежнасці Леніна. Там недзе каля 40 хвілін таму вайскоўцы выставілі ачапленне, нават не ачапленне, яны перакрылі праспект Незалежнасці цалкам, і такім чынам яны адрэзалі вялікую колькасць людзей, ну, пакінулі іх адрэзанымі, скажем так, ад нейкіх выхадаў. Потым ім на дапамогу прыбег яшчэ АМАП са шчытамі ў касках. Яны таксама выставілі яшчэ адзін такі ланцуг. Ну, карацей, гэта было падобна на такую акцыю запутвання людзей. Праўда, нікога я не бачу, каб іх затрымлівалі. Але вось такая спроба людзей запужаць. Таксама я бачу калону з аўтазакаў, якая яшчэ да перакрыцця праспекту, пра якую я сказаў, ехала ў бок плошчы Незалежнасці. Я налічыў каля 10 аўтазакаў, некаторыя з іх потым развярнуліся і спыніліся каля паштамку, некаторыя спыніліся каля КДБ. Людзі, у прынцыпе, на ўсё гэта рэагавалі без страху, скандавалі трыбунал, скандавалі «Жыве Беларусь», скандавалі «Гэта наш горад». Людзі, у прынцыпе, настроеныя рашуча, ніякага страху я на тварах людзей не бачу, ніхто не разбягаецца, в прынцыпе, пры выглядзе вайскоўцаў і АМАПу. Ну і зараз каля ратушы я бачу вялікую колькасць людзей, некаторыя, я так бачу, што пайшлі ўжо назад ад гуму, ад скрыжавання Незалежнасці Леніна назад у бок Нямігі. Ну, пакуль складана сказаць, куды далей пойдзе гэты натоўп, шчыра кажучы. Денис, скажи, ось у некалькіх... Люди стаять, спыніліся просто каля ратушы на скрыжаванні і скандуюць. Ну, ось уласна, стаять на скрыжаванні Леніна, Незалежнасці і яшчэ ў іншых месцах стаяць людзі насупраць сілавікоў. І што далей? Ці нейкія рухі з аднаго ці з іншага боку ты бачыш, ці сілавікі штосьці робяць, ці ты кажаш, што людзі настроены рашуча, то што гэта азначае? Ці яны намагаюцца прарваць гэтыя кардоны? Не, рашуча, я маю на увазе, можа быць, не надта правільнае слово, рашуча, но яны не баяцца, то бок яны стаяць спакойна, яны разумеюць, што яны нічога не парушаюць, гэта іх права на мірны пратэст, і вось у гэтым сэнсе я маю на увазе рашуча. Сілавікі таксама нічога пакуль не робяць актыўнага, яны проста стаяць, яны стварылі некалькі ланцугоў і не прапускаюць людзей за гэтыя кардоны. Такога нейкага адкрытага супрацьстаяння няма, людзі выражаюць пакуль сваю пазіцыю толькі словам, толькі лозунгамі. Вось, таму пакуль неяк. А ці размаўляюць людзі з сілавікамі? Ці ёсць такія кантакты?
Не, я ні з ким з них не размаўляў, яны не надта охотно ідуць на контакты, которые люди спрабавалі з імі размаўляць, але яны не адказваюць. Даволі традыцыйна. Што ж, дзякуй, Денис, будь асцярожны, спадзяюся, стаяннем гэта все і абмяжуецца сёння. З намі на тэлефоннай сувязі быў наш калега Денис Гончаренко з Менску. Ну, в прынцыпе, тое, што вы бачыце спадарства, то і пацвярджае Денис, што у розных кропках Менску працягваецца такое дзіўнае стаянне пратэстоўцаў насупраць сілавікоў і пакуль не зразумела, што далей. Ну вось, напрыклад, тэлеграм-канал Бульба Ньюс якраз у гэтай хвіліны піша пра тое, што затрыманні ідуць, сілавікі выбарачна затрымліваюць мужчынаў, тыя не супраціўляюцца, а якраз уласна аўтамабілі «Рубеж», пра які сёння шмат згадвалася, вадамёты, аўтазакі паволі едуць да калоны пратэстоўцаў, якія расцягнуліся ад Макдональдсу да цырку. Таксама з паведамлення гаспадарства ёсць пра тое, што ад 15 гадзіне магчыма будзе адключаны інтэрнэт, мабільная сувязь ва ўсіх аператараў, таксама магчыма хатні інтэрнэт. Уласна наконт мабільнага тэлефону рэкамендуюць паспрабаваць перавесці ў рэжым 2G. Магчыма, гэта дапаможаце. Вось калі адчуеце, што знікае сувязь, інтэрнэт-сувязь, паспрабуйце перайсці на меншы ўзровень, слабейшы. Магчыма, гэта дапаможа. Гэта будзе павольна, але прынамсі дапаможа звязвацца і сачыць за Паведамляюць калегі з Тутбая, што ўжо прагучала каманда з боку сілавікоў зачышчае, і сапраўды з некалькіх крыніцаў чуем пра тое, што пачаліся пакуль што кропкавае натуральна затрыманне, бо, як вы самі бачылі, спадарства тысячу людзей запакаваць так аператыўна немагчыма, і чарговае відэа супрацьстаяння хутчэй за ўсё супрацоўнікаў АМАПу ды пратэстоўцаў спадарства вашай увазе. Ты ведаеш, Сева, вось я зараз глядзеў на гэты хапун, які пачынаецца, таксама там бегаюць за людзьмі, і ўзгадалася, як Караева, а затым за імі Лукашенка казалі, калі дзесьці там перагнулі сілавікі, там, прабачце, так а чаго вы далей, сілавікі зноўку вось так робіце, зноўку пачынаеце гэтыя затрыманні, гэтыя хапуны людзей, якія абсалютна нічога не парушаюць. Ці вас пазней таксама выбачаць за гэта? Нават калі вы не выбачыліся яшчэ за мінулыя вашыя злачынствы. Так навошта вы далей іх чыніце? Бачылі мы гэтыя ланцугі, которые спрабавалі перакрыць дзве часткі пратэсту, але паведамляюць, што сілавікі прыбралі ланцуг, прынамсі, на праспекце, далі людзям аб'яднацца, але падчас гэтых манеўраў яны паспелі затрымаць прыкладна дзесятак людзей. Невядома, ці, спадзяёмся, конечно, што не, але не ведаем, ці гэта ці ў аўтазаках і далей тое, што будзе адбывацца з гэтымі затрыманымі, гэта будзе на тым жа жахлівым узроўні, што было адразу пасля выбараў. Ну, але такой рашучасці з боку сілавікоў не мае, гэта было ў першыя дні пасля волевыяўлення. Паведамляецца таксама, што не прапускаюць людзей з іншых кропак сталіцы, которые ідуць, вось, да прыкладу, не прапускаюць калону пратэстоўцаў каля нацыянальнага мастацкага музея. Людзі крычаць прапускай, аднак паўсюль працягваецца такое стаянне людзей ды ланцугоў сілавікоў. Ну, значна, дарэчы, больш мірна выглядае сітуацыя ў рэгіёнах. Вось я, ў прыватнасці, у сябе зараз на камп'ютары бачу вялізную калону ў Магілёве. Непасрэдна зараз людзі ідуць. Гэта зноўку тое, пра што гаварылася ўжо не аднойчы. Рэсурс ва ўладаў, карны рэсурс, ён абмежаваны, і сілавікоў
конечно ж, на всех не хапае, а сегодня у дзень народзінаў Лукашэнкі, ну, відавочна, што ўсё ён сцягваў зноўку у Менск максімальна, таму, напэўна, у рэгіёнах вось толькі гэтыя лакальныя блакады самых цэнтральных плошчаў, як, напрыклад, у Віцебску, у Берасці, у іншых гарадах, дзе заблакавалі, але людзям ніяк не замінаюць, людзі ідуць спакойна на маршы міру, незалежнасці, які адбываецца сёння літаральна па ўсёй краіне. Усе сілы карныя, як мы бачым зараз на наших экранах, яны максимально засяроджаны у центре. Все более и более гучыць паведамленняў, што літаральна праз 10 хвілін у сталіцы адключаць гаспадарства інтэрнэт, пакуль это ніяк не пацверджана, мабільныя аператары не спяшаюцца каментаваць гэта, ці гэта так, ці не. Тым часам у Менску амапы, ну, хутчэй за ўсё так, унутраныя войскі не прапусцілі людзей да стэлы па праспекце Пераможцаў, цеснілі іх па Леніна ў іншы бок, ажно да Кастрычніцкай вуліцы, перадаюць калегі з Еўрарадыё. Манеўры працягваюцца, магчыма, сілавікі чакаюць вось на гэтую 15-ю гадзіну спадарства, каб інтэрнэт быў адключаны. Вось, власна, мы казалі пра Леніна і незалежнасці, і з намі на сувязі наша цудоўная Діяна Радкевіч. Діяна, ці ты нас чуеш, распавядзі, што адбываецца каля цябе? Вітаю яшчэ раз. Што адбываецца? Цікава, што адбылося. Пачалі адціскаць АМАП і ўнутраныя войскі людзей з плошчы незалежнасці паціхоньку не давалі ісці ў двары. Большасць будынкаў была зачынена, некаторыя хаваліся па кавярнях, але тэхніка АМАП паціхоньку пачала ціскаць людей ад плошчы незалежнасці. Таксама з боку па вуліцы Леніна пачалі таксама адціскаць, людзі накіроўваюцца на Нямігу. Не бачу я канца гэтаму маршу, але як мінімум тут тысячи людей. Таму так, працягваюць адціскаць людзей. Пачула я вокліч, што ідзем на стэлу. Магчыма, гэта і ёсць, але пакуль што проста мора сяго у мяне перад вачыма цяпер па Нямігі, па вуліцы Леніна. Діяна, ці ты бачыла нейкія затрыманні? Мы ведаем, што некалькі дзесяткаў, прынамсі, іх было. Наколькі яны былі спакойныя і адэкватныя? Ці жорстка затрымлівалі людзей, ці не? Каму як пашчасціла, бачыла затрыманні, затрымлівалі па праспекце каля плошчы незалежнасці на баку гатэлю Менск. Нават так атрымалася, што мяне натоўп прыціснуў да сцяны, але бралі мужчынаў, намагаліся браць толькі мужчынаў, але пабачылі мы таксама жорсткае затрыманне. Ой, не затрыманне, проста пабачылі такое штурханіну шанцыны аднаго з супрацоўнікаў АМАПу, але потым казакі з'ехалі, стаяла каля, можа, 5 автозакаў, і пачалося такое сцісканне людей ад плошчы незалежнасці. Ну, власна, пра сцісканне, Діяна, ты на месцы скажы, гэтыя все дзіўныя манеўры сілавікоў, рассяканне, аб'яднанне натоўпаў, ці не існуе выпадкова небяспекі даўкі? Яшчэ раз апошні сказ, калі ласка, паўтары. Ці не існуе небяспекі даўкі з-за гэтых манеўраў? Вось ты кажаш, што цябе прыціснула да сцяны, так, гэтыя манеўры сілавікоў, што яны так неяк намагаюцца кіраваць гэта натоўпам. Наколькі гэта бяспечна? Ці людзі не занадта кампактна стаяць? Такое прыцісканне да сцяны, яно было даволі небяспечнае, была трошкі штурханіна, але людзі супакоіліся, проста такі ланцуг. Небяспечна было тое, што выхопліваў людей АМАП з гэтага натоўпчыку, але таксама небяспечным пункту небяспечны план таго чакаць, калі людзей адціснуць на Леніна з праспектам незалежнасці, людзей адціснулі ў такі маленькі залак. З аднаго боку стаяла міліцыя, з аднаго боку стаяла тэхніка. І вось просто люди апынуліся ў такім маленькім адрэзачку топам. Яны не былі блізка, але небяспека адчувалася ў тым, што будзе далей, не будзе выступаць такой штурханіны з боку менавіта праваахоўных, так бы мовіць, органаў.
Діяна, ну, як реагуються конечно, люди, як реагуються люди на дзеянні силовиков? Некаторыя падыходзяць жаліцца да АМАПу, вось калі стаялі вось гэтыя ачапленні, то людзі падыходзілі, намагаліся з імі размаўляць, дарэчы, прапусцілі ўнутраныя войскі одну маму з дзіцём і жанчыну, якой стала дрэнна, але потым не прапускалі, а ў нас ачапленні стаяла 2 дзіцяці, якія плакалі, але вось іх, на жаль, не прапусцілі. А пакуль што толькі крычаць на АМАП, але намагаюцца не закранацца за іх. Людзі ўгаворваюць адзін аднаго, не падыходзіць за блізка. Зразумела. Дзякуй вялікі, Діяна. З намі на сувязі была наша Діяна Радкевіч з Менску. Будь, калі ласка, асцярожная, бо сапраўды ёсць небяспека стварэння даўкі з-за гэтых дзіўных манеўраў праваахоўнікаў. Ты ведаеш, вось мне спадабалася одно з таких рытарычных пытанняў у нас у стрыме. Одного не могу понять, если 80%, то зачем эти псы? Ну и сапраўды гэта пытанне, якое гучыць усе гэтыя дні. Лукашенко заяўляе, да не толькі гэтыя дні, зрэшты усе гэтыя гады, Лукашенко, які заяўляе, што яго там весь народ любіць і паважае, пры гэтым стварыў нейкую летні сваю ўласную персанальную армію, якія вось вакол яго не падпарадковваюцца ніякім законам, толькі асабіста Лукашенку. І зараз мы на вуліцах таксама бачым, абсалютна з усіх бакоў все ачапляюць, людзей хапаюць. Дык каго вы хапаеце? Няўжо вы ваюеце супраць вось этой меншасці? Няўжо у вас большасць? Дзе гэтая большасць? Большасць можна бачыць толькі вось у чорнай форме. Все. Ну, это все, конечно, такие рытарычныя пытанні. Спадарства паведамлялася раней, што неаднаразова, калі яшчэ жыла нейкая незалежная сацыялогія, магла неяк існаваць у нашай краіне, што, маўляў, Лукашенко, дзякуючы шматлікім фальсіфікацыям самых выбараў, так, дзякуючы несправядлівай выбарчай кампаніі, набіраў сапраўды больш нібыта за 50%, але тое, што адбылося сёлета, мягка кажучы, вельмі далёка ад 50, не кажучы ўжо за 80, которые всех абурылі. І вось мы бачым так, як затрымлівалі ўрэшце людзей. Цяжка назваць гэта мірным, спакойным затрыманнем. Вось мы чалавека проста занеслі літаральна в аўтазак, выбіраюць транспарт для людзей. Гэта не спадабаўся, павялі ў іншы. Да, вот мужчына сталейшых гадоў, і яго таксама, бачу, затрымліваюць. Все адбываецца, прынамсі, вось з гэтай кропкі абсалютна спакойна, што, наколькі гэта можа в нашых умовах, не можа не цешыць, але што далей, калі скончыцца месцы ў аўтазаках? Які далей план у ўладаў, у сілавікоў, куды далей будуць размяркоўваць людзей, ці надалей будуць проста стаяць і глядзець у вочы людзям, незразумела, асабліва, які план на сёння, прынамсі, з боку сілавых структураў. Ну, напэўна, зноў напхаць свае аўтазакі і пастарункі. Людзей перад гэтым выпускалі масава, і памятаем, калі забіралі сотнямі і сотнямі, то не было куды ўжо людзей пакаваць іх там па сведчаннях і трамбавалі нагамі ў тых аўтазаках. Калі запакавалі ўсе магчымыя пастарункі, ўнутраныя дворыкі, то людзей папросту вазілі па горадзе па некалькі гадзін, а потым папросту выкідвалі. Таму наўрад ці чагосьці можна ад сілавікоў іншага чакаць. Метадычка яна адна, карная абсалютна, хапаць невінаватых людзей. Вось сёння, прынамсі пакуль што па паведамленнях выхопліваюць менавіта мужчынаў, хапаюць. Ну, тут цяжка не здагадацца пра план па затрыманнях, які рэалізоўваецца. Зноўку спадарства згадваецца, канешне, заклікі да салідарнасці, не аддаваць адзін адно, таксама станавіцца ў шчэпкі, бо тады значна цяжэй затрымаць. Вельмі часта сілавікі лянуюцца тады хапаць людзей, яны больш палююць на тых, каго можна з мінімальнымі высілкамі выхапіць з натоўпу, зацягнуць, бо я нагадаю, все-таки на многіх з іх шмат экіпіроўкі, гэта дастаткова цяжка у дастаткова спякотны
дзень, і таму яны шукаюць, як палягчэй выканаць сваю Ну, але паглядзі, задачу, але вось на наступным кадры мы пабачым, што там сілавікі ў такой аблегчанай форме. Вось зараз, калі напавядуць гэтага чалавека, у іншы аўтазак, паглядзі, от таварышы ўвогуле ў кароткіх рукавах, і асабліва ім прасцей, я думаю, сёння працаваць, чым тым жа ўнутраным войскам, ну, которое бронекамізэлька, праводзіць якая на іх нейкія- знаходзіцца, она таксама важыць, нейкія маневры. і пабегаць на сонцы таксама, ведаеш, это, ну і цяжэй са шчэпкі выцягваць людзей, улічваючы, што, напэўна, ніхто не можа сёння прагназаваць, да якой гадзіны ввогуле адбудуцца і гулянні, і затрымання, таму выкласціся зараз, вось нам многія пішуць, што чым больш яны пабегаюць, тым хутчэй стомяцца. В прынцыпе, на гэта разлічана і тактыка дэманстрантаў, якія ўнікаюць сутыкненняў, а папросту адыходзяць, каб вось гэтыя сілавікі, яны як мага больш перасоўваліся, як мага больш стамляліся. Так, гэты мірны пратэст, абсалютна мірны, без гвалту, стаў самым вялікім заклікам у гісторыі, пэўна, беларускіх сілавых структураў. Пакуль мы не маем больш канкрэтнай інфармацыі з Менску, акрамя таго, што дзесяткі затрыманняў прайшлі, што адбываюцца дзіўныя манеўры з сілавікоў з пратэстоўцамі ў цэнтры сталіцы. Людзей трохі заціскаюць, але ў выніку людзей ідуць далей. Пакуль інтэрнэт, наколькі бачым, не адключаны ў сталіцы, незважаючы на паведамленні папярэднія, не пацверджана шэрагу тэлеграм-каналаў. Ну, паглядзім, магчыма, не так дакладна все было размеркавана. Пакуль што сеціва ёсць, і вось нашы калегі паведамляюць, што людзі, што былі заціснутыя каля сталічнага гуму, зараз ідуць па Леніна ў бок Немігі надалей, а таксама частка дэманстрантаў з Карла Маркса перайшла на Першамайскую. На вуліцы Ленінградскай праехала калона аўтобусаў, да і машынаў з унутранай войскай. Ну, манеўры працягваюцца. Зноў мы бачым, як людзі намагаліся разбіць шкло ў гэтым сінім бусіку, дзе затрымлівалі людзей. І спадарства, трохі давайце ўвагі надамо іншым цудоўным гарадам нашай краіны, да прыкладу, нашай роднай горадні. Так, спадарства, казалі мы пра тое, што там збіраліся людзі, у прыватнасці ў раёне чыгуначнага вакзала. Зараз маем тэлефонную сувязь з нашым калегам Алексеем Кайрісам. Алексей, вітаем цябе, дзе ты зараз знаходзішся і што бачыш? Добрый дзень, калегі, вітаю шановныя гледачы. Зараз у горадні вакол чыгуначнага вакзала адбываецца марш. Больш за 1000 чалавек пад страшэнным дажджом. Нават хочу за ўвагу такую зрабіць. Некаторыя машыны, калі вот я сюды дабіраўся, былі напалову залітыя, а людзей гэта не спыніла. Людзі прыйшлі, людзі скандуюць «Жыве Беларусь», людзі просяць сысці Александра Лукашэнку, просяць сумленных выбораў і працягваюць хадзіць колам вакол вакзала. Я магу адзначыць, што людзей становіцца з кожнай хвілінай трохі больш, і пакуль гэты марш не плануе спыняцца, як я назіраю. Тут людзі проста ходзяць вакол вакзала, так? І ці гэта адзінае месца ў горадзе, дзе адбываецца нейкі пратэст сёння? На дадзены момант так, больш нічога нідзе не зафіксавана. Зразумела, як себе паводзяць сілавікі? Ці былі нейкія спробы затрымання? Як сілавыя структуры ў горадні себе паводзяць? Бо вось у Менску людзей бяруць дзесяткамі на гэты момант. Што паспеў я заўважыць, ужо стаіць аўтобус, хіба што за мапам, таму што за стэрном міліцыян. Таксама ўжо прыйшла працаваць інфармацыйная група, якая паведамляе, што мерапрыемства з'яўляецца недазволеным. Людзі ім у адказ кажуць, што міліцыя з народам, што мерапрыемства павінна быць дазволена, што маюць на гэта права. Маюць права выказваць свае думкі, свае палітычныя погляды і маюць права знаходзіцца там, дзе ім трэба. Алексей, выбар прывакзальнай плошчы чым абумоўлены? Бо раней збіраліся на плошчы Леніна, таксама традыцыйна гэта плошча Савецкая, цэнтральныя вуліцы. Ці слушна я разумею, папросту прывакзальная плошча найбліжэйшая да Савецкай, Ленінскай, якія ў гэты момант ачэпленыя і закрытыя для людзей. Ці так я разумею? Ну так, менавіта, таму што ўжо на працягу тыдня і плошча Леніна, і плошча Савецкая ачэпленыя
агароджай, і там стаять пастаянна міліцыянты. Фактычна людзі сабраліся тут стыхійна. Наколькі я зразумеў, спачатку попросту схаваліся ад дажджу, а потым людзей стала больш, больш і больш, і ўсё гэта вырасла ў марш. Зразумела. Дзякуй вялікі, Алексей. Будь асцярожны. У горадні, нагадаем, спадарства, знаем, на тэлефоннай сувязі быў наш калега з горадні Алексей Кайрайс. Раней у горадні дазволена было на працягу некалькіх дзён дэманстраваць, праводзіць мітынгі на плошчы Леніна без узгадненняў з уладамі. Пэўны дыялог нават мясцовых уладаў і дэпутатаў, абраных у Гарадзінскай вобласці, адбываўся на неполныя 3 дні. Неполныя 3 дні. Пасля быў пастаўлены кіраўніком райвыканкаму гаспадар Каранік, былы міністр аховы здароўя, который выглядае на то, што давёў сваю лаяльнасць, так, бо у нашай іерархіі вертыкалі так званы губернатар, кіраўнік райвыканкаму, стаіць вышэй за міністра. Ну і гаспадар Каранік даводзіць горад да ладу, як яны гэта разумеюць, малююць на буйных гарадзенскіх будынках чырвона-зялёныя сцягі, і вось забаранілі нармальна збірацца людзям на плошчы. І толькі каля 1000 чалавек, як казаў Алексей, сёння выйшла ў каралеўскім горадзе Горадні. Сева, сёння таксама ведаем, што многія заклікалі прыйсці з сімвалічнымі падарункамі для Лукашэнкі. Таксама адзін аднаго жартам перапытвалі, які можа быць найлепшы падарунак для Лукашэнкі. Ты бы што падарыў? Я бы взял ровно тое, што і вось бачыш, все людзі, которые прыйшлі, нічога, нічога яны не маюць, нічога яны Александру Егоровичу не могуць прапанаваць, як і Александр Егорович ім. Это великая, самая галоўная праблема. Людзі патрабуюць все таго ж, так, новых выбараў, адстаўкі дзеючага кіраўніка краіны і прыпынення гвалту. Ну і какие подарунки, Валера? Ну, ведаеш, я б, напрыклад, ему падарыў, як пажадаў бы, вось як жадаюць там здароўя, моцнага здароўя я б ему не жадаў, але роўна столькі, каб дажыць да справядлівага суду, і не толькі над ім, а над ягонай сістэмай створанай. І таксама трошкі мазгоў бы пажадаў, бо ведаем, што у больш старэйшым узросце памяць звычайна там горшая становіцца. І вось каб ён, а яму ўсё-такі трэба вучыць нейкія там пакаянні, вось штось, нейкія тлумачэнні, ну і каб спадзяваўся ён ўсё-такі, што суд, які будзе судзіць яго і ягоную сістэму, будзе больш справядлівы за той, які ён стварыў сёння ў Беларусі. Вось такі мае. Пакуль да гэтага уяўнага суда яшчэ далёка, але вось мы з табой тут разважаем, што падараваць, а давайте лепш паслухаем, што жыхары Менску хацелі бы пажадаць кіраўніку дзеючаму Беларусі, і можам хіба паказаць такое апытанне людзей на сталічных вуліцах, што напярэдадні мы зрабілі. І паведамляюць мне, што ўсё ж такі, калегі, можа потым мы дайдзім. Так. Это крыху пазней, не спяшаюцца людзі жадаць Александру Лукашэнку, няма чаго, затое у нас ёсць спадарства тэлефонная сувязь уласна з Берасцем, пра якое гаварылі, што некалькі тысяч таксама выйшлі там, і цэнтральная плошча была заблакаваная, людзі выйшлі на народныя гулянні і скандуюць «Брест, уходи». Больш падрабязна пра ўсё гэта запытаемся у Алеся Ляўчука, які ўжо з намі на тэлефоннай сувязі. Алесь, вітаем цябе, распавядзі, дзе ты і што ты назіраеш? Чуем скандаванне. Алесю, а ці ты нас чуеш? Распавядзі, што адбываецца? Так, я чую вас. Добрый день. Зараз у Берасці колонна з некалькі тысячаў людзей рухаецца па проспекту Машэрава, па цэнтральных вуліцах гораду. Яны хацелі сабрацца на плошчы Леніна, як традыцыйна гэта адбывалася, але ўлада не далі ім гэта зрабіць. Яны ачапілі плошчу Леніна, тады людзі развярнуліся і пайшлі спачатку па вуліцы Пушкінскай, потым па пешаходнай вуліцы Савецкай, а зараз яны рухаюцца па праспекту Машэрава, зноў у бок вуліцы Леніна. Як рэагуюць праваахоўнікі? Ці сілавікі спакойна рэагуюць на шэсце людзей? Бо вось, напрыклад, у Менску. Так, распавядай, Алесю. Пакуль праваахоўнікаў не бачна, прыехала некалькі машынаў ДАІ, бачылі бусік з супрацоўнікамі АМАПа, стаіць міліцэйская машына у раёне Сума, але пакуль
у працэс яны ніяк не ўмешваюцца. А колькі ввогуле сілавікоў? Ці дастаткова шмат на берасці, калі параўноўваць з ранейшымі акцыямі, альбо адчуваецца, што прынамсі частка з'ехала ў сталіцу? Яшчэ раз кажу, што сілавікоў пакуль масава не бачна. Бачна машыны ДАІ, бачна, што асобная адна машына міліцыі вось стаіць, і вось мы бачылі яшчэ бусік амапаўскі праехаў, і в прынцыпе гэта на даны момант усё. Алесю, ты ж, напэўна, размаўляў з людзьмі, которые сёння выйшлі ў Берасці. Якія настроі на захадзе краіны? Так, чаго людзі патрабуюць? Што кажуць пра свае мэты, калі сёння выйшлі? Чаго чакаюць сённяшняй акцыі? Зараз калона скандуе «Жыле Беларусь». Недавно яны кричали «Саша, ты уволен». Настрои не меняются у людей. Выходит до после, выходит до перемоги. Зразумела, дзякую, Алесю. Гэта спадарства быў наш Алесь Ляўчук з Берасця. Пакуль і там все спакойна, толькі Менск вось адзначаецца такой нервовай рэакцыяй сілавых структураў на абсалютна мірныя маршы. Десяткі затрыманых. Вельмі цяжка з сувяззю цяпер спадарства ў цэнтры сталіцы, але цяжка сказаць таксама, ці гэта сапраўды пачаліся такія кропкавыя адключэнні інтэрнэту, ці проста людзей ўжо настолькі шмат, што цяжка звязацца. Вось мы нават з калегамі цяжка нам звязацца. Спадарства, я трохі, так сказаць, праспайлерыў, быў сказаў, што ў нас гатовае пытанне людзей пра тое, чаго б яны пажадалі Александру Григорьевичу з нагоды... Сабраліся з духам усё-таки. Так, з нагоды ягонага дня нараджэння, меркаванага сёння або заўтра. А ў кожным выпадку наперададні акцыі, перад акцыяй спадарства нашы калегі запыталіся ў меншукоў, чаго б пажадалі яны дзейнічаму кіраўніку краіны. Вашай увазе. Что можно пожелать фашисту? Вот фашисты все. К сожалению, вот я тоже в этот день родилась, и я предпочла бы в другой день. Ну, пусть будет здоров. Говорят, что врагу нужно желать здоровья. Всего самого лучшего Лукашенко, чтобы он был нашим президентом. Хочу ему процветания, и чтобы он жил всегда, и процветала наша Беларусь. И не хочу, чтобы эти фашисты ходили по нашей земле. О, уходи. Я ему ничего. Само. Потому. Уйти на пенсию. Счастье, здоровье, ну, где-нибудь за пределами этой страны. Угагу. Хай будет здоров. И не мешая жить другим. Народ, он потерял свой, он назад его уже не вернет никогда. Ну, как бы, за президента я его не считаю. Бодрости духа, несгибаемой воли и успехов во всех его делах, начинаниях. И подготовить себе достойного преемника. Пожелаю ему больше осознанных действий. Здоровья хорошего. Молодец, надо ж удержать. Ну как здоровье? И немножко, чтобы лучше за народом, особенно за нами, стариками. Меня вполне все устраивает. Вот только что единственное, что с этими выборами некрасиво получилось. Без комментариев. Я откажусь от комментариев. Ну, чертова дюжина, пускай ему так и будет. Как заслуженно. Чтобы дал людям жить. Хорошо, счастливо, весело. Ну, здоровье, пусть отдыхает, боже мой. Терпение. Счастья, здоровья. Всего, что только обычно желают людям. Беларусь я пожелаю процветания, самого всего лучшего, ну, конечно, без Григорьевича. Ведаеш, Сева, я так подумал, вось поставить Лукашенко за святочны стол, і вось сабраліся вось людзі з гэтай пытанкі, і вось яны яму гэта зычаць. Цікава, што б ён у гэты момант думаў, ведаючы. Але там все беларусы вельмі добрыя людзі. Все жычылі, неважна дзе, неважна як, але каб быў чалавек здаровы, каб все было добра, не абавязкова ў Беларусі. Ну, зноўку ж бачыш, здароўе спатрэбіцца ў тым ліку, каб і да суду, неважна ці ў Менску, ці ў Газе ён будзе, як бы здароўе тут сапраўды, як бы лепей, каб яно хоць троху было, але все-таки, калі цябе атачаюць не вось гэтыя падлізы, которые заўсёды атачаюць, а як было, напрыклад, на менскім заводзе вот этих колавых цягачоў, калі людзі крычалі ему «Уходи», ну, все ж мы памятаем, які твар быў у Лукашэнкі. Ён пазней пачынаў уже там харахорыцца, але тады
было абсолютно бачна, што калі не подлізваюцца да яго, то ўжо цяжкавата. А вось такія зачынні. З-за адсутнасці практыкі. Раней Александр Григорьевич быў літаральна вельмі удала на пачатку 90-х, кіраваў хутлумам і быў любімцам натоўпу, але гэта все страцілася. Гэта было тады, калі ў яго яшчэ былі дзіравыя шкарпэткі і чужы пінжак на плячах, бо не было свайго, калі абралі прэзідэнтам. А ўжо калі ён накраў, набраў вось за 1000 еўраў у яго замежныя вось гэтыя апранахі, і ён адарваўся ад народа, то, канешне ж, ужо і сувязь усялякую страціў. Ну, на гэта выглядае. Але акрамя меркаванага дня народзінаў дзеячага кіраўніка краіны, сёння таксама яшчэ і дзень шахцёра. Больш важнае свята. Дакладна, прямся свята. У Салігорску наше гаспадарства Люба Лунёва ідзе ў калоні адной з шахцёрамі, которые, так я разумею, працягваюць страйк. Але давайте лепш Люба распавядзе, што там адбываецца і што гэта за калона, куды ідуць шахцёры сёння. Люба, распавядзі, калі ласка. Добрый день. Вось менавіта ў гэты момант калона дэманстрантаў, а гэта у асноўным не толькі шахцёры, гэта проста жыхары Салігорску, шмат жанчын, мужчын. Яны выйшлі сёння спачатку на плошчу каля будынку Беларусь-Калі. Но мы ведаем, што Беларусь-Калі гэта тое прадпрыемства, якое і ўтварыла гэты горад. І яны прайшліся па вуліцах, прайшліся вуліцай, дайшлі да суду, там пастаялі, памітынгавалі, потым пайшлі вуліцай Леніна. І цяпер яны зноў прыйшлі да гэтага будынку Беларусь-Калі, стаяць амапаўцы, сярод іх ёсць і жанчыны. Яны проста ў медычных масках, але шмат, як іх народзе называюць, ціхароў, яны знаходзяцца ў мінібусах. Але амапаўцы у форме чорнай тут сваю сілу не дэманструюць, яны увогуле не бачныя. Відаць, усе сілы сёння кінутыя на Мінск. Можна сказаць, што людзі кажуць, што галоўная мэта гэтай акцыі, гэта сказаць тое, што людзі супраць гвалту, яны абураюцца і яны патрабуюць, каб пачаліся расследаванні выкрадання людзей, збіцця і нават, каб сказалі праўду, колькі ж забітых падчас разгонаў 9, 10 і 11. На гэты момант людзі сабраліся каля ганку Беларусь-Калі. Яны яшчэ вылучаюць патрабаванне прызначыць адстаўку Лукашэнкі, прызначыць справядлівыя выбары бліжэйшым часам. Вось пакуль што іх ніхто не чапае. Напісана там на сцягах бел-чырвона-белых, што шахцёры Беларусь-Калі, шмат сцягоў, дарэчы, шмат балёнікаў бел-чырвона-белых. Ну, пакуль што гэта абсалютна мірная акцыя, і людзі прыйшлі і знаходзяцца пакуль проста стаяць каля Беларусь-Калі. Яны кажуць, што ў праграме проста, як цяпер гэта ўжо стала такім трендам, гуляць па горадзе. Мы гуляем тое, што учора казалі жанчыны на сваім парадзе. Так і тут. Але тыя вымушаны былі казаць, мы гуляем, таму што іх амап увесь час то тазаку выціскаў то туды, то ў адзін канец, то ў другі. А тут пакуль што, дзякуй Богу, без сілавых практыкаванняў, і людзі проста нават са сваімі дзецьмі знаходзяцца пакуль на гэтай пляцоўкі. Як будуць далей падзеі развівацца, я вам скажу крыху пазней. Мы яшчэ, канечне, звяжемся. Люба, скажы, калі ласка, вось ты ідзеш у калоні таксама з шахцёрамі, а якая сітуацыя цяпер са страйкам? Наколькі там все арганізавана на гэты момант? Бо мы чуем даволі спрэчнае паведамленне. Хтосьці кажа, што там все стаіць, все шахты не працуюць, хтосьці наадварот кажа, што ніякага страйку і блізка няма. Ну, на Беларусь-Калі, я тут размаўляла з некаторымі шахцёрамі. Тут трэба азначыць, што на Беларусь-Калі некалькі так званых управленняў, рудаўпраўленняў, як яны называюцца, і калі на некім адным можа быць некая так званая італьянская забастоўка, то на другім працуюць у поўную змену, але у асноўным кажуць, што, не саботаж, канешне, але Беларусь-Калі страйкуе. Страйкуе не так, чтобы уже ўсё стаяло,
Але гэта, ну вось вы разумееце, што такое італьянская забастоўка, гэта калі людзі прыходзяць на працоўныя месцы, але вось той самы план, як кажуць шахцёры на гара, яны не выдаюць. Так што гэта, канешне, гэта наносіць урон прадпрыемству Беларускалі. І рабочыя сказалі, шахцёры, супрацоўнікі ўвогуле ўсяго Беларускалі, што так будзе доўжыцца да таго часу, пакуль не выканаюць іх патрабаванні. Яшчэ раз нагадаю, адстаўка Лукашэнкі, правядзенне справядлівых выбараў і расследаванне гвалту супраць мірнага насельніцтва. Люба, яшчэ такое пытанне. Вядома, што Лукашенко таксама павіншаваў шахцёраў, распісаўся там у кампліментах да іх, сярод іншага сказаў, што працягвайце тое, што пачынаецца, што, праўда, меў на ўвазе не забастоўку, а якраз поспехі ў працы. Ці выказваліся шахцёры, выказвалі нейкую рэакцыю на гэта віншаванне? Ці ты чула? Прабачце, а канец фразы не пачула, таму што вас вельмі кепска чуць. Вельмі кепска чуць. Я магу толькі гучней сказаць, ці рэагавалі неяк людзі, шахцёры, на віншаванне да іх ад Александра Лукашэнкі сёння? Што казалі? Ну, наконт віншавання Александра Лукашэнку, увогуле, гэтая тэма апошнім часам, калі вы заўважылі, яна сыходзіць ужо ў ноль, як кажуць і шахцёры, бо сама персона Александра Лукашэнкі ўжо не столь цікавая рабочым і не на заводах менскіх, і не шахцёрам. Яны лічаць, што тут трэба ўвогуле вырашаць сітуацыю з іншымі людзьмі. Такое адчуванне, што пра Лукашэнка ўжо нават, ну, яны лічаць, што гэта ўжо тэма, яна ўжо зразумелая, і ніхто нават, вось тых людзей, якія сёння шлі, нават не ўзгадаў, што сёння у Александра Лукашэнкі дзень народзінаў, тым больш мы памятаем, што ён і сам жа пераносіў гэтую дату, так што тут ужо все заблыталіся, калі ж ён нарадзіўся. Дзякуй вялікі, Люба. Я думаю, мы яшчэ вернемся. Там побач стаяць жанчыны, кажуць, нікога гэта не цікавіць. Ну, так і думаецца, што Салігорску людзей цікавіць трошкі іншае. Люба Лунёва была з намі на сувязі. Дзякуй вялікі, Люба. Мы яшчэ вернемся, думаю, у Салігорск, пакуль там працягваецца марш. Ты ведаеш, вось наконт апошняе, што людзей ўжо не цікавіць, што там Лукашенко, это ўжо такі, як ўжо пытанне не актуальна. Мне так падумалася, магчыма, салігорцы паправяць, але прынамсі мне так здаецца, больш такая шахцёрская тэрміналогія, можна было б яго параўнаць з такой, ведаеш, адпрацаванай пародай, якую традыцыйна называюць шлакам. Калі я нічога не паблытаў, то атрымліваецца так. Не цікавіла хутчэй дата народзінаў Александра Егоровича, а не сама ягоная персона. Ну, паглядзім. Пакуль што гэты чалавек ўсё яшчэ афіцыйна застаецца лідарам краіны, і нават самая аб'яднаная Еўропа, ні адна краіна казала, што, ну, канешне, мы выбары гэтыя не прызнаем сумленнымі і легітымнымі, але гаспадарства іншага, кіраўніка краіны пакуль няма. Крэатыў з боку людзей, перадусім на плакатах паказваюць усе СМІ, захапляюць з тым, колькі гумару у беларусаў знаходзіцца, што выходзяць на гэтымі днямі на вуліцы Менскія і не толькі. І гаспадарства трохі яшчэ працягнем тэму гумару на гульню Маріо, так, памятаеце, там з чайчыкам прыгаць трэба было. В тэлеграм-канал «Чай з малінавым вареннем» перарабіў трохі так пад нашыя беларускія рэаліі. Давайте паглядзім.
страшнае было злучэнне з гэтым вусатым чалавечкам гаспадарства. Таксама страшнае злучэнне часткова і ў сталіцы. Паведамляюць пра праблемы 3 аператараў, А1, МТС і Лайф. Все тое ж самае. Старонкі ладуюцца вельмі павольна, некаторыя трэба чакаць десяткамі хвілінаў, нават месенджеры не працуюць, некаторыя Telegram таксама часцяком ляжыць. Калі казаць пра цэнтр сталіцы, таму пакуль што там адбываецца, будзе інфармацыя пра тое, што там адбываецца, будзе прыходзіць гаспадарства са спазненнем. Але ты ведаеш, вось наконт таго, што сапраўды нават нам сталі значна менш дасылаць у Telegram-бот паведамленняў, вось нашы калегі падказваюць, сапраўды нейкія праблемы з інтэрнэтам, але нягледзячы на гэта, ёсць паведамленні, што па ўсёй Беларусі людзі збіраюцца, у прыватнасці вось у Пінску людзі сабраліся вакол працаўніка мясцовага музея, ён распавядае пра гісторыю Пінска. Міліцыянты падыходзілі, папярэджвалі аб несанкцыянаваным мерапрыемстве, ніхто не разыходзіцца. Зараз людзей ачапілі міліцыянты, пакуль нікога не затрымліваюць. Цікава, у Відзах сабраліся чалавек 20, да іх падышлі 2 міліцыянты, папрасілі разысціся людзі. Засталіся, падобныя ёсць зборы людзей, паведамленні пра іх, да прыкладу, у Маладзечна таксама людзі выйшлі. Так. Таксама вельмі шмат людзей все-таки выйшла па Беларусі, і, ведаеш, напэўна, з'явіцца пра гэта інфармацыя. Адзінае, што сапраўды з спазненнем, скажем так, дробязная такая зноку подласць, немагчыма распавесці ў онлайн-рэжыме, таму з'явяцца паведамленні крыху пазней, але ў гэтым, магчыма, таксама пазітыў, бо будуць з'яўляцца навіны пра тое, колькі все-таки людзей выходзіць неабыякавыя да лёсу Беларусі, людзей, якія хочуць... Валера настроены. Спадзяюся, зможам мы застацца. Святочны дзень, дзень шахцёра. Спадзяюся, зможам застацца ў пазітыўным настроі надалей. Вось я ўжо бачу, што наша змена гаспадарства ўжо рыхтуецца хутка. Калегі заменяць нас у бліжэйшыя хвіліны. Толькі з апошняга хочу нагадаць, хочу распавесці, што сілы сілавікоў зноў кінутыя на ахову самага галоўнага па палацу Незалежнасці, адной з рэзідэнцый Александра Лукашэнкі, зноў перакрыты праспект пераможцаў цэлымі шарэнгамі узброеных мапаўцаў. Ну, все, напэўна, памятаюць, як тыдзень таму Александр Григорьевич з 15-гадовым сынам, узброены аўтаматамі калашнікаў, прылецелі туды, калі ўжо все сышлі, натуральна, пратэстоўцы, і браталіся з власна тымі сілавікамі, которые ахоўвалі падыходы да плошчы Гербу і Сцягу і да, власна, палацу Незалежнасці. Ты ведаеш, вось наконт там пазітыву майго, все-таки здраджу я сам сабе сёння і дам трошки, больш, можа, сур'ёзнага. Я зачитаю паведамленне з нашага стрим-чату вось наконт пажаданняў для Лукашэнкі. Что можно пожелать, спросите семьи погибших и пострадавших, и вы все поймете. И сапраўды, гаспадарства. Напэўна, гэтыя людзі павінны найперш выказвацца і рэагаваць на тое, калі вось Лукашенко альбо ягоныя набліжаныя там вось так крывадушна кажуць, там, даруйце, калі дзесьці штосьці там перагнулі, можа быць, дзесьці трошачкі палку, а калі не перагнулі, то не трэба дараваць. Ну і наконт пажаданняў, то, напэўна, гэтым людзям, якія непасрэдна на сабе адчулі тое, што робіць беларускім народам Лукашенко і ягоны рэжым, напэўна, гэтым людзям найперш ёсць што сказаць Лукашэнку у ягоны дзень народзення. Застаецца спадзявацца, што сёння ніякіх паўтораў пасля выбарчых падзеяў не адбудзецца. Гаспадарства, прынамсі, цяпер мы маем паведамленне толькі пра затрыманне некалькіх дзесяткаў асобаў і толькі ў сталіцы. Але давайте перад тым, як мы сыдзем, саступім месца Віталю Бабіну ды Сергею Падсасонову, которые вось ужо чакаюць нецярпліва, каб заняць гэтае месца за сталом, то гаспадарства, давайте паглядзім, як сёння пачынаўся пратэставы дзень па ўсёй нашай краіне. Вашай увазе.
Бачите, Живе Беларусь! Вот, давайте перед российским посольством. Держись, никого не отпускай. Друг от друга.
Вітаем спадарства, Віталь Бабін. Сергей Подсасонный працует для вас у живом эфире. 22-й дзень пратэсту ў Беларусі, дзень народзінаў Александра Лукашэнкі ды шмат чаго іншага. Што праўда, мы не адзначаем і не віншуем Александра Лукашэнку. Віншаванні з вянкамі хутчэй ускладаюцца сёння. Такія падарункі ад беларусаў. Дзесяткі тысяч людзей у сталіцы, а таксама тысячы беларусаў на вуліцах розных гарадоў нашай краіны. Таксама вайсковая тэхніка, сілавікі, спецыяльныя сродкі. Гэта ўсё тое, што ўжываецца супраць мірных пратэстоўцаў, а таксама калючы дрот, якім абносяцца некаторыя месцы ў сталіцы. Гэта тое, што можна пабачыць, і ўжо ёсць затрыманыя. Спадарства, зараз нам рэдактар прапануе паглядзець на свежыя кадры. Вось то, што адбываецца каля стэлы. Бачым вялікую колькасць людзей. Адначасова з тым гэта жывы эфір наш спадарства. Там сёння акурат такі вайскоўцы, узброеныя вайскоўцы стаялі ўздоўж стэлы горад-герой Менск. Таксама блакаваліся падыходы да гэтага месца з боку праспекта Незалежнасці. Аднак бачым, што вялікая колькасць людзей все ж таки дайшла да тут. Таксама спадарства тыдзень таму у гэтым жа месцы, як і 2 тыдні таму сабралася вельмі шмат людзей. Гаворка ішла пра некалькі тысяч сотен чалавек. А вось далей гэта палац Незалежнасці, рэзідэнцыя Александра Лукашэнкі. Туды дарога ўжо перакрытая, як і тыдзень таму. І нагадаем, што тыдзень таму Александр Лукашенко там з'явіўся з аўтаматам. Разам з малодшым сынам Мікалаем, таксама ўзброеным. Гэтыя кадры абляцелі ўвесь свет і вызвалі, канешне ж, неадназначную рэакцыю як у журналістаў, так і ў супольнасці, інтэрнэт-супольнасці. Сёння гэтыя падыходы да рэзідэнцыі таксама перакрытыя. Мы ўжо бачылі такія фотаздымкі. Адначасова з тым, вось у тэлеграм-каналах былі заклікі прынесці падарункі ў гэты дзень да рэзідэнцыі узурпатара. І пакінуць, калі немагчыма гэтыя падарункі пакінуць каля рэзідэнцыі, то перадаць іх вось карнікам гэтым сілавікам. СМС-паведамленне ад нашага гледача, Вайбер-паведамленне з віншаваннями. Желаю, чтобы день рождения нашего поклонника Гитлера был таким же и кончился тем же, как последний день рождения его кумира. Такие віншаванні доходят от вас. Спадарства, будем периодично зачитывать их у эфиры. А гэта на экранах стэла Менск, город-герой. И бачно, что люди, мирные пратэстоўцы, сцягваюцца з бело-чырвона-белымі сцягамі з розных куткоў сталіцы. Зрэшты, у розных месцах сталіцы адбываюцца маніфестацыі мірныя, людзі збіраюцца у самых розных месцах. І таксама тактыка сілавікоў крышку змянілася гэтым разам. Яны спрабуюць раздзяліць на сектары праспект Незалежнасці і падзяліць людзей на меншыя групы. Ну і, як звычайна, у гэтых меншых групах адбываюцца затрыманні. Часам удаецца адбіць сваіх у сілавікоў. Менск, стэла, горад-герой. Цяпер на вашых экранах. Яна таксама ачэпленая, як і тыдзень таму, вайскоўцамі узброенымі. Сама спадарства, сёння вы маглі бачыць у тым ліку ў эфірах нашага тэлеканалу гэтыя стычкі з АМАПам каля будынку Камітэта дзяржаўнай бяспекі. Таксама паведамляецца пра тое, што удзельнікі маршу пратэсту ў Менску заблакавалі прасоўванне тэхнікі сілавікоў. Гэта адбылося на адной з цэнтральных вуліцаў Менску, Ульянаўскай. Там каля сотні людзей перакрылі праезжую частку і заблакавалі грузавік МАЗ з супрацоўнікамі гэтак званых праваахоўных органаў. Тым часам да Менска далучаюцца іншыя гарады. У горадні калона з некалькіх тысяч пратэстуючых рушыла з чыгуначнага вакзалу ў бок аўтавакзалу. ДАІ пачалі спыняць аўтамабілі, што сігналілі ў падтрымку калоне пратэстоўцаў. Таксама пратэст у Берасці. Калона пратэстоўцаў перакрыла частку праспекта Машэрава, рухаецца па ім. У калоне некалькі тысячаў людзей, шмат чырвона-белых сцягоў, скандуюць «Лукашенко крокодил, наше солнце проглотил», пишуць нашыя калегі. І Магілёў
марш толькі набірае эмоцыі і працягвае ісці па вуліцах гораду. Зараз калона рушыла на праспект Міру Сыходзь. Гэта наш горад. А цяпер пераносімся адразу ў сталіцу, адкуль мы маем карцінку, і наша калега Ірына Слаўнікова на месцы. Планета на месцы. Ірына, вітаю, што адбываецца, што ты бачыш зараз на вуліцах Менску? Вітаю, коллеги. Теперь стелы з боков стыкаются десятки тысяч людей з рознымі патрабаваннямі. Ну, як бы сёння яны кажуць, што яны ідуць на дзень народзінаў, настрой, як заўсёды, святочны ў людзей. Але каля людзі збіраліся, праваахоўнікі як бы намагаліся рассекчы гэты народ, і каля гуму быў такі інцыдэнт, што нават дзяўчыны клаліся на асфальт, жанчыны рабілі сцэпкі, але з гэтых сцэпак выцягвалі мужчынаў і забіралі ў аўтазак. Калі крытычная маса, ўсё ж такі там сілавікі пабачылі, што яны не ўтрымаюць такую колькасць людзей, то яны далі людзям прайсці магчымасць на праспект пераможцаў да стэлы, як заўсёды. Іра, таксама можна было пабачыць на некаторых відэо, якія даходзяць да нас, хаця інтэрнэт досыць слабы ў Беларусі, доступ да яго абмежаваны, але ўсё ж такі тыя кадры, якія ўдалося пабачыць, можна было пабачыць сутычкі з сілавікамі. Таксама гаворка ідзе, што сёння могуць быць нейкія такія моманты. Нет, там як бы людзі, як заўсёды, не хацелі сутычак. Але вось менавіта на скрыжаванні каля Мастоўца ў раёне Гума сілавікі блакавалі групу людзей і казалі пры гэтым разыходзіцца. Але людзям не было куды ісці, бо яны апынуліся проста ў каменным мешку паміж сілавікамі і будынкамі. І вось тады людзі спрабавалі як бы націснуць на гэты шэраг сілавікоў, каб далучыцца да калоны, якая была на плошчы Кастрычніцкай. Ось. Ну, як бы такіх сутычак я не бачыла, бо я сама знаходзілась там ля Гума. І таких моцных сутычак не бачила. Як заўсёды, беларусы хацелі мірнага пратэсту. А гэтым разам, канешне, колькасць машынаў была проста неверагодная ва ўсіх дварах. Аўтазакі, міліцыянты, АМАП, ну, вельмі шмат. Іра, таксама вельмі часта цяпер можна пачуць, і гэтым гуляе дзяржаўная прапаганда, што нібыта пратэсты пайшлі на спад, што ўжо прайгралі беларусы гэтую барацьбу. Які настрой пануе цяпер у людзей? І калі ты размаўляеш з людзьмі, як сітуацыя выглядае? Ці ўжо рукі апусціліся, ці гатовыя ўсе далей змагацца ісці да канца? Сергей, у меня такое отчувание, что неделю колькость людей и готовых выходить типа теперь как бы в телеграм-каналах фактически у каждого дому, может не дому, а району, микрорайону столицы есть свой телеграм-канал, где люди гуртуются, домовляются на некие вечеровые акции, что вечер выходит до неких пробок. И, конечно, до недельных акций люди гуртуются, рыхтуются, кого куды подвесить. Тут сказать про то, что протесты стихают, это просто немагчыма. То бок проста прапаганда спрабуе згуляць на настроях у грамадстве, а вось яшчэ іншы момант. Ёсць і тыя акцыі, хаця яны не такія значныя, з дзяржаўнымі сцягамі, з дзяржаўнай сімволікай у падтрыманні Аляксандра Лукашэнку. Вось на гэтых акцыях як выглядае настрой і таксама, што пра гэта кажуць людзі? Ну, хочу зазначить, может быть, это будет выглядать на мое меркование, что там люди досыць такие, как бы, агрессивные. Вот, коли идут эти недельные акции, то можно побачить людей с разной символикой. И нават с державной червоно-зелеными стягами. И никакого негативу, никакого там кепского ставления до этих людей нема. Люди только подтрымливают и кажут, что мы один народ. І таму вось як бы хочацца яшчэ раз падкрэсліць, што акцыі цалкам мірныя. А гэта людзей звозяць на гэты, вядома, што магчыма там прымусам, нейкімі пагрозамі. Таму, можа быць, людзі так вось неадэкватна і ставяцца. Я проста не уяўляю, калі б да гэтых дзяржаўных акцыяў, якія дазволены, прыйшла групка людзей з чырвона-белымі сцягамі, щоб там якую карціну можна было пабачыць.
Таксама Іра, сёння дзень народзінаў у Александра Лукашэнкі. Некаторыя слушна заўважаюць, што гэта 66 гадоў, 6-й тэрмін, 3 шасцёркі. Такая сімвалічная лічба атрымліваецца. А ці вось сярод пратэстоўцаў сённяшніх табе давялося пабачыць нейкія падарункі для кіраўніка? Так, люди несут подарунки, при этом гучно скандуют, что яны идут на день народзінаў до Лукашенки. Несут такие цветочные, пакунки, украшенные там стежками разными. И, як бы зазначают, что так, яны идут менавіта на день народзінаў. Таким чином хочется, может быть, не отзначить, а повіншаваць его, каб ён убачыў вось гэтых сваіх выбарнікаў, якіх ён тут абражае рознымі словамі. Ірына, таксама сёння вось мы бачылі, сталі сведкамі таго, як з буйных прадпрыемстваў менскіх з МАЗу шлі калоны працаўнікоў, таксама далучыцца. Ці удалося пабачыць кагосьці вось са сцягамі прадпрыемстваў цяжкой прамысловасці, што казалі гэтыя людзі? На жаль, я не магу зазначыць, што я на ўласныя вочы бачыла. Бачыла толькі ў тэлеграм-канале, бо калі ж я ж раней казала, што сілавікі намагаліся рассекчы гэтай калоны, але я бачыла, што прадстаўнікі МАЗу шлі па Ванеева ў бок плошчы Незалежнасці. Цяпер, на жаль, я не магу сказаць дакладна, што я іх бачыла. Дзякуем, Іра. Ірына Слаўнікава, наша калега, якая знаходзіцца цяпер каля гасцініцы «Планета», а гэта спадарства недалёка Стэлы Менск, горад-герой, дзе збіраюцца людзі з віншаваннямі для Александра Лукашэнкі. А зараз на вашых экранах вы, спадарства, бачыце акурат такі вось момант затрымання асобных удзельнікаў гэтых мірных акцыяў каля праспекту, каля гатэлю Менск, наколькі я разумею, недалёк ад плошчы Незалежнасці. Там акурат такі сёння мы назіралі вялікую колькасць вайсковых машынаў, таксама гэтых комплексаў «Рубеж» з калючым дротам, а таксама вадамёты. Все это выглядала вельмі застрашальна. Нягледзячы на гэта, людзі працягвалі шэсце па праспекту. Бачым, вось тут нават такія сцэпкі з дзяўчынамі, калі амапаўцы хапаюць маладую дзяўчыну бел-чырвона-белым сцягам і спрабуюць яе запіхнуць у аўтазак. Таксама, спадарства, в контексте зачитаю СМС-поведомление от нашего глядача. Опять хочется обратиться к честно, вы пишете, у двухкости избранному. Что же ты позоришь гостеприимных белорусов, добрых и мирных людей, которые собрались тебя поздравить, встретил бы чаркой и шкваркой, а ты на них нагнал столько и техники, и черных нелюдей. Обидно, что за наши же деньги. Не бойся, выходи, может и договоримся, и будет, наконец, и чарка, и шкварка, да и арбузы твои, наверное, созрели, пишет наш глядач. Фермерскія пажаданні. Так, спадарства, зараз нас на Ютубе глядзяць адначасова амаль 26 тысяч гледачоў. Заклікаю ставіць лайки, пальцы дагары. Гэта дапаможа нашим гледачам астатнім трапіць у тренды Ютуба гэтае відэо і як мага большая колькасць людзей яго зможа паглядзець. Бо робяць усё сілавікі, спецслужбы дзеля таго, каб наша трансляцыі глядзела як менш мага людзей, але мы робім усё, каб усё ж такі як мага больш вас, спадарства, пабачыла не толькі ў Беларусі, але і ў свеце. Як вядома, наша інтэрнэт-старонка belsat.ru цяпер у Беларусі заблакаваная. Мы працуем праз YouTube-каналы, праз прыкладанне, таксама спадарожнік. Гэта тое, што заблакаваць немагчыма. Таксама, спадарства, наша навіны аператыўна можна праглядаць у сацыяльных сетках, у Інстаграме, ВКонтакце і у Тэлеграме. У першую чаргу там аператыўная інфармацыя вся з'яўляецца, фота, відэа ад нашых журналістаў. Учора, спадарства, дарэчы, нашу здымачную групу затрымалі, як стала вядома. Это Зміцер Міцкевіч, Александр Любянчук, што праўда, змог сысці, быць незатрыманым, аднак усё ж такі гэта і стала прычынай таго, што нашы стрымы былі перарваны, як, дарэчы, і стрымы Радыё Свабода, бо Алесь Пілецкі таксама быў разам з аператарам затрыманы. Так, на жаль, робіцца ўсё, каб журналістам перашкодзіць у распаўсюдзе інфармацыі. Апошняе, вось гэта зараз жывая карцінка, спадарства, тое, што адбываецца ў гэтыя хвіліны каля Стэлы Менск, горад-герой, праспект Пераможцаў. Калі ласка, гэта жывая карцінка. У Гомлі навіны з Гомеля даходзіць. Гомель таксама выйшаў на вуліцы Савецкая, з таго, што я бачу
альбо не, гэта ну, каля плошчы Леніна людзі ідуць каля аблвыканкаму і крычаць, што Саша, ты звольнены. Таксама марш адбываецца ў Берасці. На вуліцы Маскоўскай, калі я не памыляюся, там вялікая колькасць людзей таксама сабралася. Іншыя гарады, Новаполацк, Ліда, Полацк, Пінск, таксама гэта месцы, дзе таксама адбываюцца мірныя акцыі. Дарэчы, нягледзячы вось на сёння такое дажджлівае надвор'е, на першапачаткову ў горадзе не збіралася вялікая колькасць людзей, нягледзячы вось на такія дастаткова цяжкія надвор'е, бо фактычна ўся горадня, як паведамляў наш журналіст, залітая вадой. Вось у Менску бачым, што сонейка, і людзі ўсё ж такі ўсё больш і больш сцягваюцца да стэлы горад-герой Менск на праспекце Пераможцаў. Бабруйск, Магілёў таксама далучыліся да акцыі. Вось па гэтаму пратэсты спадарства адбываюцца паўсюль. А цяпер давайте перанясемся ў Гомель. Яўген Меркіс з намі ўжо цяпер на сувязі. Яўген, вітаем. Што цяпер адбываецца ў другім па велічыні горадзе Беларусі? Вітаю, калегі. Сапраўды, сёння ў горадзе над Сожам людзі сабраліся о 2 гадзіне каля будынка новага універмага. На пачатку удзельнікаў было не так багата, прыкладна 1000-1500, але па дарозе да галоўнай плошчы Гомеля калона расцягнулася і павялічылася ў колькасці, зараз налічвае ўжо каля 10 000 чалавек. Людзі дайшлі да цэнтральнай плошчы, зараз спусціліся па праспекце Леніна, рухаюцца ў бок вакзала. Сілавікоў у горадзе пакуль што не бачна. Мы бачылі толькі так званых касманаўтаў, праваахоўнікаў, которые ахоўвалі ў поўным узбраенні будынак выканкама. У астатнім нейкіх аўтазакаў, міліцэйскіх аўтамабіляў у горадзе не заўважна. Акцыя праходзіць мірна. Сярод тых, хто выйшаў на мітынг, бачныя людзі самых розных узростаў. Ёсць моладзь, ёсць пенсіянеры, ёсць сем'і з малымі дзецьмі, которые далучыліся. Великая колькость плакатов и, конечно же, разные скандования, лозунги, перамен, Саша, приходь, верим, можем, переможем, живе Беларусь. Великая колькость креативу, якая проявляется у плакатах и потребованиях мирных пераменов. Яўген, а якія планы ўвогуле вось у гэтай калоне, куды скіроўваюцца людзі, ці ёсць нейкая самая апошняя кропка ў сённяшняй акцыі ў Гомелі? Паколькі, як і большасць пратэстаў у Беларусі, у прыватнасці ў Гомелі, ніхто іх фактычна не каардынуе, няма таго самага цэнтра, который вызначае, куды рухацца, як рухацца, то пакуль што невядома. Магчыма, людзі зараз бяруцца альбо на прывакзальнай плошчы, альбо каля будынка абласной бібліятэкі, які таксама месціцца ў цэнтры, альбо працягнуць хадзіць яшчэ добрую гадзінку, таму што настрой ва ўсіх вельмі прыўзняты. З іншага боку, з боку улады, конечно, былі зроблены разнастайныя захады, каб заняць, так бы мовіць, як мага больш публічных месцаў. На плошчы Леніна выставілі нейкі чарговы кірмаш, паўсюль расстаўленыя розныя пляцоўкі, выставы карцін, школьныя кірмашы, куткі для забаў з дзецьмі, але і гэтыя кірмашы, і ўсе гэтыя віды актыўнасці чамусьці надзвычай мала людзей гэтым разам збіраюць. Бо большасць горада сёння, яго душа, прынамсі, зараз вось на гэтай акцыі. Яўген, мы бачым вось міліцэйскія машыны, якія рухаюцца па галоўнай вуліцы Гомельскай, па вуліцы Савецкай. Ці назіраў ты таксама скапленне нейкіх, можа быць, вайсковай тэхнікі альбо іншай міліцэйскай тэхнікі ў дварах па іншых маршрутах? На жаль, магчымасці, так бы мовіць, праглядзець усе двары у цэнтры не было, але пакуль што нейкай канцэнтрацыі адмысловай тэхнікі, міліцэйскай тэхнікі, мапу не было заўважна. Як я сказаў, ахоўвалі толькі будынак аблвыканкама. У астатнім ніякіх машын няма. Зразумела, час ад часу праязджаюць аўтамабілі з працоўнікамі спецслужбаў альбо міліцыянскім цывільным, але вось нейкай канцэнтрацыі вялікай пакуль што не заўважна. Ну, а звычайныя аўтамабілісты, гараджане, которые ездзяць па
горадзе падаюць гукавыя сігналы, вітаючы удзельнікаў мітынга, который распачаўся сёння ў Гомелі. Дзякуем, Евген Меркес, Гомель, які таксама актыўна ўдзельнічае ў маршы салідарнасці. Таксама ёсць вайбер-паведамленне ад нашага гледача, што Мазыр далучаецца да іншых гарадоў Беларусі. Таксама ёсць ужо паведамленне, што ў Менску каля стэлы Менск, горад-герой, ужо каля 100 000 чалавек нават магло сабрацца. Што праўда, ёсць і трывожныя сігналы з горадні, напрыклад. Гаворка ідзе пра тое, што пачаліся кропкавыя затрыманні. Некаторых асобных людзей вырываюць з натоўпу і затрымліваюць. Разам з тым стала вядома таксама імёны некаторых затрыманых у Менску. Іх падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Гэта Ахрэм Ягор, Запруцкі Ігар, Запруцкі Ігнат, Кляшторны Андрэй, Лыскавец Ярослаў, Прыгодзіч Станіслаў, Супранович Сергей, Татур Владзіслаў, Шыла Іван і Яроменка Антон. Таксама паведамляецца, што ў Пінску быў затрыманы Антонік Віктар. Ён быў дастаўлены ў гарадскі аддзел міліцыі. Спадарства, звяртаю увагу ўжо каторы дзень, што пераважна, безумоўна, пераважна заатрымліваюць мужчынаў, і таксама асаблівая увага надаецца пры працы журналістаў, таксама нашых калегаў. Усё дзеля таго, каб як найменш інфармацыя трапляла ў эфір. Так она ўсё адно будзе трапляць, бо ёсць тэлеграм-каналы, усе вядучыя сродкі, незалежныя сродкі масавай інфармацыі нарасцілі сваю тэлеграм-аўдыторыю, там аператыўна з'яўляюцца усе навіны, і таму спадарства заклікаем таксама сачыць у тэлеграме. Калі мы вырубім трансляцыю з Фейсбука, то сувязь будзе лепш. Потому што, это ж всё адзін інтэрнэт. Вось тут мы маем спадарства цяпер жывую карцінку, таксама цэнтр сталіцы. Гэта паблізу Нямігі. Таксама у кірунку, я так разумею, стэлы Менск, горад-герой. Аганёк, буду каментаваць. Рухаецца натоўп. Цяпер з гукам нармальна ўсё, скажы, калі ласка. Я так разумею, што мы чуем цяпер з Дмітра Міцкевіча, які знаходзіцца хіба што на месцы падзеяў, можа таксама напэўна будзе каментаваць. Спадарства, нагадаю, што тут вот акурат з'явілася яшчэ інфармацыя крышачку раней пра тое, што людзі ўжо трапілі да рэзідэнцыі Лукашэнкі, і там іх, як і ў мінулую нядзелю, сустракалі агароджы і вадамёты. Усё для таго, каб застрашыць людзей, не даць падысці блізка да будынку і плошчы дзяржаўнага сцяга і гербу. Спадарства, таксама хацеў бы звярнуць увагу на тое, што ось зараз з'явілася цэлая плынь спартоўцаў, якія падтрымалі гэтыя мірныя перамены. Усё больш людзей выступаюць публічна ў сваіх сацыяльных сетках. Адначасова гаворка пра тое, што быў створаны адмысловы такі вось спартовы камітэт альбо фонд тым пацярпелым спартоўцам, якіх магчыма маглі звольніць з працы альбо нейкім іншым чынам пераследавалі, і гэтым людзям абавязкова, канешне, будзе дамагацца дапамога уся, у тым ліку і фінансавая. Да стэлы таксама падышла калона пратэстоўцаў, вось яна і трымала расцяжку «Спартсмены з народам». Людзі ім апладзіравалі. Тым часам у Віцебску таксама на марш міру і незалежнасці выйшлі тысячы людзей. Такім чынам, усе абласныя цэнтры далучыліся да гэтых акцый гаспадарства, што асабліва прыемна. І вось цяпер таксама гэта жывая карцінка са сталіцы, цэнтр сталіцы, і таксама тое, бачым, што тысячы людзей з бела-чырвона-белымі сцягамі. Таксама наш глядач з Мазыра дасылае фотаздымкі з акцыі, а на месцы працуе Дмітр Міцкевіч, гатовы аддаць яму голас, калі ласка.
Хіба ўсё ж такі ёсць нейкія праблемы з інтэрнэтам, наколькі мы разумеем, бо завісла картинка. Інтэрнэт з самай раніцы сёння з'яўляліся Так, нейкія праблемы. першую чаргу гаварылася пра тое, што інтэрнэт-правайдары Life і МТС фактычна былі з іх заблакаваныя інтэрнэт-трафік, а адзін хатні інтэрнэт таксама яшчэ працаваў нейкі час. Зараз, што бачым, з'яўляліся таксама паведамленні, што ад 15-16 гадзіне у сталіцы ўвогуле знікне які-кольвіч інтэрнэт. Таму, канешне, працаваць і журналістам, і нам спадарства даводзіцца у такіх, можна сказаць, спартанскіх умовах. Часамі вы кажаце, што мы тут размаўляем са сваёй кухні, аднак гэта ўсё таму, што у нас ёсць нейкім чынам выбудаваная стратэгія, як мы можам падаваць для вас аператыўную інфармацыю. Мы намагаемся это рабіць як мага хутчэй. Адзінае, што, канешне, тэхнічныя сродкі і праблемы з інтэрнэтам у Беларусі часамі нам гэта справу. Картинка з'явілася зноў са сталіцы, і спадарства бачым, што так ад часу да часу ёсць і дзяржаўныя сцягі. Беларусы паказваюць такім чынам, што ўсе мы адзін народ, і ўсе мы разам, незалежна ад таго, што спрабуе зрабіць Александр Лукашенко, і паказаць, што мы розныя і нас раз'яднаць. Так, бо часамі мы бачым на гэтых пралукашэнкаўскіх мітынгах такія ўжо як мантры, лозунгі пра тое, што яны не аддадуць разваліць краіну, пра тое, што любімую, то бок Беларусь, па словах Александра Лукашенко, не аддаюць. І часамі мы бачым вельмі такую агрэсіўныя паводзіны гэтых людзей у бок мірных пратэстоўцаў. Як мага менш агрэсіі і любові. Гэта ўсё на нядзельных акцыях пераважна мы можам спадарства пабачыць. А ўжо цяпер давайте перанесемся ў Магілёў. Ёсць сувязь, і з намі на сувязі Аліна Скрабунова, наша калега. Аліна, вітаем, і калі ласка табе слова, што сёння ў Магілёве, бо ведаем, акцыя таксама адбываецца ў тваім горадзе. Так, прывітанне. Я не вельмі добра чутна студыю, але, здаецца, я зразумела пытанне пра тое, што зараз адбываецца ў Магілёве. Просто зараз вялікая калона з жыхароў гораду ідзе па галоўных вуліцах Магілёва. Па Першамайскай, праспекце Міра, зараз свернула на вуліцу Лазаренка. Ва ўсіх людзей, амаль што ва ўсіх, ёсць бел-чырвона-белыя сцягі, плакаты з лозунгамі. Многія людзі прыйшлі з маленькімі дзецьмі, яны не хаваюць сваіх твараў, яны не баяцца выказвацца сёння. Я хочу заўважыць, што сапраўды людзей багата. Калі параўноўваць з мінулым нядзеляй маршам, то нават болей, чым у мінулую нядзелю. А разам з людзьмі, конечно ж, на акцыю прыйшлі і праваахоўнікі. Яны ездзяць уздоўж дарог, куды калонна, туды рухаюцца праваахоўнікі на машыне з гукаўзмацняльнай тэхнікай і папярэджваюць пра тое, што людзі парушаюць заканадаўства. Вось якраз зараз гэта гучыць. То што за гэтыя з боку праваахоўнікаў несанкцыянаваныя мітынгі прадугледжана адміністрацыйнай адказнасці, што людзі мусяць развесціся. Але на гэта, як толькі з'яўляецца міліцыя, людзі пачынаюць скандзіраваць пазор, Лукашенко аўтазак, а яшчэ сёння з'явіўся новы лозунг, што Магілёў не баіцца, Магілёў выход, і Магілёў гэта наш горад. Вот гэта тое, што тут амаль што не спыняючыся скандзіруюць людзі. Атмасфера, скажем, такая святочная, і насамрэч адчуваецца, што ніхто не збіраецца ні хавацца, ні збягаць, ні разыходзіцца, пакуль што. Таму што адчуваюць сябе ў сябе дома, не адчуваюць сябе нейкімі правонарушальнікамі, а досыць спакойна гуляюць па горадзе. Разам, усе разам. Атмасфера святочная, таму што хіба адзначаецца дзень народзінаў Александра Лукашэнкі. А ў нас яшчэ адно пытанне, Аліна. Ці шмат сілавікоў у дварах, можа, дзесьці таксама пільнуюць гэтай акцыі? Як гэта выглядае? Бо у Гомлі, напрыклад, Яўген Меркі сказаў, што не шмат іх ёсць. Можа, усе выбраліся ў Менск? У Гомлі там был выканкам. Вось колькі з Магілёва сілавікоў паехала ў Менск, дакладна мы не ведаем, але тут за калоннай мітынгоўцаў рушаць некалькі аўтобусаў, такіх цалкам забітых сілавікамі. Гэта люди, которые подобны там на МАПСе, просто
яшчэ можа нейкія віды гэтых войскаў яны пакуль што не выходзілі да людзей, але вось нам перадалі такую інфармацыю, што на пляцоўках, галоўных гарадскіх пляцоўках, плошчах, дзе сёння збіраліся спачатку збірацца мітынгоўцы, там яны занятыя іншымі дзяржаўнымі мерапрыемствамі. І вось нібыта на адным з гэтых мерапрыемстваў МАП нават паказваў нейкі выступ. Вось, пакуль што у нас няма фота, відэа пацверджанняў гэтага, але гэта гучыць так дзіўна. І людзі паведамляюць, што ў дварах, у цэнтры горада, в прынцыпе, стаяць гэтыя все бусы, якія мы назіралі на папярэдніх акцыях. Яшчэ раз я скажу, што ўздоўж дарог за гэтай калонай увесь час рушаюцца машыны, яны некаторыя з апазнавальнымі знакамі, а некаторыя проста перавозяць гэтых людзей, раптам будуць затрыманні, то яны вось гатовыя будуць затрымаць. І чаму ходзіць калонна сёння, чаму яна нідзе не збіраецца? Як мне патлумачылі, не толькі таму, што ўсе пляцоўкі, на якіх хацелі збірацца людзі, занятыя, а яшчэ і таму, што нібыта стаяць нельга, а рушыць, хадзіць, перасоўвацца з месца на месца можна. І нібыта пакуль яны ходзяць, што лічыцца, што гэта не з'яўляецца нейкім несанкцыянаваным мерапрыемствам. Хаця гэта меркаванне людзей некаторых. А міліцыя ўсё роўна працягвае іх папярэджваць, што вось яны ідуць, і гэта несанкцыянаванае мерапрыемства, і што з ім трэба разыходзіцца. Вось я бачу зараз дзяўчына несе ў руках Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь. І ўжо не першае, хто нам сёння казаў, што так, яны кіруюцца Канстытуцыяй, беларускім заканадаўствам, якое ім цалкам дазваляе знаходзіцца тут на мірнай акцыі і выказваць сваё меркаванне. Дзякуем, Аліна Скрабунова з Магілёва з падрабязнасцямі, дзе таксама адбываецца акцыя салідарнасці, акцыя міру і незалежнасці. А ўжо цяпер паспрабуем злучыцца са сталіцай. Зміцер Міцкевіч, калі ёсць сувязь, то спрабуем аддаць яму голас. Бачым, нават парасоны біла-чырвона-белыя вось у гэтай калоне. Усё выглядае вельмі святочна, але не канешне таму, што дзень народзінаў Александра Лукашэнкі, а ўсё таму, што кожны такі вось выхад на вуліцу для людзей гэта ўжо свята, мне так падаецца. Саша, выхадзі, скандуюць людзі. Вельмі шмат людзей рухаюцца ў кірунку палацу Александра Незалежнасці, палацу Рэспублікі. Пакуль не чуем Змітра Міцкевіча ўсё ж такі, але маем карцінку, прынамсі, з цэнтра сталіцы і бачым, як выглядае сітуацыя. Добрый день, поважанное господарство, еще раз. Меня все так же звать Змитер Міцкевич. Зараз, что правда, вы меня не бачите, толькі чуеце, а бачыце вы цудоўную акцыю, якая адбываецца зараз. Зараз мы знаходзімся каля стэлы на цудоўным балкончыку у цудоўных людзей, якія нас вось в чарговы раз сюды пусцілі, і мы можам для вас трансляваць все тое, што адбываецца з такой добрай дыспазіцыяй. І насамрэч я вам скажу, што я вельмі ўсцешаны тым, што я бачу, і ведаеце, вельмі вось гэтае пастаянство гэтых акцый насамрэч вельмі дае добрую, скажем так, нагоду для добрага настроя. Хочется заўважыць, што атмасфера, я вось не стамляюся паўтараць, што яна выключна пазітыўная і такая рок-канцэртавая, так што сапраўды вось неяк все вельмі весела і пазітыўна. Зноў жа проста шалёная хваля крэатыву, якую мне давялося пабачыць, калі я хадзіў сярод гэтых людзей, глядзеў, размаўляў з імі, бачыў шмат зноў жа цікавых плакатаў. І, канешне ж, не абышлося без рэчы, якую вы безумоўна убачыце яшчэ, без, скажем так, рэчы, якая ўжо стала класікай. Чалавек все-таки адзін нёс плакат з партрэтам Юрыя Шаўчука і назвай ягонай песні «Последняя осень». Ведаеце, гэта так адбываецца. Быў у мяне такі трэнер, які кожны год в гэты дзень тэлефанаваў на
То трансляцыя перарвалася, тэхнічны момант, будзем спрабаваць крышачку пазней звязацца са Зміцерам Міцкевічам. Рухаецца ў бок палатнасці. Я не ведаю, ці ўбачым паўтарэнне перформанса, так бы мовіць, у выкананні Александра Лукашэнкі з аўтаматам, але пакуль што галоўны перформанс, што тут адбываецца, гэта вот зноў жа вакол стэлы салдаты тэрміновай службы ва ўзбраенні, зноў калючы дрот. І ведаеце, яшчэ апроч гэтага вы, напэўна, можаце пачуць таксама, што граюць савецкія песні, нават група Любэ, і нават дайшло да такой расейскай папсы з 90-х, ведаеце, такой вось не сучаснай, а такі проста old school, я б сказаў. Ведаеце, тут в каментарах нам пишуць, што лепшага метаду адвабіць людзей ад такога рода музыкі, напэўна, і няма. Ну, ведаеце, не магу не пагадзіцца. І, слухайце, мне здаецца, я скажу так, што гэтая акцыя сённяшняя ўжо значна большая за тую, што была тыдзень таму. Таму што, слухайце, галаву калоны мне не бачна таксама ўжо даўно, і вось нават цяпер вы таксама можаце пабачыць па карцінцы, што і хваста калоны дагэтуль не відаць. То бок, то, што 100 тысячаў ёсць, гэта адназначна. Мне здаецца, то, што іх можа быць нават больш за 200, таму што людзей, ну, людзей вельмі шмат, людзей проста неверагодна шмат, і яны сцекліся в цэнтр горада і вось сюды на праспект Пераможцаў неяк вельмі імкліва. Таму што з самай раніцы, калі было паглядзець на тое, што адбывалася ў цэнтры, в прынцыпе, не сказаць, што былі нейкія знакі таго, што вось людзей будзе настолькі шмат. А іх сапраўды шмат. Зноў жа, вось наконт сімволікі, што казалі, вось суцэльныя бел-чырвона-белыя сцягі, час ад часу з'яўляюцца сцягі чырвона-зялёныя, але іх, ну вось я вам шчыра скажу, я пакуль толькі вось пабачыў 2 штукі, вось реально ровно 2. І вось зараз трэці, які вісіць на слупе, вы, напэўна, убачыце ў кадры, гэта такі складзены арнаментикам светадыодным, калі я не памыляюся. Ну, гэта ўжо дзяржаўнымі, скажем так, уладай так званай зроблена. Вось, іх тут некалькі такіх нават вісіць, не адзін, я вось яшчэ парачку таксама заўважыў, яны на слупах у якасці такога пастаяннага аздаблення гэтых тэрыторый. Што яшчэ хацелася б адзначыць? Што насамрэч вельмі цікава агулам, як непасрэдна улады будуць успрымаць самі сённяшнія падзеі, але пакуль што зноў мы бачым, з раніцы былі спробы разбіць людзей на некалькі частак, не даць сабрацца, і вось нават в адзін момант, скажем так, склалася ўражанне, што, можа быць, ва ўладаў гэта і атрымаецца, але зноў жа вельмі хутка ўсё змянілася, калі людзі самі дайшлі да цэнтру. І было вось зноў жа такая вот, гэта наша такая нацыянальная рыса, мне здаецца, вось гэтая, скажем так, добрая падрыхтоўка, прадуманая да ўсяго, таму што былі мы ў цэнтры гораду, бачылі мы людзей, і вось людзі таксама групамі не збіраліся, там вось неяк натоўпам не хадзілі, а так паадзінку. Вось там чалавек з флагам, там чалавек са сцягам, вось там сям'я там апранутая, белая, там таксама з нейкімі бел-чырвона-белымі аздобамі. Тут, там, сям, а пасля гоп, глядь, і 200 тысячаў чалавек рэзка адна моманта з'яўляюцца в горадзе. І мне здаецца, што нават самі ўлады гэтага не чакалі. Таму што, в прынцыпе, бачна, што дзейнічаюць яны па сваім вось адпрацаваным сцэнару, і мне здаецца, што да спантанных вось дзеянняў, да спантаннай рэакцыі людзей яны не вельмі гатовыя. З другога боку, з таго, што мне давялося пачуць, калі я паразмаўляў з людзьмі, я ўбачыў, што ведаеце, у людзей, нават нягледзячы на тое, што в прынцыпе штотыдзень гэтыя акцыі заканчваюцца практычна аднолькава, все разыходзяцца, і як бы на наступны панядзелак часам узнікае, ведаеце, нават такая меланхолія, маўляў, ну ўсё, а што далей? Але ўсё роўна людзі кажуць, што
пераможам. Людзі кажуць, што змены все-таки мусяць адбыцца і што яны адбудуцца, то бок людзі ў гэта вераць. Яны нават не ведаюць як, і ўжо шмат я чуў, што сапраўды мірны супраціў рэальна не можа вось на такім узроўні нешта змяніць, таму што рэальна у дзеючых уладаў, наколькі мы бачым, ёсць жаданне і ёсць магчымасць бескантрольна і, скажем так, до конца выкарыстоўваць сілу. Ведаеце, таксама, зноў жа, тут шмат хто ўзгадваў інтэрв'ю Іларыонава для Гордона, і ведаеце, там была вельмі цікавая рэч, Іларыонов прыгадваў Гіркіна, які казаў, што вось сапраўды 5% ад насельніцтва, якія гатовы бескантрольна прымяняць фізічны гвалт, яны могуць кантраляваць грамадства, кантраляваць краіну. І мне здаецца, што улады гэта разумеюць, і вось гэты фактар яны і пэўна выкарыстоўваюць, то бок менавіта на яго яны, як мне здаецца, і разлічваюць. Але тут такая штука, што мірны супраціў, ён, бачыце, вельмі шырокі, і таксама з таго, што я чую, акрамя гэтага пазітыва людзей, якія, канешне ж, вераць у перамогу, вераць у змены, яны таксама кажуць, што, ведаеце, адзін з галоўных нашых саюзнікаў, гэта адзін з галоўных саюзнікаў пратэстоўцаў і ўвогуле прыхільнікаў пераменаў, гэта эканоміка. І мне здаецца, вось тыя рэчы в эканоміцы, якія мы пабачылі на мінулым тыдні, гэта спыненне выдачы крэдытаў. І, скажем так, увогуле гэта хуткае змяненне курсу даляра. Ну, вось все гэтыя рэчы, яны указваюць на тое, што ўжо нешта змяняецца. Зноў жа, я просто тут нагадаю такую рэмарачку ўжо в бок эканомікі, раз я пра гэта загаварыў, што на чэрвень, на канец чэрвеня гэтага года было ўжо вядома, што, скажем так, бюджэтныя даходы ў параўнанні з гэтым перыядам, з першай паловай мінулага года, панізіліся на 40%. То бок Будем спадзявацца, што Зміцер Міцкевіч неўзабаве зноў вернецца ў эфір і сувязь з'явіцца, але па тых карцінках, якія ўдалося пабачыць, канешне, гэта ўражвае. І нічога не спынілася, ніхто яшчэ не прайграў гэтай барацьбы. Таму не трэба гаспадарства меланхоліі, трэба ўсё ж такі верыць, калі бачыш на гэтую колькасць людзей, то сапраўды, што шмат гаспадарства Александр Лукашенко хіба так спужаўся, што на дзень народзінаў ідуць тысячы беларусаў з віншаваннямі, што БТРы накіроўваюцца ў сталіцу, і можам паказаць гэтыя карцінкі. Давайте, калі ласка, паглядзім, як гэта выглядае, як кіраўнік будзе прымаць гасцей. Хіба тыдзень таму у мінулую нядзелю з аўтаматам бегаў, цяпер БТР. Можа, ўжо і бункер там пабудаваны, магчыма, ўсё. Супраць уласнага народу, супраць беларусаў кіраўнік не грэбуе ўжываць і БТРаў, і аўтаматаў, застрашвае. Пры гэтым, нагадаем, тыдзень таму казаў да сілавікоў, што яны, цытую, красавцы. Красавцы, а красавцы, у сваю чаргу, паабяцалі Александру Лукашенку быць ім да канца. І, напэўна, шмат хто ўжо зрабіў выснову пра тое, што ўсё ж такі адчуваецца імі гэты канец. Таксама нам падказваюць, што БТР, якія ўжо пад'ехалі да рэзідэнцыі Лукашэнкі, можам глянуць, як гэта выглядае. У
Узмацняется оборона Палацу Незалежности, одной из 18, хіба я уже збіўся з ліку рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. У мінулую нядзелю гэта былі сілавікі, узброеныя вайскоўцы. Таксама Александр Лукашенко з аўтаматам, цяпер БТРы дадаюцца. Будзем спадзявацца, што хопіць розуму не ўжываць гэтых БТРаў. Магчыма, што гэта для фейерверкаў на дзень народзінаў кіраўніка. Таксама гаспадарства нам паведамляюць, што Зміцер Міцкевіч зноў з намі на сувязі, перадаем яму слова. На жаль, подвісла. Разам з тым хочу паведаміць, што працягваецца паляванне на нашых калегаў. У Пінску, прынамсі, знік карэспандэнт медыа Палесье Яўген Нікалаевіч. Таксама відавочцы распавялі, што хлопца з камерай двое міліцыянтаў павялі ў свой аўтамабіль, а ў Менску затрымалі карэспандэнта расійскага агенцтва ТАСС Івана Калыганова. Ён у нядзелю прыбыў у Менск для асвятлення падзей у Беларусі, не выходзіў на вуліцу, дык вось знаходзіўся ўвесь час у сваім нумары ў гатэлі Менск. І, як адзначае расійскае інфармацыйнае агенцтва, на гэтым тыдні ўжо затрымлівалі 3 карэспандэнтаў ТАСС, аднак пасля праверкі дакументаў адпускалі. А вось, гаспадарства, гэта карцінка таго, што адбывалася яшчэ некалькі гадзінаў таму. Гэта праспект Незалежнасці. Такую спецыяльную тэхніку ужылі сілавікі супраць мірных акцыяў, але гэта не перашкодзіла ўсё ж такі дзесяткам, калі не сотням тысячам людзей дабрацца да стэлы Менск, горад-герой, і таксама праспекту пераможцаў. Да менскіх акцыяў далучаюцца іншыя гарады. Ва ўсіх абласных цэнтрах сёння людзі збіраюцца. Пра гэта ўжо дакладна вядома. Гарадзенская калона расцягнулася на ўвесь праспект касманаўтаў. Ідзе прыблізна 10 тысяч чалавек. У Жабінцы таксама сёння выйшлі людзі. І гэта нацыянальная сімволіка, гэта салідарнасць, гэта маршы міру і маршы за незалежнасць. Гэта тое, чаго патрабуюць людзі па ўсёй краіне. Вось бачыце, гаспадарства, як гэта выглядала ў цэнтры сталіцы, на праспекце Незалежнасці каля гатэлю Менск, паблізу плошчы Незалежнасці, дзе першапачаткова планавалі сабрацца пратэстоўцы, але плошчу цалкам агарадзілі металічным плотам. Прынамсі, некалькі чалавек, нават, можа, некалькі дзесяткаў чалавек было затрымана. Зараз праваабарончы цэнтр «Вясна» падае спісы тых, каго вядома, каго затрымалі. Так, каля 10 чалавек. Гаспадарства можна гэту інфармацыю таксама спраўджваць. Адначасова будзем сачыць за тымі дзеяннямі сілавікоў, якія разгортваюцца каля стэлы горад-герой Менск. А у нас гаспадарства вось было жывое ўключэнне акурат адтуль з гэтай кропкі. Мы чулі аповед Змітра Міцкевіча, які вельмі хутка таксама з'явіцца. Ужо бачым вось жывую трансляцыю. Перадаем слово нашаму калегу. Дзіма зараз павінен выйсці ў эфір літаральна праз момант. Гэта тая калона шматтысячная, якая жадае скласці віншаванне Александра Лукашэнкі, а вядома, што... Поважанное господарство, меня все так же звать Змитер Мицкевич. Мы все так же каля стелы, все так же показываем вам, что тут отбывается. И ведаете, все так же натоўп людей, працягвае ісці до Палаца Незалежнасці, і его вось толькі, мне здаецца, атрымалася ў мяне ўбачыць край. Людзей сапраўды даволі шмат. Я вам скажу то, што можа гэты час, усе пажаданні, і, напэўна, скажуць яму, скажем так, шмат цікавага. І зноў жа шмат крэатыўных плакатаў яму прадэманструюць. Хочется сказать еще что. Сегодня з раніцы мы увидели, что
Спадарства, тут ситуация такая. Паведамляе аператор сувязі А1. У адпаведнасці з распараджэннем упаўнаважаных дзяржаўных органаў 30 жніўня на тэрыторыі горада Менску зніжаная прапускная здольнасць мабільнага інтэрнэту. Выкананне дадзенага патрабавання вядзе да істотнага пагаршэння якасці сэрвісу, перадачы дадзеных або часовай недаступнасці паслугі. Ну вось і адказ на пытанне, чаму абрываюцца нашы трансляцыі, чаму неаператыўна даходзяць відэа. Але тым не менш, даходзіць інфармацыя, яе нельга перакрыць у сённяшнім свеце. Людзі ўжо падышлі да палацу незалежнасці. З таго, што можна пабачыць па фотаздымках, якія не патрабуюць такой хуткасці інтэрнэту і з'яўляюцца, то шматтысячная калона людзей стаіць насупраць сілавікоў, якія перагарадзілі праспект пераможцаў каля рэзідэнцыі, каля палацу незалежнасці, куды зрэшты даехалі БТРы, як мы ўжо паведамлялі. Так, людзі скандуюць, мы прыйшлі на дзень народзінаў, і таксама паведамляецца пра тое, што ўжо усе станцыі менскага метрапалітэну зноўку працуюць, усе яны былі, ну, частка была ў цэнтральных станцыях, там Купалаўская, плошча Перамогі зачыненая некаторы час, як і заўсёды. Вельмі слушна наш калега з нашай Нівы, спадар Андрэй Дынько, напісаў у сябе на Фейсбуку, што гэта такі высокі тролінг ад менскага метрапалітэну. Калі ты не ведаеш, дзе адбываюцца цяпер акцыі пратэсту, то можна гэта па абвестках менскага метрапалітэну вызначыць. Калі станцыя метро закрытая, значыць, што наверсе адбываецца нейкі пратэст, і трэба накіроўвацца туды. Разам з тым спадарства працягваюцца затрыманні. Мы паведамлялі пра некаторых затрыманых. Зараз ужо праваабарончы цэнтр «Вясна» называе лічбу ў 125 чалавек. Прынамсі, гаворка пра затрыманні ў сталіцы, у Пінску і Воршы. Ну і таксама ёсць сведчанне аб затрыманых журналістах. Мы ўжо паведамлялі вам пра затрыманага журналіста Нікалаевіча з Медыяполеса, таксама журналіста расійскага агенцтва ТАСС Івана Калыганова. Таксама Баранавіч далучаюцца да усебеларускіх акцыяў. Саша, ты уволен, скандуюць у гэтым горадзе. Мяркую, што сапраўды Александр Лукашенко вельмі добра будзе памятаць свой 66-й дзень народзінаў. Такая сапраўды нейкая, ну, ужо магічная лічба, ужо адзначалі неаднаразова, бо казалі, што не хапае яшчэ адной шасцёркі, а наступная шасцёрка гэта вось, ну, у першую чаргу таму, што 66 гадоў Александру Лукашэнку. Аднак спадарства нагадаю, што шосты тэрмін, 6 вобласцяў, якія знаходзяцца пад акупацыяй уладаў такіх. Бачым, дарэчы, вельмі шмат інфармацыі пра тое. Раней паведамлялася, што Александр Лукашенко змяніў свой дзень народзінаў, каб нарадзіцца нанова, як быццам бы. Разам са сваім малодшым сынам, у якога дзень народзінаў будзе заўтра. Зараз, спадарства, паспрабуем праз тэлефон перанесціся пад стэлу Менсгород-герой. З намі на сувязі Станіслав Вашкевіч, наш калега. Стась, што цяпер бачыш, што цяпер адбываецца, калі ласка, табе слова? Значит, зараз мітынгоўцы падышлі да палацу незалежнасці, да рэзідэнцыі Лукашэнкі. Тут стаіць невялікі кардон з тэхнікай і для разгону ззаду стаять БТРы в рознай форме, в асфальтовым камуфляжы і з зеленым камуфляжы стаять сілавікі, ну але іх параўнаўча няшмат. Ну але яны перагараджаюць увесь праспект ад рэзідэнцыі да будынку насупраць. Ну а калі паглядзець на другі бок, то вока не можа ахапіць гэтай колькасці людзей, якая стаіць з другого боку. Людзі скандуюць: крыса, выходи, пайшоў вон, жыве Беларусь, Саша, ты уволен. Вот мы зараз чуем. Ну і все адбываецца мірна, значыць, паміж пратэстоўцамі і амапаўцамі практычна няма дыстанцыі 1-2 метры, але людзі ходзяць мірна туды-сюды. Літаральна ў некалькіх метрах людзі сядзяць, расклавшыся па пікніковаму. Ну і зараз стаіць там
І ось зараз стаять натоўпуцца пред гэтага ланцужку каля палацу Незалежнасці. Стась, таксама паведамляецца, што людзі прынеслі падарункі. Ці бачыў, што за падарункі для Александра Лукашэнкі пакідалі менчукі вось каля гэтага ачаплення з сілавікоў? Так, людзі прынеслі велізарную студию, я бы сказал, таракана, ну, такую инсталляцию подобного на таракана, так само труну с надписом «Политичный труп», выслали гарбузы, отказ на вырос Лукашенко, что любимую не кидает, и мовлял, что любимую себе не хочет. Вось такія падарункі я бачу. Стась, таксама вось ты узгадваў пра БТРы. Вядома, што з Уручча выехалі БМП. Таксама як па настроях? Ці удалося падысці бліжэй да вайскоўцаў, да сілавікоў? Як гэта выглядае? Штосьці неяк яны рэагуюць? І, ну, яны стаяць са шчытамі, насупраць іх пачынаецца натоўп прыблізна ў метрах двух. Ззаду курсируют некие БТРы, зараз подъехали еще некие микробусики, але, ну, их пораўнаўся не шмат. Тобто яны стаяць глыбінёй у 3 шэрагі, недзе просто глыбінёй у 1 шэраг, и ззаду их за спинами автобусы рейсовые, гэта хутчэй за ўсё таксама там знаходзяцца некие резервы. Вот. Людей веселые, цветочные, они кричать. Ёсць дома пэўная нервозность была асабліва на пачатку, калі силовики с одного боку зеленые отсекли людей, что собрались на площади Незалежности на ўзроўні ГУМа, а сзаду с площади Незалежности разом с техникой уже в чорным амапаўцы поступово почали людей выціскаць, пакуль не атрымаўся такі загон. Але калі пасля таго, як з другого боку подошла велізарная колона протестовцаў, якая цягнулася вось ад гэтага ГУМа да плошчы Перамогі, прынамсі на той момант, то яны прыбралі гэтыя ланцугі, якія глядзелі, значыць, на протестовцаў, якія цікалі протестовцаў, і людзі все аб'яднаўшыся у трудзенні, распекліся і вот стакліся сюды да цела. Стась, досыць блізка людзі падышлі, ты кажаш, так каля 2 метраў іх падзяляе вось адлегласць ад гэтых амапаўцаў, ад узброеных людзей. Ці ёсць нейкая камунікацыя, ці ёсць нейкая рэакцыя з боку сілавікоў на вось гэтыя падарункі, на гэтыя плакаты, і можа адбываюцца нейкія вось... Не, відавочнай рэакцыі няма, усе зараз стаю справа ад мяне людзі, злева стаяць сілавікі, і не бачна тут ніякіх правакацыяў, ніякіх рэакцый, яны стаяць моўчкі, падняўшы шчыты, значит, поклавши себе дубинки на плечи, але при гэтым не назираецца ніякіх перадпасылак да супрацьстаяння. Яны стаяць моўчкі. Таксама мы толькі што бачылі гэтую карцінку з-пад стэлы Менск горад-герой, дзе вайскоўцы стаяць за калючым дротам, шмат пратэстоўцаў. Стаць, вось з перспектывы таго, што ты там знаходзішся на месцы і бачыш адзін бок і другі бок. Якія гэта прапорцыі, суадносіны? Пратэстоўцаў, вядома, больш, але наколькі больш? Ну, не параўнаўча больш, то бок сілавікоў стаіць некалькі сотен, ну, ясно, что там у глубине в автобусах стоят резервы, а протестовцев, как я уже сказал, ну, не хапая вока, как оценить, где яны скончаются. До речи, с теми войсковцами, которые стояли навокал стелы, яны стоят довольно редким шерагом, внутри стоят автобусы с автобусов РБССР. Значит, на сцене грає музика так, ну, так, що вона явно оглушає хлопців, я проходив войсковців. Я проходив непосредственно мимо їх, і музика вероятно нацелена на те, як не дати їм чути лозунги, але лозунги все одно чутні. Я зараз підійшов ближче до викладених подарунків, тут некий волк,
Значит, надписи «Саня, хватит расшатывать ситуацию, ходи на покой», плакаты, шмат пантофляў, акуляры і калькулятор, хутчэй за ўсё, каб палічыць колькасць пратэстоўцаў, невялічкая мадэль аўтазака і зялёнага верталёта. Ось такая інсталяцыя. Значит, ну, по цэнтры, як мінулы раз, стаіць загароджа з чорнага дроту, наверце на ёй стаяць з аднога боку чорным, з другого зялёным. А зараз все сабраліся ў цэнтры. Верагодна, зараз там адбываюцца нейкія перамовы, мы падыходзім. Так, вот мы уже тут, и стоит напереди пожилый человек. Напереди стоит Марина Колесникова. Я размовляю непосредственно с силовиками. Я приезжаю журналисты, ну и уступить близко стоит на то. Силовики просто подвести. Марина Колесникова показывает знак сердечка. Она стоит непосредственно уступить до силовиков. Значит, томатовцы просто загадывают, как люди отошли, люди не доходят. Ну, люди тримаються там каля метра двох, але по центрі групуються навколо Марини Колесникової, яка стоїть десь і нешта мало. Стась, можа атрымалася падысці неяк да гаспадарыні Калеснікавай, запытацца, што яна хоча сказаць сілавікам? Так, я зараз лічу ваше питання, тому що тут акузація для стикання на то, що не включили мигалку, вельми зручна. До речі, ну ось, я вже не перший раз зауважаю, що з боку силовиків вельми часто влади включають альбо гучну музику, альбо гучні звуки, які нацелені хоча не на протестовців, а на силовиків, щоб вони не чули, альбо горш чули, коли з ними розмовляють з людьми, щоб бачити. Я зараз кричу йду від гэтай мигалки, каб почуць ваше питання ще раз. Так, за это уже буду чуць. Стась, мы говорили про тое, каб, можа, атрымалася падысці да гаспадарыні Калеснікавай і запытацца, што яна хацела сказаць сілавікам. Ну, яна стаіць у вельмі сильным атацэнні журналістаў на топа. Зараз мы паспрабуем да прайсці, але саме чулі гудзіць это звініць мигалка і не ведаю, ці нам удасться нешта пачуць, але паспрабуем. Господарство, нагадаю зараз, што... Кричаць «Уходи», але тым не менш, сапраўды, гаспадарства, вельмі шмат перашкодаў, вельмі шмат шуму робіцца дзеля таго, каб сілавікі таксама не чулі людзей, бо гэта і пэўны псіхалагічны ціск на іх, як лічыць іхнае кіраўніцтва. Зараз, гаспадарства, вось гляджу на нашу трансляцыю у Ютубу, 26 тысяч гледачоў. Гаспадарства, заклікаю ставіць лайки, распаўсюджваць гэтую трансляцыю ў сацыяльных сетках. Гэта дапаможа вырвацца нам у тренды Ютуба. Тым часам, гаспадарства, дзякуем таксама беларусам Нью-Йорку, якія пішуць нам, якія нас глядзяць. Злучаныя Штаты прачнуліся, далучаюцца да эфіру. А цяпер, гаспадарства, драматычныя крышку навіны, якія непакояць. Каля рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі з'явіліся БТР, і мы маем блізкія планы. Давайте паглядзім.
снайперы на дахах, узброеныя людзі, усё дзеля таго, каб захаваць жыццё і здароўе Александру Лукашэнку, іменінніку. Цікава, у свой дзень народзінаў Александр Лукашенко сёння з'явіцца з аўтаматам ці яшчэ з чымсьці? Можа, ён у БТРы ў гэтым ездзе, калі вырашыў ужываць гэтых БТРаў, прынамсі пакуль страшыць, спадзяемся, што не будзе выкарыстоўваць гэтых БТРаў супраць уласных грамадзян. Дарэчы, сёння вось супрацоўнікі вайсковых камісарыятаў з Гомельскай вобласці віншавалі Александра Лукашэнку. Напэўна, вось адданыя яму людзі ўсё ж такі працягваюць яго берагчы, а ў нас падказваюць ёсць на сувязі. Діана Радкевіч, наша карэспандэнтка, якая акурат знаходзіцца каля Палацу Незалежнасці. Діана, калі ласка, што ты бачыш цяпер, ці таксама гэтыя БТРы, што адбываецца? Вітаю, Сергей, вітаю студыі, гледачы. Я так, сапраўды знаходжуся каля Палацу Незалежнасці ў самым пачатку ланцугу, у самым пачатку маршу. Не бачна канца ўсяго гэтага маршу, людзі збіраюцца, і я асабіста не ведаю, дзе гэта ўсё, дзе гэты канец маршу. І так, сапраўды, тут перагараджаюць дарогу прямо каля будынку АМАПу, пачынаецца ланцуг у сілавікоў унутраных войск, стаяць вадамёты, стаіць міліцыя, ўсё, безумоўна, так званыя касманаўты. За імі такая падтрымка ў выглядзе 3 БТРаў, адзін яшчэ 4-ы БТР стаіць каля брамаў Палацу Незалежнасці. Таксама, Діана, бачылі вось вайсковую тэхніку на праспекце Незалежнасці, вадамёты. Станіслав Івашкевіч казаў, што там невялікая колькасць вось гэтых сілавікоў. Па тваіх назіраннях, вось колькасць людзей, якія прыйшлі павіншаваць Александра Лукашэнку, і колькасць тых, хто яго аберагае, наколькі яна супаставімая? Яшчэ раз, выбачайце, пра колькасць людзей запыталіся, так? Так, і колькасць сілавікоў, колькі іх зараз, ці стала іх больш вось з таго моманту, як мы злучаліся з Станіславам Івашкевічам? Яшчэ раз, выбачайце, людзей пратэстоўцаў ці сілавікоў? Сілавікоў і пратэстоўцаў. Все ёсць, ясно. Выбачаюся, дрэнна было чуваць неяк. Сілавікоў гэта, можна сказаць, не падлічыла я, на жаль, але яны ўвесь час нейкія групіроўкі падыходзяць, нейкія адыходзяць, але гэта можа, больш за 100 чалавек, так? Людзей, зноў жа кажу, незвычайная колькасць, бо не бачу канца, але з таго, што бачу, гэта дзесяткі тысячаў людей, якія, дарэчы, прыходзяць, прыйшлі нават з такімі, можна сказаць, з нацяжкай падарункамі, яны паклалі перад вось гэтымі вадамётамі, перад АМАПам, перад сілавікамі такія мініатюрныя аўтазакі, плюшавую цацку. Все гэта выглядае як такія пэўныя падарункі. Скандуюць таксама «Саша, выходзі, будзем віншаваць». І, дарэчы, яшчэ адзін з такіх прадметаў, якія прынеслі на пачатку гэтага маршу, стаіць таксама такі чорная труна. Діяна, таксама даходзіць да нас інфармацыя, што з уручча скіраваліся не толькі БТРы, але БМП. А БМП – гэта гусенічная баявая машына пяхоты. І, звычайна, больш моцная там зброя таксама на гэтай тэхніцы. Ці ты, магчыма, бачыла альбо бачыш менавіта гусенічную тэхніку каля палацу? Пакуль што толькі бачыла вось БТР. Далей за імі стаяць аўтобусы, гусенічных не бачыла пакуль што, Дзякуем, Діана. Діана Радкевіч, якая знаходзіцца цяпер каля Палацу Незалежнасці. А мы спадарства бачым вось гэту карцінку жывую цяпер з цэнтра сталіцы. Фактычна гэта тое, што адбываецца каля стэл Менск, горад-герой каля стэлы. А цяпер можна паглядзець на гэтыя БМП. Маем гэтую карцінку, давайце пакажам.
Спадарства, вось тое, што мы можам бачыць не адзін, не два і нават не тры, так? Нават больш за десятак, напэўна, альбо каля десятка такіх. Но я так разумею, што ідзе вось калона непасрэдна да рэзідэнцыі Палацу Незалежнасці. Там ужо, як мы паведамлялі, ёсць і БТРы. Да іх дадаюцца БМП, баявая машына пехоты. Сапраўды з'яўляліся БТРы, але гусенічнай тэхнікі хіба да гэтага часу не з'яўлялася дзеля таго, толькі каб на парадах, разганяць. толькі хіба што на парадах яны зметалі асфальт, яны руйнавалі дарогі. Сапраўды, магчыма, што гэта ёсць парад да дня народзінаў Александра Лукашэнкі, хаця вельмі сумнеўна гэта ўсё выглядае. Хаця ў дыктатурах вельмі часта дні народзінаў дыктатараў становяцца нацыянальным святам і з вайсковай тэхнікай, з парадамі, таму ўсё магчыма. З уручча вось гэтая калона накіроўваецца да Палаца Незалежнасці. БМП, гусенічная тэхніка, а гэта азначае, што там на гэтых машынах можа знаходзіцца больш моцная зброя. Спадзяемся, спадарства, што гэта толькі псіхалагічны ціск на людзей, якія сёння выйшлі на пратэст. І не больш за тое, што ні ў якім разе гэтая тэхніка не будзе ўжытая супраць, як мы бачым, вось цяпер гэта таксама жывая карцінка, супраць мірных дэманстрантаў, якія выйшлі у сталіцы і ў іншых беларускіх гарадах. Сапраўды акцыі праходзяць вельмі мірна. Мы ўжо неаднаразова бачылі, як падчас іншых акцыях людзі прабіралі за сабой смецце, станавіліся на лаўкі, папярэдне здымаючы абутак. Сёння таксама ўсё праходзіць вельмі радасна, святочна, як адзначаюць нашы журналісты, якія працуюць на месцы падзеяў. І там, канешне, ніякага абсалютна магчымасці ўжывання нейкіх спецсродкаў супраць мірных дэманстрантаў будзе расцэньвацца як проста спроба запужаць, разбіць людзей. Таксама, спадарства, вось ёсць інфармацыя пра тое, што калі гэтыя БМП уехалі ў горад, стварылі небяспечную аварыйную сітуацыю, калі ледзь не уехалі адно гэтая тэхніка. І таксама гэта стварае вельмі небяспечныя сітуацыі для дарожнага руху, для мірных грамадзянаў, калі гэта тэхніка з'яўляецца раптам на дарогах пасярод нічога. Мы маем таксама вось гэтае відэо, давайте поглядим. Таксама, спадарства, калі паглядзець вось на гэтае відэо, то можна неўзброеным вокам бачна, што нішчыцца асфальт, так? Калі едзе такая гусенічная вайсковая тэхніка па горадзе, які абсалютна не прыстасаваны для руху такой тэхнікі. На парад, прынамсі, хіба такія накладкі гумавыя робяцца на гэтыя гусеніцы, але у дадзеным выпадку бачныя вось гэтыя абсалютна нейкія дзіўныя рэчы. Не ведаю, ці Александр Лукашенко БМП збіраецца сёння на дзень сваіх народзінаў ужываць супраць мірных пратэстоўцаў. Ці гэта толькі дэманстрацыя сіл? Дэманстрацыя сіл. У нас на сувязі знаходзіцца наш журналіст Алесь Сіліч. Алесь, вітаю. Распавядзі, калі ласка, дзе знаходзішся і што адбываецца? Я зараз знаходжуся каля Святадухова царквы ў цэнтры праваслаўнай. Мы стараемся тут опытывать людей, верников, будет тут служба раз 10 хвилин. Я хочу рассказать такой выпадок. Во-первых, я сюда проходил. Во-первых, было выставлено два кордона. Первый кордон не пускал, это прикладно за 2-3 километра от центра, не пускал машины в центр. Другой кордон не пускал людей АМАП. То есть стояли АМАП со шутами, не пускали. Потом, когда уже прошел час, они, видно, зразумели, что частка людей уже не прийде. Они зняли гэты кордон, але я еще хотел бы распавесці такі выпадок цікавы. Праходзячы каля французской амбасады, тут стоит так само кордон АМАП со шутами, и те тихары в масках гуляют с некой винтовкой.
фотографуюцца, дэманструюць штосьці такое. Ну і праходили мы, побач со мной шоу хлопец, і нешта там показаў нейкі жест, што нават не ведаю, што такое, можа быць, не вельмі прыемнае для іх. І гэты ціхар взял, навёл вінтовку і стаіць і прямо у хлопца, я побач з ім, я не стою, не разумею, можа у мяне цэліць ці што. Вось, і яны стаять і ржуць там. То есть он навёл баявую зброю на чалавека, і мусіць яны, што гэта нормально. Вот. Что хочу отбываться, что люди идут великими группами рассеяно по проспекту Пераможцаў, бок в один кірунку, в іншым кірунку, и кажется, что там так само все заблоковано, перегорожено. Ну, вот милиция сегодня, она уже пошла по таким шляху, что не давать людям сбираться на проспекте, на центральных улицах, полностью блоковать город. И, так сказать, вот такая тактика у них новая зараз. Алеся, напэўна, табе давялося паразмаўляць з вернікамі. Вот служба сёння адбылася, апошняя служба мітрапаліта Паўла, які з'язджае ўжо на радзіму ў Расею. Што кажуць вернікі? Як яны глядзяць на гэтыя акцыі? Я, Максима, пробач, что перебиваю, я, Максима, как бы неправильно выказался. Служба будет про 10 хвилин, вот о 5-й, и мы еще не размовляли. Вот про 10 хвилин, поэтому на это питание могу сказать позднее. Але бачу, што вернікі збіраюцца і все больш. Дзякуем, Алесь. Дзякуем, Алесь. Алесь Сіліч з намі на сувязі. І апошняя інфармацыя, якая у нас з'явілася з Магілёва. Вось літаральна некалькі хвілінаў таму з намі на сувязі была наша карэспандэнтка Аліна Скарбунова. Ужо з'явілася інфармацыя, што Аліну Скарбунову затрымалі ў Магілёве. Так, зрэшты, было напярэдадні учора ў Гомлі, калі Ларыса Шчыракова, наша журналістка, хотела ладзіць стрым, то да яе падышлі сілавікі, папярэдзілі, што калі яна выйдзе ў эфір, адразу будзе затрыманая, яна села на знак пратэсту і яе адбівалі людзі. А вось у Магілёве Аліна Скарбунова, наша журналістка, затрыманая. Адразу гэта здарылася пасля таго, як яна выйшла на сувязь з намі ў студыю. Бачыце, спадарства, у якіх умовах у Беларусі працуюць нашыя калегі. Ну, і абсалютна відавочна, як дзейнічаюць сілавікі, нягледзячы на абяцанне міністра ўнутраных спраў Юрыя Караева не перашкаджаць працы нашых калегаў на мірных акцыях пратэсту. Для таго, дарэчы, шмат хто разважае, што вось журналістаў, якія працуюць на замежныя медыі ў нашай краіне, гэта беларусы, іх дэпартаваць нельга, і хоць у іх забралі акрэдытацыю, іх цяпер могуць вось лічыць за удзельнікаў гэтых мірных акцыяў і судзіць таксама, як усіх астатніх. Картинка перыядычна са сталіцы у нас спадарства з'яўляецца, а вось інфармацыя са Жлобіна, гэта хіба Віталя родны горад. Людзі каля дварца культуры металургаў сабраліся, і там таксама уключаюць нейкую музыку, каб перашкаджаць, каб дрэнна было чуваць людзей. Таксама дзясяткі тысяч пратэстоўцаў цяпер каля вось вельмі блізка, там адлегласць літаральна некалькіх метраў ад гэтага шчыту такога сілавікоў, якія блакуюць праспект Пераможцаў. Вядома, што да гэтага палацу, да рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі з Уручча накіраваліся БМП. БМП – гэта гусенічная тэхніка, якая мае моцнае ўзбраенне. У дадатак да тых БТРаў, якія туды прыехалі яшчэ раней. Александр Лукашенко БТРамі і БМП збіраецца сустракаць гасцей, якія прыйшлі віншаваць яго з днём народзінаў. А мы, спадарства, цяпер перанясемся ў Берасце. Там таксама акцыя адбываецца. З намі на сувязі Алесь Ляўчук. Алесь, калі ласка, табе слова, што у вашым горадзе сёння ці шмат людзей і ці шмат сілавікоў таксама? Прывітанне. У нас сёння на вуліцы выйшла каля 20 тысячаў людзей. Яны зараз гуляюць па горадзе, яны пайшлі спачатку па цэнтральных вуліцах горада, а потым звернулі на ўсходнія мікрараёны. І калі людзі праходзілі Кобрынскі мост, мы пабачылі вельмі шмат сілавікоў. Я асабіста бачу мінімум 3 аўтазакі і мінімум 3 бусы з МАПам, але людзей не сталі хапаць, бо іх вельмі шмат, і яны вырашылі вярнуцца ў горад, у цэнтральную частку горада.
Вось Аліна, калі з намі звязвалася, она паведамляла, што, магчыма, сілавікоў з абласных цэнтраў сёння скіравалі ў Менск, у сталіцу, дзе назіраецца самая буйная акцыя. Ты, можа быць, штосьці чуў пра гэта? Чаму ўсё-такі сілавікі не наважваюцца вось хапаць людзей і перашкаджаць ім у правядзенні гэтай акцыі? Ну, я думаю, что максимум такое, что силовиков отправить в Минск, але их все равно хапае. И я думаю, что они просто боятся, бо вельмі шмат людей. Вот у 3 аўтазакі 20 тысяч не змесціш. Сапраўды ёсць нейкія праблемы ў сілавікоў, хутчэй за ўсё, што скіраваныя ў Менск, каб сцерагчы Александра Лукашэнку. Дзякуй, Алесь. Гэта Алесь Ляўчук з Берасця. А спадарства, апошняя інфармацыя са сталіцы. Мітынгоўцаў каля Палаца Незалежнасці просяць адысці далей ад агароджы і кажуць, паважаныя журналісты і спадарыня Калеснікава, бо Марыя Калеснікава таксама падышла да сілавікоў. Калі ласка, адыдзіце далей, інакш да вас, увага, будзе ужытая сіла і спецсродкі, кажа адзін з сілавікоў у мегафон. Сябры прэзідыуму каардынацыйнай рады Калеснікава, Уласава і Знак стаяць за 2 метры ад плоту, які стварылі сілавікі, каб перагарадзіць праспект пераможцаў у сталіцы. Сілавік папярэджвае, што прысутныя парушаюць заканадаўства аб масавых мерапрыемствах, людзі скандуюць кожны дзень. Ну, а сама Марыя Калеснікава ўзяла мегафон, звярнулася да тых пратэстоўцаў, якія падышлі да Палацу Незалежнасці, і папрасіла ўсё ж такі адысці. Людзі слухаюцца і адыходзяць, што яшчэ раз пацвярджае спакойныя, добрыя, мірныя намеры ўсіх тых, хто прыйшоў туды павіншаваць Александра Лукашенка з днём народзінаў. Лукашэнку ў аўтазак, так віншуюць яго ў Баранавічах. Таксама гэты горад далучыўся да акцыяў. Светлагорск таксама. Гомельшчына і Светлагорск сярод тых, хто хоча свабоды і незалежнасці. У Менску спадарства вядома, што ад пачатку сённяшняй акцыі было затрымана прынамсі 125 чалавек, але гэтая мяжа, напэўна, не апошняя. Так. Затрыманні працягваюцца. Затрыманні працягваюцца. Праваабарончы цэнтр «Вясна» будзе паведамляць пра яшчэ тых затрыманых. Таксама, спадарства, зараз пабачым кадры з-пад рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Паглядзіце, якія шчыты і спецсродкі вось супраць дэманстрантаў, якія абсалютна мірныя, з нацыянальнай сімволікай па адным баку, і вось гэта чорнае супрацьстаянне па іншым баку. Добро і зло, як бы тут не банальна гучала, менавіта так это выглядае. Людзі крычаць: выпускай, выхадзі, подлы трус, часамі называючы кіраўніка, былога ўжо кіраўніка Беларусі пацуком, бо сапраўды, спадарства, памятаеце, напэўна, гэтыя кадры, дзе Лукашенка ляцеў на верталёце і, бачачы ўжо пра тую карцінку, калі людзі разышліся ад рэзідэнцыі, ён сказаў, што разбяжаліся як пацукі, как крысы разбежались, так не сказаў. Дакладна так, і спадарства, вось гэта жывая карцінка таксама з праспекту пераможцаў. А вы пішыце нам паведамленні, наш глядач з Украіны, якому 83 гады, гаворыць пра тое, што ён бы, каб не ўзрост і не абмежаванні з каронавірусам, то далучыўся б да беларусаў. Галоўнае, каб памылак, якія былі дапушчаныя таксама ва ўкраіне, не дапусціць, зрабіць усё правільна і дайсці да незалежнасці і перамогі. Адзін з нашых гледачоў гаворыць пра тое, што трэба падыходзіць бліжэй да сілавікоў, да накіроўваць пажадана туды людзей з каронавірусам, каб таксама іх заразіць. А ўжо цяпер пераносімся ў Віцебскі. З намі на сувязі наш карэспандэнт Віталь Скрыль. Вітаем, Віталь. Віталь, што ў Віцебску сёння? Ці ён таксама свабодны горад, які хоча незалежнасці? Так, Віцебск не далучыўся да ўсёй акцыі па ўсёй краіне. Асабіста стаяў, падлічваў колькасць, налічыў 740 чалавек. Так, можа быць, не шмат для такого города, як Віцебск, але на фоне апошніх дзён гэта ўсё ж таки много. Люди ходят по городу, не спыняются, потому что ходят информационные группы, які папярэджваюць, что тут нельга збірацца, і акцыя незаконная. Тому, по сутнасці, мы уже пройшли весь город. И працягваем рух. Зараз колонна спынілася на палацы спорту і думае, што рабіць далей. Як паводзяць сябе сілавікі? Ці ёсць нейкае толькі папярэджанне пра тое, што нельга збірацца, ці, можа быць, ёсць больш рашучыя дзеянні з боку людзей у чорным?
Ну, пакуль што ўсё спакойна, спрабавалі затрымаць таксіста, які выказаў сваю падтрымку народу, але людзі адбілі яго і проста едуць паралельна два мікрааўтобусы, якія стоячы за людзьмі. А так усё ціха, спакойна, пакуль што нікога не бяруць. Таксама тут гаворка ішла пра тое, што сілавікі маглі накіравацца ў Менск сёння, ці штосьці вядома ў Віцебску пра гэта? Ну, наколькі вось мне, не то што вядома, здаецца, што наши ОМОНовцы давно працуюць у Менску, як у пастаянным рэжыме. Тут звычайна міліцыя і ОМОНу не назіраецца. Віталь, сёння вось паведамлялася нашымі калегамі з Гомлю, што там улады зладзілі такія, ну, лукашэнкаўскія кірмашы, прысвечаныя да Дня ведаў, дзяржаўнае свята, на якіх гучна ўключаюць розную музыку, ці штосьці падобнае ты бачыў у Віцебску? Ну, у гэтым плане нічога не назіраецца. Адзінае, што я заўважыў за ўвесь гэты час, гэта адна машына праехала з дзяржаўным сцягам. А так ні канцэртнай праграмы, ні нейкіх паралельных акцый праўладных не было. Ці неяк сустракалі гэтую машыну пратэстоўцы нейкімі воклічамі ці вітаннямі? Ну, даволі культурна памахалі ручкай, пасмяяліся, і на гэтым і ўсё. Дзякуем, Віталь. Віталь скрылі з Віцебску. Віцебск таксама горад, які далучаецца да акцыяў, і колькасць віншавальных плакатаў для Александра Лукашэнкі з гэтага гораду не змяншаецца таксама. Там людзі віншуюць. А вось Гомель, як пішуць у нас на тэлеграм-канале, проста рве. Велізарная калона людзей са сцягамі пачынаецца на вакзале і ідзе па ўсім праспекце Перамогі. Хіба вуліца Перамога ўсё ж такі. Я з Гомеля ведаю, што гэта вуліца Перамогі. Вуліца даўжынёй 1000 метраў, і ўжо цалкам яна запоўнена. Людзі ідуць, выходзяць на Савецкую у бок плошчы Леніна. І не заканчваецца гэтая калона. Тут некалькі тысяч неабыякавых людзей. Да чаплення ў Менску падышлі людзі з плакатамі «Спартсмены з народам». Сярод іх алімпійская прызёрка Александра Герасіменя і баскетбаліст Алена Леўчанка. Яны крычаць: «Мы гуляем сумленна». Народ перамог, паведамляе онлайнер. Марыя Калеснікава раз пытала ў сілавікоў, ці плануе іх кіраўніцтва выйсці на перамовы, але ёй нічога не адказалі. Пасля гэтага яна прайшлася ўздоўж агароджы. Адзін з сілавікоў з ланцуга, убачыўшы яе, сказаў: «Ого, якія людзі», а я не зразумеў адразу, што там адбываецца, што там за заварушка. Аказваецца, такія людзі прыйшлі. Пасля гэтага Марыя Калеснікава, Максім Знак і Лілія Уласава пайшлі у натоўп. Вось зараз мы бачым жывую карцінку. Менск стала горад-герой, праспект Пераможцаў. Ну, а пратэстоўцы, якія падышлі непасрэдна там да сілавікоў, яны спрабуюць камунікаваць, гэтак паведамляе выданне «Наша Ніва», кажуць, што ў нас ёсць ежа і вада, хадземце сустракацца з дзяўчатамі. Больш людзей адыходзіць зараз ад Палацу Незалежнасці, чым ідзе да яго, магчыма, часткова з-за таго, што наляцела хмара і, магчыма, пойдзе дождж. У Менску вельмі шмат людзей, а тым часам усе абласныя гарады далучыліся да акцыі, і не толькі абласныя. У Рэчыцы стала вядома затрыманыя 2 удзельнікі сённяшняга маршу за мір і незалежнасць. Ну, тут міліцыянты дзейнічаюць стандартна. Калі людзі не ўсе разам, калі яны адыходзяць, альбо калі людзей не шмат, то тады пачынаюцца затрыманні. Зрэшты, у СМС-паведамленні наш глядач піша, што трэба называць рэчы сваімі імёнамі. Не сілавікі, а каты, садысты. Я вязень нацысцкіх канцлагераў і лукашысцкага Ахрэсціна, пішыце вы. Спадарства, таксама вы пішаце у чаце ў нашым на YouTube-канале, дзе мы ідзем таксама трансляцыю. Шмат тут людзей дасылаюць сваіх СМС-паведамленняў на адрес Александра Лукашэнкі. Не ўсе мы будзем іх зачытваць, не ўсе яны, скажам так, могуць культурна выглядаць у жывым эфіры. Аднак я заклікаю ўсё ж такі ставіць нам лайкі, распаўсюджваць гэтае відэа
відэа ў сацыяльных сетках. Як мага больш нас паглядзела. Тым часам нам пішуць, што ў Менску эвакуявалі гандлёвы цэнтр «Замак», які знаходзіцца каля Палацу Незалежнасці. Бо менавіта туды спадарства першапачаткова казалі, што калі сілавікі не дазволяць пакінуць падарункі каля рэзідэнцыі, то гэтыя падарункі, адрасаваныя Александру Лукашэнку, можна пакідаць каля гандлёвага цэнтру «Замак». А ўжо цяпер спадарства, вось самаспаведамленне яшчэ толькі. Дзень добры, спадары, Гомель падыходзіць ужо да універмага Гомель, пішыце вы. Уласна, адкуль пачалося гэтае шэсце, так? Дакладна. А ўжо цяпер, спадарства, перанясемся ў Пінск. З намі на сувязі наш калега Віктар Ярашук. Віктар, вітаем. Вядома, што ў Пінску таксама сёння акцыя і была інфармацыя пра затрыманне. Калі ласка, што адбываецца цяпер? Добрый день, шановные. Сапраўды, у Пінску 13 гадзін людзі пачалі збірацца каля гарадской больницы на ўскрайку горада. Але ж было вельмі много міліцыянтаў, і калі колона рушыла ў бок плошчы цэнтральнай, то міліцыянты затрымалі сябра ініцыятыўнай групы па перамовах з мясцовымі ўладамі Вераніку Іванову, а таксама нейкага маладога чалавека. І таксама былі затрыманні яшчэ каля помніка партызанам, это калі колона рухалася ў бок плошчы, то затрымлівалі людзей. На самой плошчы людзей спачатку было мала, і калі было мала людзей, міліцыянты таксама затрымалі 7 чалавек і павезлі ў гарадскі аддзел унутраных справ. Тым не менш, людзі патрошкі падыходзілі, сабрались, міліцыянты папярэджвалі аб тым, што это несанкцыянаванае мерапрыемства, пачалі ўжэ ачапляць людзей. И в этот момент вышел супрацовник Пинского музея и сказал: люди, давайте я вам проведу экскурсию. И начал рассказывать про историю Пинска, про историю Беларуси. И так милицианты подошли и сказали, что это несанкционированное мероприятие. Мы сказали: где, покажите, в каком законе есть то, что нельзя проводить экскурсии. И таким чином спочатку на площади собралось полутора сотен человек. И он там долго розповідав, а потім перейшли на історичну вулицю, яка зараз пішохідна вулиця Леніна. Так само это відбулася екскурсія. Шли, она была маль 2 години, и после этого люди разошлись, хотя милицианты весь час ездили, гудели у свои сирены и перешкоджали. И приемно было отметить то, что там музыки, які на этой улице играют в этот час. Коли люди, там был перепиночок невеликий у лекціях, так скажем, то молодь співала пісні, які зараз лічаться революційними. Ну, коли розходились, то нікого вже більше не забирали. Ось така ситуація в Пінску. Дякуем, Віктор. Віктор Ярашук з падрабязнасцямі з Пінску, які таксама далучыўся да акцыі ў незалежнасці. А апошняя інфармацыя са сталіцы: праспект Пушкіна у кірунку Палацу Незалежнасці перакрыты для руху таксама. Спадарства, вось сёння Віктар Ярашук з Пінску, журналіст, паведамляў пра гэтую экскурсію, як проста экскурсавод выйшаў на вуліцу і зрабіў вось такую экскурсію. Я узгадываю Магілёў, бо там таксама праводзілі экскурсію, і ў часе гэтай мірнай акцыі пратэсту усіх, хто прыйшоў на гэтую экскурсію, затрымалі. Таксама, спадарства, вось мы бачым жывую карцінку. Такая хмара надыходзіць навальнічная, сілавікі зараз у мегафоны папярэджваюць людзей пра тое, што каб яны разыходзіліся, бо вас вельмі шмат, і можа, калі пойдзе навальніца, будзе моцная залева, то можа здарыцца даўка. Вось так, такія паведамленні таксама заходзяць. Згадваецца Няміга, 99 год, акурат канцэрт, які адбываўся 30 траўня, і тады акурат гэта дождж, моцная бура справакавала вялізны поток людзей, які скіраваўся ў бок метро, і там загінулі людзі. Спадзяемся, што ўсё ж такі нічога небяспечнага не здарыцца, што ўсё будзе мірна, і таксама самае галоўнае, каб з боку сілавікоў не было ніякіх правакацыяў, бо гэта таксама вельмі небяспечныя рэчы. Александр Лукашенко ўжо, без ягонага загаду хіба гэта не магло адбыцца, пагэтаму кажу, што Александр Лукашенко гэта зрабіў, бо ў рэзідэнцыю, да рэзідэнцыі з Уручча накіраваліся спачатку БТРы, мы гэта маглі бачыць у нашым эфіры, а таксама БМП, гусенічная тэхніка, якая на акцыях
ніколі не з'яўлялася і раптам збіраюцца яе хіба ўжываць для разгону мірных дэманстрантаў, што выглядае досыць небяспечна. А цяпер, спадарства, перанясемся на момант у Бабруйск. Марына Маўчанова ўжо з намі. Вітаем, Марына. Як сітуацыя выглядае ў Бабруйску і ці акцыя адбылася, ці яшчэ плануецца? Добрый день. Сегодня у Бобруйску люди собрались о 14 године на головной площади города, на площади Ленина. Амаль одразу з'явилась милиция, людей пробовали разгонять, у рупор казали, как люди разыходились, попередживали, как доброохотно разыходились, ці будут наступствы, люди нібито порушают законодавство об массовых мероприемствах, другі міліціянти здымаў усё на відеокамеру, але люди не стали сыходзіць, яны пыталіся у міліціянтаў, дык дзе ж нам збірацца, што забароненага мы робім, ну і так далей, спрабавалі весці нейкія размовы, дыялогі з міліціянтамі, але яны стояли, молчали, ну и один из них працягваў казаць, как люди разыходзіліся. Тем не менш, ніхто нікуды не пайшоў, прыкладна гадзіну люди так стояли, збіраліся, все падыходзілі больш людзей. Затрыманняў не было, людей не чапалі. Каля 15 гадзіны люди рушили колоннай по галоўнай вуліцы горада у бок сквера Моладзевага. Гэта ўжо такі традыцыйны маршрут стаў вось за гэтыя 3 тыдні. Люди подтягивалися агулам, прикладно 1000 была людей докладно, коли колонна йшла. Такий був момент, покуль колонна йшла, по дорозі машину спинили міліціянти ДАІ, люди тоді спинилися, стали вздовж вулиці і скандували «Отпускай», «Ганьба», інші там так само лозунги. І так хвилин 10 стояли. Машину отпустили врешті-решт. Люди пришли сюда у сквер, тут крыху постояли, все спокойно, тут нават нема ніводнага міліцыянта, и стали по крыху разыходзіцца. Пакуль яшчэ чалавек каля, может, 70 тут застаецца. Дзякуем за гэтыя падрабязнасці з Бабруйска. Марына Маўчанова з намі была на сувязі. Цяпер, спадарства, бачым гэтую жывую картинку. Таксама смс-паведамленне ад гледача. Какие провокаторы ведут людей к Дворцу независимости? Кому он нужен? Пусть бы силовики охраняли то, что никому не надо. Спадарства, трэба ўсё ж таки сказаць, што людзі паводзяць сябе абсалютна мірна. Гэта мірная акцыя пратэсту, а тое, што робяць сілавікі, нейкія там дзеянні, і Лукашенко сцягвае БМП альбо БТРы з уручча, гэта не азначае, што гэтыя людзі, якія туды ідуць, ствараюць нейкую пагрозу. Вы пишете: собираться надо в центре Минска и не вестись на заранее подготовленное провокационное предложение. Меркую, что тут не абавязкова, што гэта правакацыя. Людзі просто ідуць туды, куды могуць таксама пайсці, бо праспект Незалежнасці зачышчаўся сёння. Так, і сапраўды, і людзі зараз, як мы ўжо казалі, паступова адыходзяць, бо ёсць пагроза таго, што пойдзе моцны дождж у Менску, а ў горадні сёння ён ліў як з вядра, кажуць, фактычна ўвесь дзень. Нягледзячы на гэта, прыйшло вельмі шмат людзей, і давайце пабачым гэтую атмасферу гэтага мірнага пратэсту ў горадзе над Неманам пад праліўным дажджом. Ужо зараз вашай увагі. Только народ является гарантом суверенитета, потому что президент уже не является этим гарантом, закон не работает в нашей стране. И хотелось бы, чтобы наши правоохранительные органы работали на народ, а не на некоторую шайку. Кто, как не мы? Сегодня у нас украли голоса, закрыли в тюрьму наших всех кандидатов в президенты, и мы живем это уже 26 лет со враньем. И в конце концов весь народ должен выйти и сказать ему: нет, уходи. Одно требование – только честные выборы, вот и все. Чтобы власть поменялась, чтобы политзаключенных освободили.
Важна свобода наша. Нам важен наш голос, чтобы нас слышали всегда. Чтобы чувствовали, что мы народ, а не какие-нибудь овцы или еще хуже, кто, как он любит говорить. Варто хіба пазайздросціць такой самаарганізаванасці людзей, нягледзячы на такое надвор'е, якое сёння панавала ў горадзе. Таксама спадарства, апошняя інфармацыя з Магілёва. Наша калега, журналістка Аліна Скарбунова на волі. Яна з'явілася ў нашым эфіры, пасля чаго затрымалі, а цяпер вось цягам нашага эфіру ўжо вядома, што яе адпусцілі. Таму, канешне, мы перажываем таксама за кожнага затрыманага і не толькі нашых калегаў, усіх астатніх спадарства. Зараз зноўку назіраем з вами вось гэтую калону пратэстоўцаў на праспекце Пераможцаў, якая рухалася да Палацу Незалежнасці. Таксама каля Палацу Незалежнасці людзі пачалі падымаць угару запаленыя ліхтарыкі і спяваюць песні. Таксама тут на праспекце Пераможцаў мы бачым спадарства вось гэтую жывую карцінку. Кажуць, што Саша, выхадзі, Менск выклікае узурпатара на размову. Ну, а размовы, як бачым, не можа атрымацца, таму што Александр Лукашенко можа толькі запужваць і застрашваць і хадзіць з аўтаматам калашнікам і называць пацукамі людзей, якія прыходзяць. Казалі ўвесь час, вось гэта такая прапаганда, так, працуе і гаворыць пра тое, што людзей стала менш, што пратэсты пайшлі на спад, што людзі прайгралі і гэтак далей. Але ўжо можна сказаць, што калі мы бачым вось сённяшнія карцінкі, вось гэта жывая карцінка, напрыклад, спадарства, то людзей нават больш. Пра гэта кажуць відавочцы, што іх нават больш, чым было тыдзень таму. Ну, напэўна, улады яшчэ нарабілі шмат розных крокаў, якія ўсё ж такі справакавалі вось гэтую хвалю людзей, якія выйшлі сказаць не гэтым затрыманнем, не гэтым фальсіфікацыям, не гэтаму хамству, якое гучыць з самых высокіх кабінетаў. І гэта ўжо, ну, бачна, што людзям проста немагчыма трываць. Тут таксама іншае пытанне. Калі людзі бачаць, што пасярод белага дня на прыпынках грамадскага транспарту затрымліваюць людзей, і тут таксама спадарства падыходзяць, нічога не кажуць, не прадстаўляюцца, яны не паказваюць дакументаў таксама у цывільным, і пры гэтым звозяць людзей у невядомым кірунку, як бандзюкі абсалютныя. Аднак, тым не менш, Александр Лукашенко лічыць сябе пераможцам. Ад імя прэзідэнта Рэспублікі Беларусь віншуе сёння шахцёраў з прафесійным святам. Мы таксама, ў сваю чаргу, віншуем усіх датычных да гэтага свята і пераносімся ў горад шахцёраў Салігорск, дзе з намі на сувязі Любоў Лунёва распавядзе апошнія падрабязнасці. Любоў, прывітанне, табе слова. Любоў, ці чуеш нас? Скажы, калі ласка, ці чуеш студыю? Я адразу папярэджваю, што вельмі кепская сувязь, вельмі кепска чуваць. Дарэчы, у Салігорску і інтэрнэт вельмі павольна рухаецца. На гэты момант дэманстрацыя, якая была сёння ў Салігорску супраць гвалту, ўжо скончылася. Людзі прайшлі без перашкодаў ад прадпрыемства Беларусь-Калій. Яны прайшліся па горадзе, пабывалі каля суду, потым прайшліся вуліцай Леніна і дайшлі да цэнтральнай плошчы Салігорску. Людзі зладзілі імправізаваны мітынг, выступалі, не было ніякай гукаўзмацняльнай апаратуры, але яны агучылі свае патрабаванні. Гэта спыніць гвалт супраць мірнага насельніцтва, распачаць расследаванне і распачаць крымінальную справу супраць тых людзей, якія давалі загады страляць па мірным жыхарам сталіцы, якія дагэтуль не сказалі, колькі канкрэтна памерлых знаходзіцца цяпер і дзе яны знаходзяцца.
А таксама людзі патрабуюць адстаўкі Александра Лукашэнкі і прызначэння як мага хутчэй новых справядлівых выбараў. Трэба адзначыць, што паколькі сёння амапаўцаў вельмі шмат у сталіцы, тут іх заўважана людзей у чорным з надпісам «ОМОН» не было. Былі, як у народзе кажуць, звычайныя ціхары ў медычных масках, яны назіралі з мінібусаў. Я налічыла толькі 3 мінібусы, і стаялі 4 міліцыянта на прыступках Беларусь-Калія. Усё абышлося без затрыманняў, людзі выказалі свае патрабаванні і асноўная думка, яны сказалі, што мы будзем збірацца хутчэй за ўсё кожную нядзелю і будзем ладзіць такія акцыі. У гэтай акцыі бралі ўдзел не толькі шахцёры Беларусь-Калія, але было і шмат жанчын, тут былі будаўнікі. Натуральна, некаторыя з жалем казалі, што ў 100-тысячным горадзе было хіба, можа, крыху больш за 1000 чалавек, а магло быць і больш людзей, але все ж таки трэба адзначыць, што салігорцы даволі актыўна удзельнічалі ў гэтых акцыях, і цяпер менавіта на Беларусь-Каліі, дзе такая ж сітуацыя, як і на МТЗ, шахцёры трымаюць італьянскую забастоўку. Яны страйкуюць, яны прыходзяць на свае рабочыя месцы, але гэты план яны не выконваюць і, як кажуць самі шахцёры, на гара не выдаюць столькі прадукцыі, колькі ад іх патрабуецца кожны квартал. Так што пакуль яны кажуць, што страйкі трэба ладзіць, і яны яшчэ пакуль што не гатовы да таго, каб выйсці на вуліцы, але страйк працягваецца. Гэтым разам у Салігорску, у адрозненне ад Менску, дзе ўжо танкі ў горадзе, все прайшло адносна ціха і спакойна. Дзякуй вялікі, Любоў, за гэтыя падрабязнасці. Любоў Лунёва была з намі на сувязі з Салігорску, дзе сёння горад шахцёраў адзначаў сваё прафесійнае свята. Мяркуем, што свята яшчэ будзе адзначацца, яшчэ адзначаецца, гэтаму віншуем усіх шахцёраў, безумоўна. А спадарства, вось гэта жывая карцінка са сталіцы. Пайшоў дождж, усё ж такі трэба трымацца дыстанцыі, быць асцярожнымі, каб не атрымалася нейкая цісканіна, каб усё прайшло бяспечна на гэтай акцыі, бо прыйшло вельмі і вельмі шмат людзей, як відавочцы кажуць, больш, чым тыдзень таму. Ну і, канешне ж, сёння затрымалі больш, чымся учора падчас жаночага гранд-маршу. Міністэрства ўнутраных справаў, таксама праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляў пра 125 затрыманых падчас мірных акцыях пратэстаў. Напэўна, спадарства, калі вы бачылі наш матэрыял, падрыхтаваны з горадні, дзе пад праліўным дажджом таксама сёння праходзіла мірная акцыя пратэсту, бачылі аднаго з удзельнікаў, які быў загрыміраваны пад Александра Лукашэнку, і гэты чалавек трымаў у руках плакат «Прэзідэнт не настаячы». Дык вось, як стала вядома Белсату, нашим калегам, АМАП сёння затрымаў гэтага мужчыну, і па дадзеным радыё «Свабода» яго завуць Андрэй Янковіч. Таксама спадарства даходзіць інфармацыя з Жодзіна, што там адбылося такое досыць жорсткае затрыманне. Сілавікі ўжылі удушаючыя прыёмы. А Александр Лукашенко, нагадаем гэтую інфармацыю, запрасіў з уручча, прыехалі бараніць палац незалежнасці, БТРы, а нават БМП, гусенічная узброеная тэхніка. А мы бачым, спадарства, цяпер Менск стала горад-герой. І на месцы таксама працуе наш калега Зміцер Міцкевіч, які размаўляе з людзьмі, чаму яны прыйшлі. Цяпер, спадарства, ужо праз момант яму аддамо голас, адразу пасля гэтага ў студыі ўжо з'явяцца іншыя нашы калегі, Всеволод Шлыкаў. Ён ужо махае нам вось за камерай, і чакаем таксама наступных інфармацый, якая збіраюць нашыя калегі. Ну а зараз, спадарства, хачу нагадаць, што цягам гэтых 2 гадзінаў з вамі працавалі Сергей Падсасонны, Віталь Бабін. Не пераключайцеся, заставайцеся з Белсатам, бо наш эфір працягваецца. Ну а Зміцеру Міцкевічу перадамо слова.
Добрый день. Добрый день. Белсат. У вас вельми цікавый плакат. Скажите, калі ласка, чему он менавіта такі? Ну, во-первых, все знают, что сегодня официальный день рождения у бывшего президента, а во-вторых, я вижу, как белорусы пытаются с юмором и с креативом подходить ко всей этой ситуации, и я пытаюсь это поддержать. Это, мне кажется, это отличает нашу нацию, и я верю, что именно вот этот наш креатив и юмор, он нам поможет держаться дальше до конца. Ну, вось у мяне сёння толькі одно пытанне асноўнае вот у гэты дзень. Што вы хочаце пазычыць Сане в его день народзінаў? Совести. Очень хочу пожелать ему совести, чтобы наконец-то он проснулся и понял, что белорусский народ не будет преследовать его и его семью, не будет, если он действительно сам уйдет, все ему просто пожелают поскорее скрыться из страны и жить счастливо, где бы он ни был, но только не здесь. Добра, дзякуй вам вялікі, шчасліва вам. Пойдзем далей. Запытаемся таксама яшчэ ў іншых людзей. Добрый дзень, тэлебачанне Белсат. Да. У мяне сёння вось толькі одно пытанне да ўсіх людзей, якіх я тут сёння бачу. Вы ведаеце, сёння дзень народзінаў аднаго всім вядомага чалавека. Што вы яму хочаце пазычыць? Или билет в Гаагу. Да, билет в Гаагу. Готовы скинуться? Да. Вот все идем поздравлять его. Як думаеце, великая верагоднасць, што ён туды поедзе? Ну, я надеюсь, да. Я верю в это. Добра, дзякуй вялікі, шчасліва вам. Бачыце, і таксама вельмі цікавыя адказы. Вось яшчэ вельмі класныя плакаты гаспадарства «Добрый дзень», тэлебачанне Белсат. Скажыце, калі ласка, чаму у вас такія вось такія вот у вас плакаты? Ну, як мы его забудем? Ніяк. Все-таки был с нами так долго. Для меня он умер как президент, как человек после жесточайшего избиения людей и всего, что происходило вообще 9, 10, 11. Я вось всім сёння толькі одно пытанне задаю. Сёння дзень народзінаў аднаго всім вядомага чалавека. Скажите, калі ласка, што вы ему пазычыце? У меня нет слов, если честно. Вот, Наташка, скажите. Ему пожелать, ну, я не знаю, наверное, как-то все-таки одуматься, собраться и уйти. Поступить по-мужски. Добра, дзякуй вялікі. Вось зараз я бачу хлопцаў з вельмі класным плакатам. Насамрэч, я вось все чакаў, то, што гэта з'явіцца. Гэта цудоўная песня. Скажыце, калі ласка, чаму менавіта такі плакат, чаму містер Шевчук сёння тут? Ну, мне кажется, в основном из-за того, что это не совсем связано даже с каким-то роком или с каким-то творчеством Шевчука, а именно с ситуацией в нашей стране, когда народу надоело терпеть унижение от власти, надоело слушать ложь по телевидению. С самого начала предвыборной гонки начались какие-то уже махинации, отстранение кандидатов в президенты. И просто всем надоело, всем хочется нормальную демократичную страну, чтобы каждый имел право выбора, право голоса, и чтобы наша страна действительно, наш народ действительно зажил по-другому. Вось я только одно пытанне всім задаю сёння пастаянна. Сёння дзень народзінаў у аднаго вось гэтага всім вядомага чалавека. Скажите, калі ласка, што б вы ему пазычылі? Я даже не знаю, что ему пожелать. Но, скорее всего, какого-то благоразумия, потому что то, куда он ведет страну, это неправильный путь абсолютно. И поэтому просто благоразумия какого-то, оставить, наконец, нас в покое, нашу страну. И желаю также, чтобы каждый ответил по достоинству за все свои ужасные поступки. Добра, дзякуй вялікі, шчасліва вам, всім рок-н-рол. Так, да, бачыце, вельмі пазітыўна, нават у гэты дзень так все атрымліваецца. Добрый дзень, тэлебачанне Белсат. Вось тут зараз паказваем всім гэтае цудоўнае мерапрыемства. І я всім задаю одно пытанне сёння. Скажыце, калі ласка, што б вы Сане пазычылі сёння в яго дзень народзінаў? Я бы ему пожелала, чтобы он благополучно собрал свои вещи и сделал нас счастливыми, и это был наш день рождения нашей страны. А як думаете, великий у его чемодан? Ой, ну не знаю, судя по тому, что совести у него нет, может, вещей много. Добра, дякую великий, счастливо вам.
Вось таксама яшчэ дзяўчынка з цудоўным плакатам, да, і з букетикам. Добрый дзень. Скажите, калі ласка, чаму менавіта такі плакат у вас? Потому что я захотела выразить свои эмоции и нарисовала его, хоть он немного детский получился, но все равно отображает мои какие-то переживания. Вот. А какие переживания? Ну, я волнуюсь за свою страну, я хочу здесь остаться, вот, здесь заниматься своим делом, а не переезжать. Вось сёння у аднаго чалавека, всім вядомага, дзень народзінаў. Што б вы ему пазычылі? Да я поняла. Я бы ему пожелала больше осознанности, да. В чым яна мусіць выразіцца? Ну, в том, чтобы он наконец-таки открыл глаза и посмотрел, что происходит вокруг. Добра, дзякую вам вялікі, шчасліва вам. Да, пажаданняў шмат. О, вось нехта тут зусім вельмі актыўна. Добрый дзень. Пачакайце. Ай-яй-яй, бачыце, уцікаюць нават ад нас людзі, нават на такіх мерапрыемствах. Так, о, вось, добрый дзень. Тэлебачанне Белсат. Задаю всім сёння адно і тое ж пытанне. Сёння дзень народзінаў у аднаго всім вядомага чалавека. Што б вы яму пазычылі? Я нават не памятаю, якая дата сёння. 30 жніўня. Это што, ён самы, да? А я, дзякаваць Богу, ніколі не ведала, калі ў яго народзіны. То, чаго варты патрапіць у пекла нарэшце на патэльню. І як думаеце, хутка гэта адбудзецца? Я спадзяюся, але баюся, што не так хутка, як нам бы ўсім хацелася. Ну, будзем верыць у лепшае. Дзякуй вам вялікі, у любым выпадку, шчасліва вам. Так, і зараз пойдзем мы далей. Вы бачыце, што людзей все больш і больш, і народ збіраецца, народ рушыць на стэлу. Я тут адразу, спадарства, у вас папрашу прабачэння за свой такі вось выгляд, трошкі спартовы ў футболачцы, таму што выходзіў я з дому, на дворе было дрэннае, дождж ішоў, куртку я з сабою захапіў, каб все такім паходным выглядзе быць. А тут, бачыце, сабраліся людзі, выйшла сонца. Гэта проста самая цудоўная метафора, якую можна было прыдумаць. Яна вельмі простая, але яна рэальна адлюстроўвае тое, што адбываецца. Людзей шмат, настрой ва ўсіх цудоўны, і нават само надвор'е гэтаму спрыяе. Выйшла сонейка, і вось нават я ганяю ў футболачцы, таму што стала вельмі цёпленька. Зараз мы перайдзем дарожку і працягнем размаўляць з людзьмі, якія, пэўна, рушаць на стэлу. Добрый день, телебачение Белсат. Я сегодня всем задаю одно и то же пытание. У меня сегодня такой лайтовый стрим, так бы мовить. Сегодня день народзінаў у одного всем ведомого человека. Что б вы ему позычили? Хочу ему позычить, каб он позбавил нашу краіну и наш народ от своей присутности на нашей земле. Як думаете, хутка гэта адбудзецца? Спадзяюся, что в ближайшие недели. А на ваше меркаванне, наколькі ўвогуле просты можа быць гэты працэс? Бадай, што такі працэс ніколі проста не бывае. Я на гэта не вельмі разлічваю. Але верыць будзем, канешне, в лепшае. Дзякуй вам вялікі. Шчасліва вам. Пойдзем далей. Ось. Добрый день, телебачение Белсат. Я сегодня всем задаю одно и то же пытание на нашей трансляции. Скажите, калі ласка, вот вы ведаете, сегодня день народзінаў одного всем ведомого человека. Что б вы ему позычили? То, что все уходи, отдохнуть на пенсию. А як думаете, чим он будет заниматься на пенсии? Ну, что заслужил? Не знаю. Народ пускай ему даст награду. Ну, вось я не ведаю, то бок люди там бульбу садять, там вось, як думаете, до чего и он будет схильный? Ну, я был бы не против, чтобы он поехал куда-нибудь к себе там, где он там, откуда приехал, пускай бы сажал бульбу. Я ему смерти не хочу.
Добра, дзякуй вялікі, шчасліва вам. Ідзем далей. Вось таксама у дзяўчынкі цудоўны плакат, зараз мы яе абгонім і з ёй паразмаўляем. Добрый дзень, тэлебачанне Белсат. Хацеў запытаць, чаму у вас сёння менавіта такі плакат, чаму такі тэкст? Потому что я... на русском начну. Вот. Потому что, наверное, каждый раз я стараюсь что-нибудь придумать такое ободряющее для нашего народа, так как я вижу это единство, да, которое есть сейчас. И меня это очень радует. Меня радует, что народ в конце концов поднялся и больше не хочет терпеть то насилие, которое было произведено по отношению к нам за такой долгий период времени, и особенно которое было усиленно показано последние выборы. Я сёння всім задаю одно і тое ж пытанне. Вы ведаеце, што сёння дзень народзінаў аднаго ўсім вядомага чалавека. Што б вы яму пазычылі? Что бы я ему пожелала? Знаете, это прям такой вопрос. Хочется много всего сказать, но хочется, чтобы это было какое-то полезное такое пожелание. Да, чтобы просто человек взялся за голову и начал думать, что он делает. Это очень важно. И, конечно, чтобы он ушел, просто ушел и отпустил белорусский народ. Што ж, спадарства, гэта быў наш Зміцер Міцкевіч з Менску, толькі гэта ён быў в запісе спадарства, ён ішоў разам з калонамі пратэстоўцаў проста да палацу незалежнасці. Адтуль, дарэчы, людзі пакрысе пачынаюць сыходзіць, некаторыя астаюцца, але пакрысе людзі сыходзяць, а гэта, ведаючыя традыцыі беларускіх такіх нядзельных пратэстаў, азначае, што хутка там можа з'явіцца Александр Лукашенко. І самая інтрыга, з чым он сёння будзе, з гранатамётам, з С-300 ці з чымсьці яшчэ, ці з чым будзе ён зноўку крычаць там пра пацукоў, якія разбегліся. Дарэчы, наконт пацукоў цікавы момант. Яшчэ напярэдадні з'явілася інфармацыя, што старшыня ЦВК Лідзія Ярмошына з'ехала ў Калінінград. Это вось наконт там пацукоў, якія разбягаюцца. Как я разумею, это не пацверджанае. Не пацверджана, але бачыў таксама гэта інфармацыя, а вось Лідзія Ярмошына нідзе і не бачыў апошнім часам. У свой час Лідзія Міхайлаўна тлумачыла, што яна мае даволі цяжкое жыццё, маўляў, нават па вуліцы не перасоўваецца пешку, толькі ездзіць і паветрам дыхае толькі ў сябе там на лецішчы ці дома. Ах, як ёй цяжка жыць. Так яна распавядала. Спадарства, мы распавядаем вось пра гэтыя калашнікавы і магчымыя гранатамёты, таму што паведамляецца, што прынамсі 7 БМП ахоўваюць палац незалежнасці, і МУС пацвердзіла, нашы калегі паказвалі папярэднія пара відоўцаў, як шэраг цэлай калоны БМП, прабачце, 2 на гусенічным ходзе праехаліся па Менску. Навошта гэта было зроблена? Было цяжка зразумець, і вось Міністэрства ўнутраных спраў тлумачыць. І перад тым, як патлумачыць, адразу пытанне, а што это Міністэрства ўнутраных спраў тлумачыць пра выкарыстанне баявых машын? Але добра. Міністэрства ўнутраных спраў тлумачыць, што ў Менску введзеная БТР-80, гэта баявая машына, которая выкарыстоўваецца для ўзмацнення захадаў бяспекі асабістага складу на несанкцыяваных масавых мерапрыемствах. Паведаміла гаспадарыня Вольга Чемаданова, афіцыйны прадстаўнік Міністэрства ўнутраных справаў. У цябе пытанне было, чаму не Міністэрства абароны? Чаму не Міністэрства абароны, а ўнутраных спраў? Ну, мне здаецца, гэта з-за таго, што дзяржава беларуская у нармальным разуменні, она не функцыянуе, а па сутнасці ёсць папросту вялікая частка сілавікоў, набліжаных да Лукашэнкі, якія незалежна... Вы бачыце, як амаль въехала одна БМПшечка ў другую, БМП-2. Хутчэй за ўсё, у нас такі 2 віда БМП, наколькі памятаю, на службе. Каля 1000 у нас такіх машын ездзіць. Акрамя як на парады, ці на рэпетыцыі параду, такія машыны раней у Менск не заязджалі. Аж да сённяшняга дня. Адзінае, што цікава, Лукашенко тут на днях крычаў, што Польшча збіраецца гарадзеншчыну адцяпаць, і туды вось трэба перакідваць войскі. Толькі што робяць войскі ў цэнтры Менску, у якіх ён ворагаў Беларусі, і хто збіраецца Менск адцяпаць. Вось гэта, канешне, цяжка патлумачыць. Дарэчы, цікава, людзі папрыходзілі, вось шмат жартаў ужо з'явілася з гэтых паводзінаў Лукашэнкі, якія цяжка назваць адэкватнымі. Людзі, здаецца ж, павыходзілі дзень народзінаў у кіраўніка дзяржавы, вось апрануліся прыгожа, папрыносілі яму падарункі там,
абутак шмат хто прынёс, там кветкі пластыкавыя папрыносілі, а вось імяніннік чамусьці да людзей не выйшаў. Хаця людзі крычалі яму: «Саша, выходзь, выходзь». Ну, бачылі мы гэтыя калоны БТРаў, так, прабачце, БМП-2, і вось навошта гэта было ўведзена ў сталіцу, пакуль не тлумачыцца, бо каля незалежнасці сапраўды стаіць дагэтуль 7 машынаў БТР-80, і вось яны ахоўваюць, дапамагаюць нейкім чынам сілавікам, але навошта БТРы на гусенічным ходзе ездзіць па сталіцы, цяжка гаспадарства зразумець пакуль што. Але вось я бачыў цябе для абеспечения там... Так, то, что я зачитывал личного состава, але логіка ж павінна падказваць, што павінна штосьці, яны павінны штосьці ўбачыць, каб сказаць нам пагражае нашай бяспецы. Што яны маглі ўбачыць? Я бачыў на ўсіх гэтых стрымах, плакаты бачыў, сцягі бачыў, ніякай зброі там нічога не бачыў. Што там узмацняць? На БТР, спадзявайся, сам не плашай, сапраўды, вось, да прыкладу, у Віцебску бронетэхніка не было, і давайте паглядзім, як там праходзілі пратэсты гаспадарства сёння. Задерживают его. Задерживают, наверное, сверху. Ну, я хацеў бы прачытаць два паведамленні з нашага стрім-чату. Вось першая такая заўвага наконт бронетэхнікі. Мингорисполком жаловался на потоптанные газоны, а испорченные дороги дешевле. І ось яшчэ одно паведамленне. Ёсць у нашым чаце людзі з рознымі пазіцыямі. Ёсць тыя, каго тут называюць лукаботамі. Не ведаю, магчыма, все-таки жывы чалавек, але вось пытае абсолютно такі штамп. Скажите,
хоть кто-нибудь, какую свободу вы все просите, в чем заключается ваша свобода, которую вы так хотите. У вас нету свободы, чего не хватает однополых браков, нищеты, разврата. Такая свобода нужна. Я каждый раз, Сева, ведаешь, здзіўляюся вось таким людям, які, калі кажуць, свабода, гэта абавязкова вот, разврат, аднаполы брак, таксама гэта драіць туалеты у Польшчы, і як бы ўсё, і больш разумення свабоды ў людзей як бы і нема. Вось на твою думку, таким на мою людям... думку, варто не спрашаться с людьми, которые пишут такие, ну, которые хочуць с тобой паспрачацца ў інтэрнэце. Розныя бываюць думкі, калі хтосьці баіцца нейкай свабоды, то яна яму уяўляецца менавіта такім чынам. Мы гаспадарства недавно показывали Витебск, там, нягледзячы на тое, што мужчына на даху стаяў з плакатам, наши калегі паведамляюць, што все абышлося без затрыманняў. Каля 1000 чалавек дагэтуль ідуць па вуліцы Чкалова ў Витебску да Маскоўскага праспекту. Затрыманняў пакуль што няма. Там на месцы міліцэйскія бусы іх суправаджаюць, але нікога не затрымліваюць. І вось, калі ўжо казаць пра розныя меркаванні, то у нас, уласна, ёсць нашы калегі пыталіся жыхароў Віцебску, которые прысутнічаюць ці то на маршы, ці то проста побач праходзілі, што яны думаюць пра сітуацыю ў краіне, пра гэтыя пратэсты. І там таксама, наколькі ведаю, ёсць розныя меркаванні. Давайте, гаспадарства, паслухаем. Мы устали, я простой человек, я не оппозиционер, я никогда не выходила на площади, но у меня уже просто душа, понимаете, разрывается на части. Чтобы он прислушался к мнению уже не оппозиции, а большинства, которое хочет жить в хорошей стране. Я надеюсь, он тоже хочет жить в этой же стране, хорошей, да, вместе со своим народом. Вот. С днем рождения! Отобрал будущее у наших детей и внуков. Президенту бывшему Лукашенко хочу пожелать вспомнить совет, который дал ему рабочий завода, вспомнить, что он офицер, и произвести соответствующие действия. Какие? Застрелить, офицер. Я ему желаю следующий свой день рождения встретить в Гааге, потому что преступник, самозванец и убийца должен быть под судом международным. Это его место, а не место президента Беларуси. В это ягоное свято вельми хотелось бы ему пожадать сидеть где-нибудь далеко-далеко, как мы его не бачили и не чули, и шмат-шмат год. Можем, можем, веру, можем, вера, можем, веру, можем, Я зато пришел, чтобы спокойно можно пройти, а мне сегодня мешают пройти. Нечего делать, идут пускай ко мне в огород по полю. Бездельники! Ну і спадарства, застаючыся на поўначы нашай краіны у Віцебску, з намі на тэлефоннай сувязі наш калега Зміцер Казакевіч, который, наколькі я разумею, вось уласна ў гэтай калоніі і цяпер шпацыруе. Ці гэта так? Зміцер, прывітанне, распавядзі, што адбываецца цяпер у Віцебску? Прывітанне, трошкі збег у бок, бо калі ідзеш у калоні, то зусім нічога не чутно по тэлефоне. Калона дагэтуль гуляе, шпацыруе па горадзе, ужо колькі, пачынаючы з 2 гадзін, ужо 4 гадзіны. Гэта каля, ці можа і больш, за 1000 чалавек, бел-чырвоныя сцягі, шмат усякіх плакатаў. Уздоўж калоны перыядычна праязджаюць 2 бусікі сініх з міліцыяй ці амонаўцамі, там за гэтымі затанаваным шклом не разабраць. Вось, і міліцэйская машына. Пакуль што затрыманняў ніякіх не было. Затрымлівалі, праўда, аднаго таксіста, які ездзіў уздоўж калоны з бел-чырвона-белым сцягам, але частка калоны, ну, проста адбіла яго, упрасіла, можна сказаць так, угаварыла даішнікаў, каб яго адпусцілі. Не ведаю, праўда, пра яго лёс, але так. Зараз калона ідзе па Маскоўскім праспекце, то бок она зрабіла такое вялізнае кола па горадзе, ну, кілометраў 15-20 можа, і вяртаецца ўжо бліжэй да плошчы Перамогі, дзе сёння зранку стаяла колькі 3-4, мусіць, аўтазакі. Вось, пакуль што так, без затрыманняў.
А ці вядома пра нейкія Алло? далейшыя планы вось сённяшні фармат вось народных гулянняў у Віцебску? А ведаеце, пра планы ніякія невядомы. Я так разумею, што нават сама калона рухаецца і кіруецца зараз так вельмі стыхійна. То бок, куды вось гэта энергія вядзе зараз калону, я дакладна не скажу. Хутчэй за ўсё яны павернуць на плошчу перамогі, і калі яна будзе вольная, без аўтазакаў, то, магчыма, яна прыпыніцца. Калі не, то яны, хутчэй за ўсё, зноў пойдуць на цэнтр гораду, да плошчы Свабоды, да піраміды Марка-Сіці і гэтак далей. То бок, калі знаходзішся там у сярэдзіне, ты сапраўды адчуваеш, што гэта стыхія, і кіруецца яна нейкімі такімі ўнутранымі законамі энергіі. Вось, ніякіх тут арганізатараў і ніякіх планаў. Інакш міліцыя таксама нейкім чынам гэтыя планы руйнавала б. А ці можна неяк ацэньваць колькасць сілавікоў, колькі зараз вось у Віцебску на вуліцах паблізу гэтай калоны? Магу сказаць толькі пра паблізу калоны. Ну, калі ў бусіку, скажам, сядзіць 12-15 чалавек, то уздоўж калоны ездзіць, ну, скажам, каля 30. Но это тое, што мы бачым. Шмат ціхароў, гэта адназначна. Яны там здымаюць з падваротняў, там з завулкаў. Вось. А вось тое, што сканцэнтравана было зранку на плошчы перамогі, то там дакладна можа 100, можа 200, калі ўлічыць гэтыя аўтазакі, супрацоўнікаў МУЗ, яны прысутнічаюць там. Але вось зараз дойдзем і паглядзім, як яны будуць рэагаваць на пратэстоўцаў і што будуць рабіць. Пакуль затрыманняў няма. Зразумела, дзякуй вялікі Зміцер. Зміцер Казакевіч быў з намі на сувязі з Віцебску. Спадзяюся, гэтак жа спакойна там все і працягнецца без затрымання, у адрозненне ад Менску, дзе прынамсі 125 чалавек было затрымана у першай палове гэта пратэснага маршу за мір і незалежнасць. А тым часам бачна, калегі паведамляюць, што каля стэлы спадарства, вось мы таксама ўжо бачым, што ў ваколіцах стэлы музея Вялікай Айчыннай вайны людзі і нават самыя мапаўцы пакрысе разыходзяцца. Дождь паволі сагнаў з вуліцаў і адных і другіх. Ну, як бачна, яшчэ адно пацверджанне таго, што не трэба было псаваць асфальт, псаваць дарогі ўсёй гэтай бронетэхнікай, што выганялі невядома дзеля чаго і супраць каго. Ну і як ужо жартавалі мы крыху раней у эфіры, людзі разыходзяцца і, напэўна, з'явіцца і Лукашенка дзесьці з чарговай нейкай сваёй зброі. Калі ўжо канчаткова все разыдуцца, то можа тады сапраўды. То яшчэ трэба пачакаць тады. Гусенічная тэхніка, навошта была ўведзеная ў сталіцу, абсолютна незразумела. МУЗ тым часам працягвае выдаваць афіцыйнае паведамленне за афіцыйным паведамленнем. Мы раней паказвалі, як людзі спрабавалі адбіць затрыманых з такого сіняга традыцыйнага бусіка, і Міністэрства ўнутраных спраў паведамляе, што, цытата, толпа людзей накінулася на службовы аўтамабіль міліцыі, ніяк, дарэчы, не абазначаны, але тут не згадваецца пра гэта, і пашкодзіла яго спецтранспарты. Супрацоўнікі, што ім знаходзіліся, забяспечвалі ахову грамадскага ладу падчас правядзення несанкцыянаваных масавых мерапрыемстваў. То бок затрымлівалі людзей у неабазначаным бусіку і пацярпелі. Бандыты, па сутнасці, і парушаючы абсалютна ўсё заканадаўства, якое пакліканае па службе сваёй бараніць. І вось зараз пачалося вось тое, пра што мы гаварылі. Пачаліся вось гэтыя скаргі, што ўжо нам і машыну пашкодзілі, а неўзабаве, напэўна, знойдуцца і сотні новых амапаўцаў бравых, которые пры затрыманні людзей там то хто сабе палец вывернуў, хто яшчэ што. Ну вось гэткая крывадуша, дарэчы, і самога Лукашэнку, калі ўзяць, чарговае вось это ягонае пацверджанне яго крывадуша было сёння, якраз вось згадваецца мне зноўку ж гэтае віншаванне шахцёраў салігорскіх, што вось я там вас віншую, вы такія цудоўныя хлопцы. А пару дзён назад, усе мы памятаем, ён пагражаў замяніць іх украінскімі шахцёрамі, калі працягнуць баставаць, працягнуць пратэставаць. То бок, ну вось такое абсалютнае крывадуша. Тут я вас зараз усіх заменю украінцамі, штрэх-брэкерамі, а
тут я ўжо вас віншую. Ну, і вось тое ж самае і з сілавікамі. Прынамсі, з украінцамі будзе цяжка. Афіцыйны прадстаўнік украінскіх шахцёраў заявіў, што нікуды украінскія калегі з алігарчан не збіраюцца, і тым болей не збіраюцца быць штрейкбрэкерамі. Спадарства, пратэсты сёння праходзілі па ўсёй краіне практычна, і не толькі ў буйных раённых цэнтрах. Да прыкладу, давайте перенесемся у Бабруйск, спадарства, што адбывалася там і з якімі думкамі людзі выйшлі на сённяшні марш за мир, да и незалежность в вашей увазе. Я в любую погоду буду приходить на эту площадь, я буду ползти, но я буду с народом. У меня возмущение давно было, но в этом году оно вышло наружу. Когда я пошла независимым наблюдателем в школу, в которой я проучилась, в которой директор, бывшая одноклассница моего брата, и она об этом знала. И она меня в состоянии таком не пустила даже на территорию школы, она даже отогнала меня от школы. Я сидела на стульчике и наблюдала за ходом наших честных выборов. Поэтому я буду ползти. И сегодня я говорю еще раз, у нас не праздник, у нас печаль и скорбь. Белорусский народ большие молодцы, что народ вышел на митинги за свои права. Відавочна, что на сегодняшний день у нашей краине отбывается, я бы сказал, нават не драма, а трагедия. Тому треба все робить. Скажем так, кожны павінен зрабіць тое, што ён можа, каб памяняць сітуацыю. Насамрэч, страшна не то, што нават зараз адбываецца. Страшна то, што можа адбыцца далей з нашай Беларусю і кожным з нашым чалавекам. Таму што краінай кіруе абсалютна неадэкватны чалавек. Нават ён уже не кіруе. Па факту ён не кіруе, а спрабуе захаваць вот это, скажем так, видимость кіравання, напляваў на ўсё. Ён нават напляваў не на людзей, ён напляваў на здаровы сэнс. Што ж, спадарства, гэта былі меркаванні бабруйчан, таксама некалькі соцень, прынамсі, чалавек выйшлі і ў гэтым горадзе на марш міру за мір да незалежнасць. Дарэчы, падказваюць нашыя гледачы яшчэ адну версію, чаму зараз няма Лукашэнкі. Моцны дождж. Як вядома, людзі там ад стэлы таксама пачалі адыходзіць, таму што моцны дождж, і як бы небяспечна на верталёце зараз падымацца ў паветра. Ну, надвор'е нелётнае. Напэўна, некі натаўцы тут яшчэ і хмараў нагналі, таму і тлумачыцца з'яўленне вось гэтай бронетэхнікі менавіта ў Мінску, каб змагацца з натаўскім дажджом. Магчыма, так. А магчыма, у чалавека ж дзень народзінаў 66 гадоў не кожны дзень бывае, таму спакойна сабе адзначае і ўсё. Спадарства, давайте працягнем наша турнэ па беларускіх рэгіёнах пратэсных. Мы толькі што былі ў Бабруйску. Паглядзім давайте на настроі сённяшнія ў Магілёве. Мы хотим, чтобы были выполнены наши требования. Мы признаем выборы нечестными, провести новые честные выборы, освободить всех политзаключенных и тех, кто задержаны в мирных акциях протеста, подчеркиваю, мирных акциях протеста. Хотелось бы, чтобы каждый имел свое мнение и мог выразиться, свою точку зрения выразить спокойно, без всех этих задержаний, избиений. Я тоже этого не понимаю. Я прекрасно все понимаю. Если я что-то нарушила, предъявите мне там штраф какой-то, там сутки, 2 суток арестов, там не знаю, что я нарушила. Но бить, это, я считаю, это нельзя. Это незаконно. Нас почуют через месяца 2-3, хотелось бы. То есть, если позже, то в этой стране делать нечего. В принципе, уже все мозги утекут к этому времени нормальные, и нам тогда тоже пора отсюда. Пускай остаются пенсионеры, и, как он сказал, пенсионеры, там 3 категории называлось, вот с ними пускай остается и руководит. Я отслеживаю все события, все заявления Лукашенки, и, прямо скажем, позор. Позор, стыдно за такого президента, и стыдно за то, что мы терпели его 26 лет. Уходи. Он из нас сделал
и так они померкованные были, тихие, советские люди. Он из нас сделал натуральное быдло. Он к нам относится как быдло. Он к нам относится так по коронавирусу. Поголовье не пострадает, 5% умрет добро. Он так относится к нам, чернобыльские поля пашет. Радиацию мы жрем. Что еще надо? Он лжет, этот человек ложь. Он сплошная ложь. Он никогда правду не говорит ни слова. Я говорю правду. Я поэтому и пришел с российским флагом, чтобы доказать, что нет никакой дискриминации. Во всяком случае, кроме журналистов, ко мне никто не подходил. А вы сами с Беларуси? Да, я могилевский сам. Ну, вот вельмі паказальны апошні вось мужчына, который быў. І я хацеў у працяг гэта сказаць, што літаральна ва ўсім свеце сочаць за падзеямі ў Беларусі, што самае цікавае, вучаць нават беларускую мову. Словы «жыве Беларусь» сёння гучаць і нават у нашых смс-паведамленнях, якія прыходзяць на абсалютна розных мовах, паўсюль гучаць гэтыя словы. Я перакладу з польскай мовы. Марта з Кракаву нам піша: «Сардэчна вітаю, ужо трэці тыдзень сачу, што адбываецца ў Менску, па ўсёй Беларусі. Зычу вам, каханыя суседзі, шмат-шмат сілаў, трываласці і адвагі. Жыве Беларусь». Марта з Кракава, дзякуй вялікі вам. Спадарства таксама вялікі дзякуй усім людзям добрай волі, якія па ўсім свеце сочаць за намі, усім тым, каму блізкая тэма як Беларусі, гэтак і змаганне за свабоду, за жыццё да лепшага, канешне ж, за нашу і вашу свабоду. І вось ужо ва ўсім свеце вучаць словы «жыве Беларусь». Чакаем, калі і ў Беларусі, акрамя простых грамадзянаў, і дзяржаўныя органы, дзяржаўныя служачыя дойдуць да гэтых словаў, якія пакуль што ў судах звыкла называюць антыўрадавымі лозунгамі. Прынамсі, хацеў сказаць, што добра іх ведаюць. Ад нашай цудоўнай глядачкі Марты з Кракава пераносімся да нашай цудоўнай калегі Аліны Скрабуновай з Магілёву. Аліна, перадусім цешымся, што цябе ўсё ж не затрымалі, як было тут такое памылковае паведамленне. Распавядзі нам, калі ласка, як праходзіла і, магчыма, яшчэ не скончылася да канца акцыя ў Магілёве, што адбывалася ў горадзе? Прывітанне. На жаль, што затрымліваюць іншых людзей і іншых журналістаў. Сама акцыя, якая марш міру і свабоды, распачаўся о 2 гадзіне, і вось амаль што 4 гадзіны людзі хадзілі па горадзе, і толькі зараз ўжо пачалі разыходзіцца, проста разбівацца на маленькія групы і працягваць свой шпацыр ужо ва ўласных кампаніях. На працягу гэтых 4 гадзін людзі абышлі проста ўсе вуліцы, тут галоўнае скрыжаванне. Увесь гэты час скандзіравалі розныя лозунгі, і ўвесь гэты час іх пераследавалі машыны міліцыі і невядомыя такія 2 мікрааўтобусы, нібыта на транзітных нумарах, з людзьмі ў цывільным унутры. Вось гэтыя людзі ў цывільным, яны прыкладна гадзіну таму пачалі выхопліваць натоўпу людзей. Ну, не масава гэта рабіць, а вось так кропкава па аднаму. Хто там адзін шоу. Ну, зараз пакуль што логіку прасачыць вельмі складана, таму што вот да нас падышлі, звярнулі ўвагу, што на кавярні забралі хлопца на ровары. У яго быў сцяг з сабой. Вось чаму менавіта да яго падышлі, мы пакуль не ведаем, яго імя і прозвішча таксама. Гэта сказалі проста мінакі ў натоўпе, што пры них забралі маладога чалавека са сцягам, яны спрабавалі яго адбіць, але як бы, ну, не змаглі. Яго ўсё роўна выцягнулі ў гэты вось бус, які ездзіць следам за маршам увесь час, і все. Ён знік. Наступнага забралі, гэта ўжо адбылося на нашых вачах, журналіста сайта «Магілёўскі рэгіён», 6 TV Бай Алеся Сабалевскага. Ён вёў сёння цэлы дзень стрым. Ён хадзіў вось разам з маршам ад пачатку, напэўна, так, і да моманту, пакуль яго затрымалі, проста спыніліся адразу 2 мікрааўтобусы. Яны перакрылі сабой дарогу, ну, рух дарожны, да, і выбежалі тут людзі ў цывільным, схапілі Алеся. Алесь не супраціўляўся, ён проста стаяў да іх спіной і не бачыў, не чакаў,
яго просто завалаклі ў гэтай мікрааўтобусе, людзі пачалі разбегацца хто куды. Ну і пакуль што лёс Алеся мы не ведаем, спадзяёмся, што яго просто там патрымаюць гэтыя 3 гадзіны і выпусцяць. Сёння ж ён працягне займацца сваёй журналісцкай дзейнасцю. І пасля гэтага затрымання, у прынцыпе, марш уже і разышоўся. І па горадзе ходзяць зараз людзі з чырвона-белымі сцягамі. І за імі пачалі паляваць вось гэтыя 2 мікрааўтобусы, которые ездзілі ўвесь час. Зараз ёсць відэапаведамленне затрымання. Вось уже пасля таго, як марш, скажем так, разбіўся, разышоўся ў розныя бакі, адбываецца затрыманне людзей, якія ходзяць з чырвона-белымі сцягамі. Ёсць відэо, як хапаюць у цэнтры горада маладых людзей і заводзяць у гэтыя мікрааўтобусы. Таксама вельмі важна, што дагэтуль працягваюць у цэнтры стаяць людзі ў чорным. Мне цяжка сказаць, да каго яны адносяцца, але яны ў поўным абмундзіраванні, яны ў бронежилетах, усё карацей пры іх. Ну, яны не замінаюць людзям перасоўвацца па гораду, але яны стаяць на галоўных скрыжаваннях, проста на пешаходных вуліцах. Такія ж самыя, можа, яшчэ лепш у лепшым абмундзіраванні людзі ў чорным стаяць вакол аблвыканкаму. Гэта вось тая плошча Леніна, на якой раней все збіраліся на гэтых маршах, але цяпер усе падыходы да яе ўжо загадзя былі перакрыты. Ну, скажем так, што праваахоўнікі падрыхтаваліся, і дагэтуль ця плошча вялікая ачэплена, і яны там стаяць. Ну, магілёўскія праваабаронцы сочаць за ўсімі затрыманнямі і будуць паведамляць, таму што звычайная інфармацыя ўжо калі акцыя прайшла, то яна у іх знаходзіцца, таму што все паведамляюць ім, калі нехта будзе ці быў затрыманы. Вот. Мы спадзяёмся, што такіх выпадкаў будзе нешмат. Але, на жаль, яны ўжо ёсць. Аліна, дзякуй велізарны за гэты расповед. Скажы, калі ласка, ты упэўнена размаўляла з людзьмі, а якія былі настроі на вуліцах Магілёва, ці людзі збіраюцца выходзіць надалей, ці гэта надалей, калі яны збіраюцца будзе праз тыдзень, ці таксама, да прыкладу, заўтра, паслязаўтра? Ну, у Магілёве такія настроі, што людзі якраз такі гатовыя выходзіць штонядзелю. Мы бачым шмат людзей, гэта не маленькая група, гэта сапраўды некалькі тысяч людзей. Яны выходзяць, але толькі па нядзелях. Вось той пратэст, который быў у Магілёве у першы тыдзень пасля выбараў штодзень, штовечары, да, 6, ён вот зараз ужо не такі заўважны. Ну, то, што мне казалі сёння людзі, то яны гатовы выходзіць надалей, колькі патрэбна, столькі яны будуць выходзіць. Яны кажуць, што ад таго, што яны выходзяць на мірныя пратэсты, ўжо бачаць вялікія перамены, і калі гэтага не рабіць, то не трэба нічога чакаць. А ўсё ж такі людзі спадзяюцца, што зараз, менавіта зараз, сітуацыя зменіцца. Ну, людзі кажуць, што яны не могуць, яны не хочуць быць у баку, што закрываць вочы і казаць, нібыта нехта іншы павінен гэтым займацца. Вот у тым, скажем, у маршы, да, людзей я бачыла вельмі шмат знаёмых, самых розных прафесій, і разумею, што для іх гэта вельмі важна знаходзіцца тут, паказаць сваю пазіцыю, паказаць, што яны не баяцца і што яны гатовы надалей выходзіць. І гэта бачна, Аліна, мы акурат паказваем карцінку з Магілёва, з сённяшняй акцыі. Дзякуй вялікі табе за грунтоўную інфармацыю, што адбывалася ў Магілёве. Аліна Скрабунова была з намі на тэлефоннай сувязі. Пакуль невядома, колькі чалавек затрымана было там, маем лічбы толькі па Менску. Спадзяёмся, яны не будуць вялікімі, не будуць прынамсі расці. Яшчэ спадарства хацеў адно смс-паведамленне ад вас зачытаць. Вось все-таки наколькі цікавы працэс. Лукашенко там спрабуе нагнаць страху гэтымі сілавікамі, аднак, як і сёння ўжо гаварылася ў эфіры відавочцамі, нашымі калегамі з беларускіх вуліц, людзі не баяцца. И поготову люди жартуют. Вот у приватности из Беларуси СМС-поведомление. Ожидаем на следующих выходных всплытие подводной лодки посреди Свислочи. Ну, мы так само с коллегами сидели поза кадром, абмяркоўвалі, што б яшчэ магло быць, калі панарастаючы, напэўна, гэта С-300, С-400, бомбы ядзернай няма. Між тым, спадарства, зараз да больш сур'ёзнага.
Сёння таксама кіраўнікі галоўных рэлігійных канфесіяў Беларусі выступілі са зваротамі адмысловымі і таксама з ініцыятываю маліцца за Беларусь, у прыватнасці у праваслаўных храмах па ўсёй краіне. Сёння о 17-й гадзіне адбыліся вось гэткія малітвы за Беларусь. Таксама адмысловы зварот апублікаваны ад арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча, кіраўніка рыма-каталіцкага касцёлу ў Беларусі. І гэта таксама вельмі важны момант, калі ўжо і каталіцкая царква крыху раней, а зараз супольна з праваслаўнаю царквою выступаюць духоўныя лідары часткі грамадзянаў, вернікаў актыўных і заклікаюць да міру. І, канешне, хацелася б, каб гэтыя словы аднолькава важныя для ўсіх пачулі і па той бок барыкадаў, якія узнеслі уласна улады і силовики. З тым, каб пачуць, была сёння праблема, бо ўжо другі тыдзень запар не было трансляцыі нядзельнай імшы з чырвонага касцёла, калі не так, з чырвонага касцёлу з Менску. Так, ну, быў такі зварот. Той, што не чуюць касцёл і спрабуюць ціснуць на хрысціянаў, улады ў тым ліку, тут як бы і набывае адмысловае гучанне, новае гучанне, вось гэты жарт, гэта жарт лічбаў. 66 гадоў Лукашэнку і ягоны 6-й тэрмін прэзідэнцкі. Вось тут многія жартавалі пра 3 шесцёркі, гэта лічба звера. Ну вось такі жарт, ну сам ён робіць усё, каб гэтыя жарты набывалі адмысловае гучанне. Што ж тут паробіш, ну? Так, это застанецца ў сферы жарту гаспадарства. Незважаючы на гэтыя перашкоды, на пратэсты сёння ў Менску праходзілі масава. Натуральна, будуць зараз спрэчкі пра тое, колькі ж дзесяткаў тысячаў людзей выйшла на сталічныя вуліцы. Ацаніць гэта як заўсёды будзе не проста. Міністэрства ўнутраных спраў традыцыйна падасць даволі сціплыя лічбы, ну але паглядзім, затое можам паказаць вам відэаматэрыял невялікі пра тое. Такой падсумуйма, паволі будзем пачынаць падсумоўваць сённяшні дзень у Менску, як выглядалі сталічныя пратэсты в вашай увазе. Переместились вот подальше от отеля, вернулись в сторону Гуматку. Рубежи, да? Пошли со стороны. Так, слышишь? Да трыбуналу заклікалі дзесяткі тысячаў людзей, зноў перад ужо традыцыйным, напэўна, прямо з мінулага тыдня традыцыя павялася ланцугом каля падыходаў да палацу незалежнасці, пара соцень праваахоўнікаў, БТРы і дзесяткі тысячаў мірных дэманстрантаў. Ты ведаеш, вось наконт той лічбы ты казаў перад відэаматэрыялам пра тое, што розныя лічбы дадуць. Гэта сапраўды так выглядае, але зноўку нагода для жарту. Ты ведаеш, калі дадуць мус, што было там, напрыклад, у Менску не 100 тысяч, а 45 чалавек, то што вы супраць 45 чалавек пагналі гэтыя БМП
пагналі ўсіх гэтых сотні і тысячы сілавікоў з аўтаматамі. Ну, таксама у некалькі разоў адрозніваецца лічба афіцыйнай Міністэрства ўнутраных спраў і тое, што бачаць усе астатнія. Мы, спадарства, параспавядалі пра сітуацыю на поўначы краіны, на ўсходзе, а цяпер давайте перенесемся да нашага калегі Алеся Ляўчука у Берасці, бо таксама там была акцыя, таксама людзі выходзілі на матч за мір ды незалежнасць. Алесю, распавядзі, ці ў Берасці акцыя ўжо скончылася, ці штосьці адбываецца, і галоўнае пытанне, ці прайшла яна спакойна? Еще раз добрый день. У Берасці акція працягваецца, не была, яна ідзе зараз. Люди уже 4-ю гадзіну гуляюць по городу. Причем гуляют в великой колькости. Сегодня на улице Берасти вышло больше 20 тысяч человек. Больше 20 тысяч человек, это на твою оценку? Так, это на мою оценку. Людей вельмі шмат. Им спочатку не дали собраться на улице Ленина, на центральной площади, где звычайно проходят все акции. Площадь перегородили, тогда люди развернулись и пошли назад. Спочатку по улице Пушкинской, потом по пешеходной улице Советская. И вот эта колькость людей накапливалась как снежный ком. И у вынику они дошли, когда их стало уже 5-7, они вышли на проездную частку и пошли по ёй. И когда колонна дошла до Копринского моста, там побачили 3 автозаки и 3 машины за МАПом. Але яны, коли супрацоўнікі міліцыі побачили колькі людей, яны не стали их чапляць, але за колонной ехало одразу 5 машин ДАИ. Алеся, тут такое пытанне. Мы калі размаўлялі з калегамі з Магілёва, то яны дзяліліся ўражаннямі, што магілёўцы, вось яны больш такія гатовыя выходзіць раз на тыдзень, па нядзелях, каб рабіць вось такія буйныя акцыі, замест таго, каб выходзіць штодня. Якія настроі ў Берасці сярод берасцейцаў, наколькі людзі гатовыя пратэставаць і ў якой форме? Люди готовы так само выходить по выходных, бо это тактика больше выходная, бо когда люди выходят, когда людей мало, силовики начинают их хапать, сажать в ИВС и так далее. Тому я думаю, что акции будут развиваться менавіта у таким сценаріем, як казала моя магілёўская коллега Аліна Трибунова. Дякую вялікі, Алесю. Гэта быў Алесь Ляўчук з Берасця. Вашай увазе таксама спадарства настрой, чуем, які на захадзе падобны настрой, як і на ўсходзе. Тым часам з горадні паведамленні таксама ёсць, што там пачаўся хапун, у прыватнасці затрымалі актывістку Лізу Мерляк, і такое не вельмі святочнае зараз адбываецца у горадні спадарства. Вось мы трохі жартавалі пра тое, на чым прыедзе, на чым з'явіцца Александр Лукашенко, спадарства. Хутка мы вам яго пакажам. На жаль, ніяк тыдзень таму не будзе, на хутчэй за ўсё столькі відэа. Выглядае на тое, што спадарня Наталія Айсман, которая адказвае за піар афіцыйнага лідара, выцягнула нейкія высновы з лавіны жартаў, што пайшлі на адказ на відэа з аўтаматам 15-гадовага сына Лукашэнкі і яго самога. Хутка мы зможам паказаць, на жаль, толькі фота, але сітуацыя, скажем так, невялікі спойлер, сітуацыя за мостам не змянілася за апошні тыдзень. 60... Пакуль уласна, як гэта выглядала, як чырвона-белая рака сёння гуляла па Менску. Ну, спадарства, можам вось нават з дапамогай гэтага відэа дапамагчы сілавікам. Хай гэта будзе наш такі белсатаўскі калькулятар для іх, каб яны троху падлічылі людзей. Зусім трошачкі, там шмат, у нас было багата здымкаў, у тым ліку з паветра. Людзей вельмі шмат выйшла у Менску, вельмі шмат выйшла у розных гарадах па ўсёй краіне. Гаворка пра тысячы і тысячы людзей. І, як гучала ўжо сёння, людзі пераважна вось на такія масавыя акцыі настроеныя выходзіць на выходных, аднак у звычайныя працоўныя дні адбываюцца таксама розныя акцыі па ўсёй краіне, штодня Белсат іх паказвае. Ну і таксама заклікі спадарства
застаюцца актуальныя у прыватнасці да агульнанацыянальнай забастоўкі. Аднак вось што датычна забастоўкі, ёсць такі заклік таксама 1 верасня зладзіць аднадзённую забастоўку. Гэта значна прасцей арганізаваць, чым бестэрміновую. Па ўсёй краіне папросту ў гэты дзень прапаноўваецца не працаваць нікому. Са свайго досведу ведаю, што выглядае гэта, складае велізарнае ўражанне. Я бачу на свае вочы аднойчы падобную аднадзённую нацыянальную забастоўку, што, праўда, у Непале, і краіна была папросту паралюшаваная і разгубленыя. Улады мясцовыя былі, невядома было, што ўвогуле рабіць, бо нічога абсалютна не працавала, і гэта была супер дэманстрацыя таго, што краіна — гэта мы, краіна — гэта цэлы народ, а не вось гэта купка чыноўнікаў, сілавікоў, якая кіруе нами. Пакуль жа пра агульнанацыянальны страйк казаць, канешне, цяжка, але спадарства нарэшце мы можам вам паказаць рэч у тым, што агенцтва РИА Новасці звярнулася да спадарні Эйсман пра інфармацыю, дзе ж знаходзіцца Александр Лукашенко, што ён робіць у свой 66-й дзень народзінаў, пакуль па сталіцы Менску гуляюць каля сотні тысячаў чалавек. Адказ быў лаканічны. Спадарня Эйсман выслала проста ягоны здымак, Як мы бачым, Александр Лукашенко ў святочным браніраваным слюняўчыку, таксама ў яго лыжка ў выглядзе аўтамата. Усё, як ён прызвычаіўся, і вось як ён... Сапсавалі чалавеку свята, гэта все даволі сумна, але, на шчасце, Александра Егоровича 2 дні народзінаў. Чалавек зламаў жыцці тысячам і мільёнам нават беларусаў. Што тут нейкае свята яму сапсавалі? Сам сабе сапсаваў. Я адчуваю вялікую эмпатыю да кожнага і магу нават в пэўным сэнсе і герою гэтага фотаздымка па-свойму паспачуваць. Мы былі ў Берасці, не так давно размаўлялі з Алесем Ляўчуком. Заставаемся ж на захадзе краіны і да каралеўскай горадні перанесемся, як там праходзілі сённяшнія пратэсты. Только народ является гарантом суверенитета, потому что президент уже не является этим гарантом, закон не работает в нашей стране. И хотелось бы, чтобы наши правоохранительные органы работали на народ, а не на некоторую шайку. Кто, как не мы? Сегодня у нас украли голоса, закрыли в тюрьму наших всех кандидатов в президенты, и мы живем это уже 26 лет со враньем. И в конце концов весь народ должен выйти и сказать ему: нет, уходи. Одно требование – только честные выборы, вот и все. Чтобы власть поменялась, чтобы политзаключенных освободили. Важна свобода наша, важен наш голос, чтобы нас слышали всегда, чтобы чувствовали, что мы народ, а не какие-нибудь овцы или еще хуже, кто, как он любит говорить. Тысячы людзей выйшлі, незважаючы на дождж, але з горадні таксама такія кропкавыя затрыманні. Маем паведамленне, што затрыманая мясцовая актывістка Аліза Мерляк каля аўтавакзалу. Пад'ехалі 2 мікрааўтобусы за мапаў і пачалі затрымліваць людзей. Канкрэтных лічбаў пакуль няма, а ці гэтыя затрыманні просто працягнуцца цягам некалькіх хвілінаў, людзей дзесьці выкінуць проста, ці іх чакаюцца нейкія пратаколы, сотні, мы пакуль не ведаем. Аднак гэта апошняя інфармацыя з горадні спадарства. Таксама выходзілі людзі, таксама ў колькасці тысячаў чалавек. Ось да нас піша глядач з Нідерландаў, па-ангельску піша і задаецца пытаннем, што там падарыў Пуцін Лукашэнку. Магчыма, гэта магазин для яго на АК
47. Ну вось сапраўды быў Александр Григорьевич змагае з ражком ад аўтамата. Спачатку ён бегаў без яго, але тыдзень таму ён все-таки падчапіў. Вось зноў мы бачым фотаздымак сёння. Звернем увагу, што сонца свеціць, ледзь не есть не поўдзень. Яўна не цяпер Александр Лукашенко выйшаў, бегаў, пакуль яшчэ было добрае надвор'е. Пакуль, напэўна, яшчэ ніхто нават не ішоў у бок ягонай рэзідэнцыі. Можа, падчас нашага з тобой першага эфіру. Альбо, магчыма, ввогуле здымак зрабіў раней, пакуль людзі не папрыходзілі, якіх ён абразліва называў, вось там крысамі, як он там называў. Як он беларусаў ввогуле толькі не называў. Аднак я вось наконт падарунку хацеў звярнуць увагу, і сапраўды вельмі так цікава атрымліваецца. Нават калі папросту нашых суседзяў узяць, палякі, да прыкладу, нам дасылаюць гуманітарныя канвоі, што, праўда, на беларускай мяжы іх затрымліваюць, не пускаюць, а там была дапамога якраз людзям, у тым ліку вось параненым якраз гэтымі сілавікамі. А з усходу Пуцін хваліцца публічна пра тое, што вось такі падарунак ад яго, гэта падрыхтаваў рэзерв са сваіх сілавікоў, каб прыехалі таксама у Беларусь. Ну вось такія падарункі. Ну, галоўны падарунак, гэта, калі ўжо так казаць, ад Владимира Владимировича, это тое, што нарэшце пацвердзілася, што адбудзецца доўгачаканая сустрэча двух афіцыйных лідараў, Владимира Владимировича, Александра Григорьевича, в Москве в бліжэйшыя дні, сказана было, пасля гэтага званка з, цытата, цёплымі віншаваннямі для Александра Лукашэнкі ад ягонага расійскага калегі, стала вядома, што яны, маўляў, дамовіліся на сустрэчу ў Москве. Даўно яны не бачыліся асабіста. Да выбарчай кампаніі Лукашенко нібыта рабіў свой такі імідж, што ён, маўляў, ледзь не бороніць нашу незалежнасць ад Расіі. Не пракаціла. Не атрымалася трохі так. Калі ж казаць пра гэты рэзерв сілавікоў, то таксама варта памятаць, што все расійскія афіцыйныя асобы падкрэсліваюць, што гэты рэзерв ці то сілавікоў, ці то войскаў будзе выкарыстаны толькі калі адбудзецца нейкая вонкавая агрэсія на Беларусь, і все падкрэсліваюць, што пакуль што, прынамсі, намагаюцца трымацца літары закону, літары дамовы аб арганізацыі, дамовы АДКБ, што, маўляў, са сваім народам Александр Лукашенко мусіць неяк дамовіцца сам. Але так, на словах падтрыманне ёсць сапраўды. Ну і, прынамсі, замянілі страйкуючых калегаў белтэлерадыёкампаніі, супрацоўнікі расійскага тэлеканалу Russia Today, некалькі асобаў прыехалі і займаюцца, наколькі мы ведаем, перадусім навінамі. Ну так, гэта навіны з украінскімі тітрамі, там, дзе спрабуюць Russia Todayцы імітаваць беларускую мову, таксама называюць нашу краіну Беларусія. То бок так паляцца хлопцы, дзяўчаты, што тут нават іншае некае выкрывальніцтва не трэба. Гэта зноўку ж да таго, што можа падарыць Крэмль Беларусі, вось сваіх міліцыянтаў, сілавікоў, ну і таксама сваіх прапагандыстаў. А таму, канешне ж, так, кажуць, што і палітычныя дарадцы таксама прысутныя. Напрыклад, гэты гэштэг, гэштэг «Я бацька», з якім выходзілі людзі у падтрымку Александра Лукашенка. Гэта нібыта таксама аўтарства, магчыма, гэтых людзей, што прыехалі з палітычнымі нейкімі парадамі, але як і з палітычнымі парадамі, так і з якасцю таго, што паказваюць цяпер па белтэлерадыёкампаніі. Я думаю, што ў замоўцаў гэта всяго яно пакідае жадаць лепшага. Сёння, дарэчы, з раніцы ў рэдакцыі са смехам назіралі вось гэтыя сюжэты з афіцыйных тэлеканалаў пра тое, больш нагадвала, я не ведаю, альбо нейкія фільмы пра Сталіна, альбо Паўночная Карэя, там, дзе збірались нейкія групы людзей і віншавалі свайго лідара Александра Лукашэнку. Выглядала гэта смешна. Выглядала смешна, нейкіх іншых эмоцыяў ужо не выклікае, аніякая патуга з боку ўладаў, вось толькі смех. Што бы ні рабіў, вось нават сёння усе гэтыя БМП, все гэта неапраўданае скліканае войска там ахоўваць стэлу. Пры гэтым сюжэты па БТ кажуць пра тое, што народ сабраўся граміць стэлу. Канешне ж, гэта ўсё выклікае смех здаровага чалавека. Лукашенко стаў канчаткова смешны. Ягоны рэжым канчаткова стаўся
Все это смешные. смешно, Вот такий фінал, можна тем не сказати. менее небяспечны, бо до фіналу, ну, глядячи на гэтые сотні, 10 тысяч чалавек, яшчэ все ж таки гаспадарства далёка, а тым часам наш час падыходзіць да свайго заканчэння, а пасля нас у эфіры гаспадарства глядзіце праграму «Шчыра кажучы». Гэтым разам у выданні будуць сведчанні сяброў камісіяў ды афіцыйных назіральнікаў, которые распавядуць падрабязна пра фальсіфікацыі падчас прэзідэнцкіх выбараў. Для вас жа працавалі ў студыі Валер Руселік. Таксама Всеволод Шлыкаў, ну і за кадрам таксама багата нашых калегаў працавалі, нават тыя, которые падклеівалі правады. Не атрымалася. Гаспадарства, дзякуй вялікі вам за ўвагу. Напрыканцы на развітанне падрыхтавалі яшчэ мы невялічкі сюжэт пра тое, як прайшоў гэты дзень у Беларусі. Калі ласка, вашай увазе. І, канешне ж, заставайцеся з Белсатам і, канешне ж, жыве Беларусь. Юрий, отсюда, конечно, крутяк, я уже бачу. А ці это все, ці мы сыходзім? Ці мы дакладна сыходзім, то бок? Не, ну, все, окей. Потребую под этого подтверждение. Больше я за Лурих. Рубежи, да? Пошли со стороны. Так, слышишь? Лукашенко 3%! Вот, давайте перед российским посольством. Живе!
свободу, за сумленные выборы, за то, чтобы по улицам города можно было беспечно ходить детям и людям, и нам, может быть, нас не задавить. За правду, за свободу, за жизнь без насилия. И мы не признали нашего президента. У нас президент Светлана, за Светлану. Мы сражаемся за законность в Республике Беларусь. Это сейчас самое главное. Законы не соблюдаются, они попираются. Мы устали, я простой человек, я не оппозиционер, я никогда не выходила на площади, но у меня уже просто душа, понимаете, разрывается на части. Чтобы он прислушался к мнению уже не оппозиции, а большинства, которое хочет жить в хорошей стране. Президенту бывшему Лукашенко хочу пожелать вспомнить совет, который дал ему рабочий завода, вспомнить, что он офицер, и произвести соответствующие действия. Какие? Застрелить, офицер. Я ему желаю следующий свой день рождения встретить в Гааге, потому что преступник, самозванец и убийца должен быть под судом международным. Что можно пожелать фашисту? Вот фашисты все. К сожалению, вот я тоже в этот день родилась, и я предпочла бы в другой день. Ну, пусть будет здоров. Говорят, что врагу нужно желать здоровья. Народ, он потерял свое, назад его уже не вернет никогда. Ну, как бы, за президента я его не считаю. Только народ является гарантом суверенитета, потому что президент уже не является этим гарантом. Закон не работает в нашей стране. И хотелось бы, чтобы наши правоохранительные органы работали на народ, а не на некоторую шайку. Кто, как не мы? Сегодня у нас украли голоса, закрыли в тюрьму наших всех кандидатов в президенты, и мы живем это уже 26 лет со враньем. И в конце концов весь народ должен выйти и сказать ему: нет, уходи. Одно требование – только честные выборы. Вот и все. Чтобы власть поменялась, чтобы политзаключенных освободили. Важна свобода наша. Нам важен наш голос, чтобы нас слышали всегда, чтобы чувствовали, что мы народ, а не какие-нибудь овцы, или еще хуже, кто, как он любит говорить.
Вітаем гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску, дзе цяпер дзясяткі тысяч людзей ідуць у бок палацу Незалежнасці. Частка з іх вяртаецца назад, бо там праспект ужо перагароджаны спецтэхнікай. Там стаяць машыны з вайскоўцамі і стаяць так званыя рубежы. Гэта машыны, прызначаныя для разгону дэманстрантаў. Ужо сёння былі інцыдэнты такія разгону і затрыманняў на праспекце Незалежнасці, калі людзі пачалі збірацца на плошчы Незалежнасці. Пасля гэтага ўсё ж ім дазволілі аб'яднацца ўсім калонам, якія рухаліся ў цэнтр, і цяпер яны на праспекце Пераможцаў. Тыя людзі, якія даходзяць да кардону сілавікоў, вяртаюцца назад. Усё праходзіць мірна, менавіта на гэтым адрэзку праспекту. Нічога, ніякіх інцыдэнтаў сутычак з сілавікамі мы тут не назіраем. Вельмі шмат крэатыўных плакатаў, як заўжды, шмат нацыянальнай сімволікі. У цэлым такі настрой тут пануе добры, нягледзячы на тое, што наперадзе стаяць вайскоўцы. Яны стаяць, я нагадаю, каб не прапусціць людзей да праспекту да палацу Незалежнасці. Была такая інфармацыя ў тэлеграм-каналах, што заклікаюць людзей прыносіць туды падарункі для Александра Лукашэнкі, у якога сёння 66-й дзень народзінаў, але тут сабраліся людзі, якія маюць свае пажаданні для Александра Лукашэнкі. Вітаю, Белсат. Хацелі запытаць у вас, вось сёння дзень народзінаў у Лукашэнкі. Што б вы маглі яму пажадаць у гэты дзень? Ой, пожидать мудрых мыслей, мудрых решений. Вот. Что он повинен зрабіць? Слушать свое сердце. Вот. Я не знаю, что... Дзякуй вялікі. Планы на дзень у гэтай цудоўнай пары, якую мы сустрэлі на праспекце Пераможцаў, гэта пакарміць сабачку, патроліцца адзін з адным і даслаць пад трыбунал крававага тырана. Ну, апошні план, я так разумею, не выкананы. Ну, скоро. Москва не сразу строилась. Мы на пути. Бачу, што у вас вельмі добры настрой. Вы прыйшлі сюды з жартам, такім жартоўным плакатам. А калі сур'ёзна казаць, якая перспектыва у пратэстаў? Это скорее, знаете, нервное, когда ты шутишь, чтобы скрыть вот то, что у тебя внутри. И, ну, о перспективе протеста, мне кажется, надо спрашивать у политологов и социологов. А главное, наверное, для обычных людей вместе вот с этой эйфорией от многолюдного протеста и от нахождения вот, в единении с людьми, не забывать про то, что люди страдали, люди находились под пытками, люди некоторых до сих пор местоположение неизвестно. И, в общем, вот об этом не надо забывать, потому что в этом смысл того, за что мы выходим. Дзякуй вялікі. Вось такі жартаўлівы плакат, але вельмі сур'ёзны сэнс, які ўкладае адна з пратэстоўцаў яго. Людзі тым часам працягваюць ісці ў бок палацу Незалежнасці. Давайце пагаворым з тымі, хто рушыць цяпер у калоне. Вітаю, тэлеканал Белсат. Хацелі у вас запытаць, чаму вырашылі сёння сюды прыйсці? І што плануеце рабіць далей? Мы вперед планируем идти. Але там стаяць сілавікі, там кардон са спецтэхнікі. Гуляем просто. Просто гуляеце, так? Гуляем. Як гэта памятаеце, Ніна Багінская казала, я гуляю. Да, ее знаменитая фраза. Што вам дае сілы, каб выходзіць на вуліцу, нягледзячы на ўсе гэтыя запужванні сілавікамі? Вера. Вера ў што? Вера в счастливое будущее. Дзякуй вялікі. Саша, ты звольнены, скандуюць цяпер людзі, намякаючы такім чынам на патрабаванне адстаўкі Александра Лукашэнкі. Бачым таксама людзей з плакатам «Выборы без выбора, как Купаловский без актеров». Вітаю, а вы з каманды «Крылья анёлаў», так? «Крылы анёлаў». Распавядзіце нам, калі ласка, што гэта за ініцыятыва? Вот директор, да, он расскажет. Вітаю, вітаю. Распавядзіце, калі ласка, пра вашу ініцыятыву. Бачу, тут людзей шмат у цішотках з надпісам «Крылы анёлаў». Да, наша организация называется «Команда Крылья ангелов». И наша обычная деятельность – это мы помогаем детям, ну и взрослым с инвалидностью заниматься спортом. Но сейчас более актуальны другие вопросы, поэтому сейчас мы вместе со всем народом, потому что здесь такое впечатление собралось пол Минска.
вам падаецца, ці прывядзе гэта ўсё ж да жаданага эффекту, да сыходу Александра Лукашенко ў адстаўку? Ну, мы надеемся, потому что когда страной управляет человек, который оправдывает насилие, ну, это неприемлемо. Я думаю, что это должно произойти в конце концов, поэтому людей все больше и больше выходит. Дзякуй вялікі вам за ваш каментар. Бачым таксама дзяўчат, і, дарэчы, варта адзначыць, што удзельніцы учорашняга жаночага гранд-маршу прыцягнулі да сябе проста ўсю ўвагу. Усе аб'ектывы фотакамераў былі скіраваныя на жанчын. Учора былі? Не, я учора не была, але сёння я решила, что гэта моя гражданская позиция выйти. Зараз я иду вместе со своими батьками, и я считаю, что это действительно просто огромный праздник, все очень счастливы. И женщины вчера показали просто, что мужчины должны бороться за них и выходить сегодня вместе с ними. Очень приятно видеть, что все это происходит. Я бачу у вас на плакате надпись «Лука испугался каблука». Да. Что это значит? Ну, я считаю, что он испугался от того, что у женщины все-таки есть какое-то право на то, чтобы состоять в Конституции, иметь какие-то права там. И ему пришлось использовать какие-то свои некрасивые и некорректные со стороны мужчины методы для того, чтобы выгнать ее из страны. Дякую вялікі за ваш каментар. Дякую вам так само, доброго дня. Так. Впервые в жизни вижу столько проституток и наркоманов. Прабачце, калі ласка, так. Людзі вельмі шмат жартуюць пра тое, што ўлады казалі, нібыта на гэтыя пратэсты выходзяць столькі беспрацоўныя наркаманы, прастытуткі і так далей. Это стал адзін з такім папулярных мемаў гэтых сёлетніх пратэстаў. Вітаю. Ой, які цікавы у вас плакаты з гэтага боку таксама. А што хоча сказаць нам вось гэты надпіс? Надежду на прекрасное будущее. А на адваротным баку у вас надпіс, покажите нашим гледачам. Кукуха едзе. Ну, скажите, насамрэч ужо трошки подъезжает яшчэ? Да, уже давно отправилась и едет в какой-то конечный неизвестный пункт. У кого? У того. Ну, а у людей, у народа, у нас з вами? У нас все в порядке, да. Яшчэ трымаемся, так? Трымаемся, да. Дякую вялікі. Перыядычна замест лозунгу можна пачуць, што людзі проста ўздымаюць рукі да гары і пачынаюць ствараць такую гукавую хвалю. Прывітанне. Пакажыце, калі ласка, ваш плакат нам. Цікавы плакат, на якім напісана «Палітвязні, іх трэба вяртаць». Можете нам патлумачыць, калі ласка, з чым вы сёння сюды прыйшлі? Чаму вось менавіта пра палітвязняў вырашылі напісаць на сваім плакаце? Я праваабаронца і ўжо доўгі час займаюся тэмай палітычных зняволеных. І мне асабіста вельмі моцна баліць, па-першае, тое, што яны з'явіліся і павялічыліся літаральна у 25 разоў за один месяц. І гэта быў месяц якраз такі выбарчай гонкі. І выключна людзей, якія не здзяйснялі ніякіх злачынстваў, яны зараз сядзяць на доўгіх тэрмінах і невядома, калі яны выйдуць. Таксама зараз мы пачинаем атрымліваць інфармацыю аб тым, што вельмі шмат людзей, якія выходзілі на мірныя акцыі пратэсту, зараз сядзяць пад следствам. Іх каля 100 чалавек. Вось. Дзякую вялікі. Вось вы ведаеце, што наперадзе нас сустракае кардон сілавікоў, там стаяць і машыны «Рубеж», прызначаныя для разгону дэманстрантаў. Вам не страшна ісці тут? Да мне здаецца, што воно не страшна. Балюча. Болю больш, чым страху. Дзякуй вялікі, што падзяліліся з намі сваім меркаваннем. Як заўжды, велізарная колькасць бел-чырвона-белых сцягоў, людзей проста мора. І калі я стаю тут, я бачу, што да гарызонту з абодвух бакоў усё ў людзях і ў нацыянальных сцягах. Вітаю. Телеканал «Белсат». Бачым нейкую працоўную кніжку. Распавядзіце, можа, нам, что это за яна? Чья эта книжка? Меня сегодня посетила муза, и я решила
пользуясь поводом, сделать запись в трудовую нашему бывшему. По законодательству. Все согласно законодательству. Вот, можете ознакомиться, да. Працоўная дамова спыненая ў сувязі з выхадам на пенсію. Усё паводле працоўнага кодексу, так? Ну, уже давно пора. У нас 62 года на пенсию уходит, а мы уже 66, но уже 4 года просрочено. Што мусіць адбыцца з Лукашенком пасля выхаду на пенсію? Ну, ничего хорошего. Просто адпачынак ці нешта іншае? Ну, где-то далеко, может быть. Адпачынак, да. Адпачынак такі доўгатэрміновы. Да. Дзякуй вялікі. Тым часам людзі падыходзяць бліжэй да палацу незалежнасці, нягледзячы на прысутных там сілавікоў. Частка з іх ідзе назад. Тут ужо стаяць машыны, прызначаныя для перакрыцця руху. Стаяць таксама і мікрааўтобусы з сілавікамі ў цывільным. Аднак людзі працягваюць рух, працягваюць скандаваць «Сыходзь». Вітаю! Телеканал «Белсат». Хотели с вами поговорить. Бачим, что вы с детенком своим сегодня пришли. Тебе не страшно идти на кордон силовиков с маленьким детем? Не бачили, что там кордон силовиков. Я попередживаю, там стоит спецтехника. Ну, мы пройдем крышечку и вернемся назад. А что у вас примушае выходить? Что дае силы? То, что столько людей выходит. По-перше, это. И то, что мы вернулись до наших национальных символов, до пахони и до бело-чорно-белого стяга. Беларускія жанчыны, якія яны? Яны смелыя, сапраўды. Якія? Да, учора мы побачили, мы былі на гэтым маршы, і сапраўды тое яднанне, якое зараз адбываецца, яно вельмі важна для ўсяго народа. Як вы тлумачыце дзіцяці, што вы тут робіце? Я яшчэ не тлумачыла, у мяне ў планах паказаць мультфільм Чыпаліна, каб так. Ну, ён бачыць тое, што ўсе крычаць, ён таксама, але ён разумее, што ён пытаў мяне, казала, што людзі усталі жыць з гэтым прэзідэнтам. Бо сёння быў заклік такі своеасаблівы павіншаваць Александра Лукашэнку з днём народзінаў. Што вы яму пажадалі ў гэты дзень? Нічога. Сыходзь! Дзякуй вялікі. Бачым, што людзі запалілі ліхтарыкі. Гэта таксама ўжо традыцыйна для маршаў нядзельных. І глядзіцца насамрэч вельмі і вельмі прыгожа. Абавязкова будзем сачыць за усімі падзеямі на месцы і паведамляць іх вам. Десяткі тысяч чалавек проста цяпер на праспекце Пераможцаў скандуюць «Сыходзь», запалілі ліхтарыкі, працягваюць рухацца у бок цэнтру гораду. Цяпер мы застаемся, як я ўжо казала, на месцы, а вы заставайцеся з Белсатам. Вялікі дзякуй. Человек, как в фильме, и подзаразился